Частка другая. Раздзел першы. Калі Васіль прачнуўся, у хаце яшчэ ўсе спалі. Але як толькі ён стаў сапучыў сцягваць адзежу, маці ўсхапілася, пачала завіхацца каля комінка. Лучынка ад вугольчыка, выкапанага ў печы, разгаралася неахвотна, і Васіль выправіўся на двор, не дачакаўшыся, калі агонь асветліць хату. На ганку ён аж захлынуўся ад халоднага, нейкага прасторнага паветра. Было не цёмна, не так, як мінулымі начамі, а шаравата. І ў гэтай шэрані кідалася ў вочы, якое ўсё навокал белае, чыстае, як бы прыбранае на свята. Гэтая чысціня весяліла, як бы сама абяцала радасць. Васіль пачуў прыліў незвычайнай бесклапотнай бадзёрасці. Ён гатоў быў ужо молада, як выпушчаны на волю жарэбчык, скочыць з ганка. Калі ўсярэдзіне заныў такі жывы неспакой, замутніў чысціню святочнасць напамінкам, Ганна ідзе з глушаковым Еўхімам. Еўхім нахіліўся да яе, штосьці сказаў, засмяялася. Ён, Васіль, за ясакарам з торбай. Васіль ціха сышоў на снег, паволі важка патупаў к хляву. Гус, пачуўшы яго крокі, з надзеяй заржаў, дзьмухнуў твар цеплынёю. Васіль пачухаў яму за вухам, вобмацкам прабраўся ў закутак, прынёс в абярэмку сена. Калі гус пацягнуўся к сену, захрумстаў. Васіль памякчэлы, лагодны, пастаяў побач, слухаючы мілае храпусценне, цешачыся родным пахам хлява. Гэтыя дарагія праявы глушылі сум пагання, вярталі хоць і не бесклапотную ўжо асцярожную радасць. Хіба ж можна было ніяк не адгукнуцца на тое, што збылося такі жаданне. Зноў бач тут, у родным цяпле, у сваім хляве, сваёй гаспадарцы, на волі. Учора, калі заходзіў сюды, усё гэта здавалася яшчэ нібы непраўдзівым. Цяпер жа радасць была яснейшая, як бы больш трывалая. Пад павеццю снегу амаль не было, бо вецер дзьмуў з другога боку, і зямля тут цямнела, як на балоце. Ён перацягнуў калёсы к сценцы і высунуў з кутка сані, уставіў у завератні аглоблі. Калі закручваў аглоблі, завератні так трашчалі, што здавалася вось-вось лопнуць. Саўсім рассохліся за лето. Рыпяць все адно, як не хочуць служыць. Ён успомніў учарашнюю матчыну скаргу, што няма чым паліць у печы, і зірнуў у куток, дзе складвалі дровы. Там і праўда ляжала толькі некалькі галінак, ды тоўсты сукаваты смаляк, абшчапаны з бакоў. На смаляку было многа знакаў ад сякеры. Відаць, маці або дзед спрабавалі пасекчы, але не маглі саўладаць. Трэба будзе па дровы з'ездзіць. Рухнулася клопатная думка. Васіль намерыўся ўжо вярнуцца ў хату, узяць сякеру, як паявілася, перамагло іншае жаданне паглядзець гумно. Адчыніў варотцы, лёгка, нецярпліва пайшоў белай сцежкай к прыгуменню. Калі ўбачыў цёмныя абрысы гумен, што цягнуліся ў ранішняй шэрані маўклівым панурым радам, зноў ажыла трывожнасць. Страшная ноч, нібы зноў наблізілася. На момант аж затаіўся, ці не чутно крокаў ззаду, дотыку абрэза. Всё ж халаднаваты, нейкі асабліва свежы пах саломы з гумна, зычны рып паслухмяных гуменных варот не прайшлі міма ўвагі. Стрывожаная душа адгукнулася на гэтыя родныя праявы ціхай затоенай радасцю.
Ён не зачыніў варот, і шэрань знадворку азначыла падмецены ток з горкай мякіны ў кутку, ладунак снапоў у адным застаронку і салому ў другім. Снапоў намалочаных было ўжо менш, як тады, калі ён малаціў апошні раз. Ён ведаў, што матка і дзед Дзяніс рабілі тут без яго. Васіль скінуў, разаслаў некалькі снапоў, намацаў павешаны на сук сахі цэп, размахнуўся, весела выцяў бичом па калоссі. Даўно не чуў ён у руках ва ўсім сваім целе такой радаснай сілы. Канца меры, здавалася, не было ёй, аж дзіва, колькі накапілася яе за тое дурное абібоцтва ў юравіцкай міліцэйскай баковатцы. Як згаладалы за акрайчык хлеба, чапіўся Васіль у выслізганае дубовае цапільна, дзівячыся з лёгкасці бича, ударыў яшчэ раз, другі, стаў махаць, біць. Адно было нядобра. Цемнавата ў гумне, біць даводзілася наўздагад. Як ні шкада, хочаш не хочаш, трэба вешаць цэп зноў на саху. Да таго ж успомнілася, што пад павеццю непасечаны смаляк. Маці, мабыць, няма чога запаліць у печы. Наастатак не ўтрываў, памахаў цэпам, як пастух пугаю, проста так, для забавы. Зноў выйшаў на белую сцежку, чуючы моц у целе, павесялелы, пад павеццю люта накінуўся з сякерою на смаляны корч, лупіў па карчы карчом аб калодку так, што жар кідала самога. Кінуў світу на сані, у белай сародцы біў, разламваў корч датуль, пакуль не засталіся ад яго крывулю ды трэскі. Неўзабаве ён ужо ішоў з драўляным вядром да калодзежа, які быў на мяжы яго і дзядзькі Дамеціка сяліб. Трэба было напаіць каня. Вядро на кручок вочапу Васіль не павесіў, а кінуў, кручок не стаў зачапляць і так не сарвецца, не патоне. Ва ўсім тым, што што не рабіў цяпер, як бы хваліўся хвацкасцю сваёй, спрытам. Выцягваючы вочап з калодзежа, з якога знаёма пахла мохам, старым мокрым дрэвам і вадою, ён пачуў, што з суседняга двара нехта падыходзіць, і азірнуўся. Гэта быў не Дамецік. Ішоў плячысты, з васпаватым тварам малады мужчына, у вайсковай вопратцы і зімовай шапцы з вострым верхам. «А, арыштант заявіўся?» Павітаўся мужчына, здалося Васілю з насмешачкай. Васіль мелькам заўважыў, у таго, што падыходзіў ад чаравікаў да самых калень, былі накручаны чорныя анучы, і ногі ў іх былі падобны на вялізныя граковыя. Надзеў чаравікі і хварсіць, з асуджэннем падумаў Васіль. Ён не так пазнаў, як здагадаўся, што васпаваты вайсковы Міканор, Дамецікаў сын, які вярнуўся са службы. Маці ўчора, між іншых вясковых навін, памянула і гэту. Арыштант. Ну і арыштант. Ад табе які сабачы клопат дае таго. Адгукнуўся думкаю на суседава прывітанне пакрыўджаны Васіль. Міканор жа нібы нічога і не сказаў, такога здзівіўся. Ты чаго, ваўкаваты такі? А таго. Лепей быць ваўкаватым, як авечкаю. Каб не кусала ўсякае. Васіль узяўся за дужку вядра, не гледзячы, сунуў вочап у бок Міканора, намерыўся ісці. Пастой! Паспрабаваў затрымаць Васіля Міканор. Нядобра так, не па-суседску. Шчэ і двума словамі не перакінуліся, ўжо грызціся сабраўся. А я так да другіх, як яны да мяне. І Васіль, паказваючы, што гаварыць больш не хоча, падаўся з вядром да хлява. Не па-суседску, бач, а ты са мной па-суседску? Думаю, як чаравікі ды шапку ваенную надзеў, дык і абзываць всякім словам вольно яму.
Думае, калі чалавек з арышту прыйшоў, то і пляваць на яго можна. Васіль пагразіўся. Скажы яшчэ раз такое плюнь, пабачыш. Так Васілій затаіў бы злосць на суседа, адрэзаў бы сябе ад яго, калі б гэтай сустрэчаю цяперашняе знаёмства іх і закончылася. Але пад вечар, калі Васіль прыцягнуўся з лесу з возам дроў, маці пераказала яму, што прыходзіў Міканор і прасіў зайсці пагаманіць. Васіль на гэта запрашэнне не сказаў нічога, але патым, як нездаволена матнуў ён галавою, маці здагадалася, што яно не спадабалася сыну. Маці не стала дапытвацца, што ж такое ўчынілася між сынам і суседам, ведала, што Васіль усё роўна не скажа, але не ўтрывала, каб і раз і другі не перадаць Міканорава запрашэнне, знарок дадаючы ад сябе розныя выдумкі, якія маглі б усцешыць сынава сэрца. Сказала, што вельмі хваліў Васіля за гаспадарлівасць і прасіў, каб ён за нешта не злаваў. Дзед Дзяніс падтрымаў яе. Не адведаць суседа, не ўважыць ласкай такую радасць, як прыход са службы, нягожа. Усё ж пайшоў Васіль к Міканору неахвотна. Так, абы не крыўдзіць маткі і не паказаць непашаны да суседа. Рашыў пасядзець трохі для прыліку, пагаворыць пра тое-сёе, спомніць матчын наказ і вернецца сабе. Васіль спаткаў Міканора на двары, той нёс сенца ў ражку. «Заходзь, зараз прыйду», — сказаў Міканор, ідучы. Ён вярнуўся ў хату, атрэсваючы чырвоныя, мусіць, толькі што памытыя рукі. «От, брат, за гаспадарку бяруся». Міканор выцер рукі ручніком, засмяяўся. «Забыў усё, што ўмеў. Спачатку вучыцца трэба». «Не кажы», — запярэчыла Дамеціха, што поралася каля печы. «Чалавек падумае, што і праўда. Не слухай яго, Васільку, смяецца ён». «Аге, смяюся. Добрыя смешкі. Паранку рабіць ужо не знаю як». «Не слухай яго, Васільку, умее, всё умее». Дамеціха стала збіраць вячэру. Перад тым, як сесці за стол, Міканор запрасіў Васіля, але той адмовіўся. Некалькі хвілін потым угаворвала далучыцца да ўсіх і Дамеціха, аднак Васілі на гэты раз цвёрда стаяў, даводзячы, што толькі што вячэраў дома, наеўся аж лішне. Дамеціка выселі адны. Тады надышла цішыня. Дамашнія вячэралі, а Васіль, з выгляду важны, сталы, стараючыся трымацца ўпэўнена, з вельмі ж пільнаю увагаю разглядваў карткі на сцяне. Акрамя той пажоўклай ад даўнасці карткі, на якой Дамецік, малады і хвацкі, у страшнай калматай, як стог, шапцы, цягнуўся побач з нейкім незнаёмым. Картку гэту, казалі, стары Дамецік прывёз яшчэ з японскай вайны. Было тут і некалькі міканоравых здымкаў. З іх Васіль раней бачыў толькі адзін. Міканор, стрыжаны ў гімнасцёрцы, шыракаватым камняром, нечыў, як бы напалоханы. Васіль, калі пабачыў гэты здымак першы раз, аж здзівіўся. Што гэта магло так напужаць хлопца? Цяпер побач з гэтымі здымкамі было некалькі новых. На кожным Міканор з невядомымі таварышамі, усе апяразаныя рамянямі, ў блішчастых ботах, шапкамі. «Я то маё аддзяленне», — сказаў Міканор, сёрбаючы боршч. Васіль всё ж чуў сябе неякавата, чужым, і, разглядаючы карткі, чакаў адно той пары, калі можна будзе, не рызыкуючы прыстойнасцю, вырвацца сабе на волю. Агледзеўшы карткі і раз, і другі, ён ужо намерыўся сказаць Дамецікавым, што трэба падацца дадому, зрабіць яшчэ сёе-тое, калі на двары пачулася гамонка, крокі. Першы ўвайшоў шумліва і весела Хоня, бацько і матка.
Ён быў у падранай свіце і ў падранай шапцы, але і ў гэтым звычайным сваім убранстве удаваў проста такі фарсуном. Так спрытна вісела на пашкі світа, так смела ліпла да макаўкі шапка. «Вечар добры ў хату, кеп жылося і кеп вялося», — сказаў ён звонка і цвёрда. «І табе, Васіль, добры вечар», — дадаў ён такім тонам, нібы толькі учора бачыліся. За Хонем паявіліся яго прыяцелі. Чорны, пануры, як бацька, Пятро Пракопаў і куранёўскі гарманіст Алёша Губаты. Пятро толькі штосьці буркнуў пад нос і стаў у парозе, шырокай спіною амаль зусім затуліў Алёшу. «От, у самы час, вы, скажы, ты чулі, на вячэру акурат», прамовіўся з той жа весялосцю Хоня і, не чакаючы запрашэння, як дома, падаўся да лаўкі, сеў шырока, вольна. Дамеціха і дамечык, як трэба было па звычаю, запрасілі хлопцаў к сталу, але Хоня за ўсіх адказаў «Дзякуем». Не спадзяваліся, што так добра прыбудзем, дак дома натапталіся картоплі. «Пад'елі», — пацвердзіў Алёша, прымошчваючыся каля Хоні. «Пад'елі ці не пад'елі, а пасядзелі пот разам, паспробувалі б чаго Бог паслаў», — пачала было дамеціха, але чалавек перабіў яе разважліва. «Было б спробовать чаго, дак небось угаварылі б як-небудзь, а то от расол адзін да картопля. Чарка хоць бы дзе завалялася». «Апазніліся», — засмяяўся Міканор. «Што было, выпілі». «Багата там таго і было», — сказала дамеціха. «Дзве пляшкі якіх? Да мы знаем, што ахвотнікаў на гарэлку знайшлося. Дак ад етага мы не вельмі-то зразу і ляцелі». Хоня хітра зірнуў на Міканора, павёў гутарку на іншае. «Хочам от Міканора з дзеўкамі нашымі пазнаёміць, бо ён жа, мабуць, забыўся. Да і дзеўкі, сказаць, збуту проста не даюць. Прывядзі да прывядзі». Возьміце яго, Хартонко», — ухапілася ахвотна дамеціха. «Няхай пагуляе. Толькі баімся, што ён можа цяпер да гарадскіх болей прывучаны», — сказаў Алёша Губаты, адольваючы нясмеласць, відаць, стараючыся патрапіць Хоню. «Не было калі прывыкаць там», — заявіў Міканор. «А ўсё-такі, пэўне, завёў якую-небудзь мармазелю?» — учапіўся Хоня. «Да не, так, праўда, гуляў сколькі разоў па берагу ці ў парку, і то з хлопцамі, з Марозам, з Кісялём». З Марозам, кажы, так табе і паверым. З Кісялём, кажа, гуляў. Пабачыць бы нам таго Кісяля». Васіль з гэтай гамонкай і смешкамі стаў чуць сябе ў дамецікаў ямчэй. Ужо не хацелася асабліва ісці дадому, можна было і тут пасядзець, паслухаць. Ужо амаль супакоіўся, гатоў быў забыцца на ўсе страхі, калі дзверы адчыніліся, і ў пройме іх, як злы напамінак, як пагроза, паявілася постаць Грыбка. Васіль ад неспадзеўкі аж пахаладзеў. Больш за ўсё не хацеў, баяўся сустрэцца з Грыбком, і на табе твар у твар. Васіль увесь ціснуўся, насцярожыўся, чакаючы самага паганага. На момант з'явілася падазрэнне, ці не знарок, ці не для гэтай сустрэчы запрасіў Міканор. Няўжо знарок падстроіў? Але паглядзець на Міканора, хоць бы вачыма праверыць падазрэнне, не мог. Нязводна сачыў за Грыбком. Нічога страшнага, як бы і не было. Грыбок толькі зірнуў на Васіля нядобра і сеў на другую лаўку. Ні слова не сказаў Васілю, але і ў маўчанні яго хлопцу яшчэ больш чулася непрыхільнасці і дакору. Цяпер Васіль быў нібы прыкаваны да сцяны. Каб і паспрабаваў, не змог бы, здаецца, адарвацца. Ён папракнуў сябе моўчкі.
Даў жа зарок не хадзіць ні да кого, не бачыцца ні з кім, дзень цэлы перабыў без якіх-небудзь прыкрых сустрэч. Трэба ж было прыперціся сюды. Ён зноў пачуў у сенцах крокі, павёў вачыма к дзвярам. Каго там яшчэ нясе? Увайшоў Чарнушка. Гэтага толькі і не хапала тут. Васіль, здавалася, уліп вачыма ў картку, але не бачыў яе, чакаў адно, што ж далей будзе. Васіль заўважыў. Павітаўшыся, Чарнушка адразу угледзеў, вылучыў з усіх яго. І Васіль тут. Прамовіў ён як бы давольны, але Васілю ад гэтага не стала вальней. Дамеціха адгукнулася, зайшоў па-суседску к таварышу, дзякуй яму. Ты ці не ўчора ўвечары прыбыў? Не хацеў адступіцца ад Васіля Чарнушка. Учора. Увечары. Уцямнела ўжо добра, як прыбыў. Уцямнела. Дак што? Да нічога. Бачыў я, нехта ўчора поцемкам падыходзіў за хаты, сказаў Чарнушка, як бы падобны на цябе, а ля хлява акурат ішоў. А сягоння чую, і праўда, прыбыў. Дак я і падумаў, што ты. Васіль прамаўчаў. Дак зайшоў бы няхай. Я то не сказаў тады нічога, бо не пазнаў добра. Не паверыў грэц яго, а то ж такі, мабуць, ты быў. Васіль марухнуў плячом, як бы хацеў адчапіцца. Не, гаворка, на шчасце, пайшла пра Міканора. Грыбок сказаў, што Міканор, няўрокам кажучы, спраўны вельмі з выгляду. Непагана, мабыць, на службе было. Міканор засмяяўся. Да сказаць, што пагано, грэх. Адкарміўся, як бугай. Выгуляўся, пахваліў Міканора Хоня. Дак каб гуляў вельмі, не сказаць. Было так, не сакрэт, што пасля паходу іншы раз і сам, і конь пад табою, як у мыле. Калі ідзеш, ногі адна за адну чапляюцца, зарагатаў Хоня за ім Алёша і Пятро. Ледь дацягнешся, бувало, зноў жа на варце стоячы, у мароз на ветры, як папакалееш, дак аж, здаецца, душа заходзіцца. Кажух такі да пят, тулуп. Давалі, як на варту ісці, дак і тулуп еты не паможа ўсё адно, халадзяча дабярэцца. Уга, да пячонкі дабярэцца. Стары Дамецік толькі пачаў быў казаць, гэта што, от у Манчжурыі мароз, дык мароз. На ляту ўсё жывое нішчыць, як у хату ввалілася яшчэ некалькі дзядзькоў. Між іх быў і руды Андрэй, акуратна паголены, з далікатнымі тоненькімі бусікамі крылцамі агністага колеру, фасоністай гарадской шапцы, першы ў куранях палітык і прамоўца. Руды падышоў апошнім, паздароўкаўся з Міканорам не так, як усе нязграбнай сарамяжа, а зняўшы фасоністую сваю шапку, адмыслова пакланіўся. Ціснучы руку, павіншаваў са шчаслівым возвращеннем, Міканор Дамецевич. Рады ўсе вас, таскаць, бачыць зноў на нашай куранёўскай почве. Дзядзькі не першы раз дзівіліся з далікацтва яго абыходжання, але ніхто не спрабаваў рабіць, як ён. Не кожнаму спрыт такі дадзен. Унцер у нас на батарэі быў, успомніў Грыбок. Ну і унцер! Кулакі! Па пуду! Як дасць каму! Той зразу з капытоў вобзем. А цяпер, праўда, не бывае, каб каго білі? Няхай бы ударыў, хоць і які камандзір. Дак яго так бы ударылі, што навек закаяўся б. А калі ж бывае, што каторы не слухаецца, убіўся Хоня. Камандзір яму адно загадвае. Загадвае яму што-небудзь зрабіць, а ён не буду і не буду. Не бывае хіба такіх.
Бывае всякае, толькі ўсё адно не б'юць нікога. Другім бяруць метадам. Тлумачаць найбольш, што да чаго, што такое значыць служба ў чырвонай арміі, каму мы служым. А калі ён не слухаецца, все адно, не адступаў Хоня. Не судзяць, судзяць, а толькі болей на свядомасць б'юць. Чуў я, што аж пад Мінскам на манеўрах быць даводзілася, апярэдзіў нейкае новае пытанне надакучлівага грыбка Андрэй Руды. Быў на акружных вучэннях. Андрэй Руды хацеў распытацца пра гэтыя вучэнні, але тут умяшаўся Чарнушка, пераблытаў усё. Як там зямля пад Мінскам? Зямля як зямля, паспрабаваў быў вярнуць Міканора к вучэнням Руды, аднак Міканор запярэчыў: да і не сказаць, кеп такая, як наша. Сушэй багато. Балот дак рэдко, можна сказаць, болей палі ды лес, і лес, можна сказаць, інакшы. Без канца чысты сасняк. Багато вельмі горак. Бывае так, што як глянеш з каторай, дак толькі і бачыш горкі і горкі з полем ды з лесам, аж пакуль відно. Хоня запытаў: мо такія, як у Мозыры? Меншыя. Такіх, як у Мозыры, няма. Міканор сказаў гэта як бы з гонарам. Ён служыў у Мозыры. Гаворка цяпер ужо зацікавіла Васіля. Ніколі за ўсё жыццё не быў далей Хвойнага. Толькі раз дапаў аж да Мазыра, які здаўся такой далеччу, быццам там адразу канец свету. А людзей унь і далей заносіць. Я ж дзіва, і там зямля, і там жывуць. І як є то яно? Зямля без балота, нібы не поверила Дамеціха. Як є то яно можа бути, чтоб без балота? От баба, у Маньчжурии, так не то, что болото, а и кусточка. На 100 верстов не побачиш, гола, як подлога. У нас у Михайловці таксама земля була, як масло грэц яе. Возьми на хлеб ды маш, похваліўся Чарнушка паўзабытай Чарнігаўшчынай. А тут куды ни кинь, дак болото ды болото, пашкадаваў губаты Алёша. Купіны ды жабы. Без жаб там, мабуть, сумно. Хоня, а за ім Алёша і Пятро зарагаталі. Без таких песень. Чуў я, прамовіў Міканор. Адзін вучоны ў Мозыры казаў, да нас прыязджаў з дакладам. На балоце зямля, казаў, першы сорт, без гною радзіць можа. Толькі асушы і сей, падтрымаў Андрэй Руды. Асабліва любяць эту зямлю авёс, каноплі, всякая техническая культура. Асушы, калі этой твані канца краю няма. Генерал тут колись буў, нібыто, прыгатаў Ігнат Хадошчын, бацька якого за звычку да месца і не да месца встаўляць нібыто, празвалі нібыто Ігнат. Андрэй Руды пацвердзіў: исторический факт. Инхвантеры генерал Жилинский, личный друг цара. Друг ён ці не друг, не знаю, а толькі нібыто вучоны, дужа інжынер, ды і то сказаць, хоць цара і скінулі, і генералаў разам з ім, а ўсё ж такі генерал, не наш цёмны лапаць, все навукі прайшоў. Навукі тыя былі не пралетарскія, запярэчыў Руды. Якія там не былі, а ўсё-такі навукі, сказаў нібыто Ігнат. Дак ён нібыто 20 гадоў біўся з балотам. Сівеў, сох, як трэска. А чаго дабіўся? Капае. Не ён, канешне, а людзі прыведзеныя, а яно балото. Пакуль у адным месцы выкапаюць, у другім уже раскай заросло. Это ж
пад загаллем пакапалі тады, прамовіў Дамецік. Там, мабуць, і знаку няма. Дамеціха падтрымала, што Бог даў, тое адзін Бог і перамяніць можа, а не чалавек казяўка. Е то вы дарэмно, Халімонаўна. Перадавыя вучаныя яшчэ пры царскім рэжыме таскаць пра чалавека другое вучылі, не кажучы пра цяперашняе пра бальшавікоў. Вучылі чалавек, не казяўка. Не знаю, чаму там вучылі, а толькі казяўка буў, казяўка і е. Е то гледзячы, які чалавек, запярэчыў Хоня. Адзін бывае казяўка, а другі герой. Чалавек — сушчаство, так сказаць, ён і мошка, і ён валадар, цар прыроды. Я то ще вучыў паэт Някрасаў, а также Толстой Лев Миколаевич. Чалавек, мошка і валадар, е то праўда, падхапіў Алёша. Міканор сказаў, калі ён адзін, як той каласок, што забулі ў полі, ён, канешне, не сакрэт. Все адно, што мошка ці казяўка. А калі е тых мошак полк сабярэцца ці дывізія, то е тая мошка ці казяўка свет перавярнуць можа. Да кто дивизия, то мужики, подумаў голас Хоня. Няхай сабе і мужики, калі сарганізавацца ўсім, дружно ўзяцца будзе ўсё адно, што тая дивизия, што хочаш адалее. Дружно ўзяцца. Да где ж е то было, чтоб усё сяло ды дружно што-небудзь рабіло? Тут хто ў лес, а хто па дровы, як бы пашкадаваў Хоня. Дзядзькі згодна падтрымалі яго, заківалі галовамі. Калі ўсе змоўклі, адно смалячы цыгаркі, Чарнушка прамовіў раздумліва. Да і яно сказаць, тут і так, грець яго, сілы няхватка. Кеп з тым, што ў гаспадарцы ўправіцца. У другіх не меней, як у нас, клопату. Нібы не спрачаючыся, таксама разважаючы, шануючы старэйшых, сказаў Міканор. А от жа неяк робяць і іншае, сабе на дабро. Міканор дастаў з кута газету, разгарнуў. От пішуць. Балота асушылі, луг зрабілі. Далёка е то? Ды не сказаць, каб вельмі, вярстоў 15 мо, за нароўлю. Там блізко нашы лагеры стаялі, дык я, можна сказаць, ведаю тыя мясціны. Усё такое, як і ў нас. А хіба б у нас паганую сенажаць можна было б за Церамоскім зрабіць? Ну, можна б, то можна. Да от паспробуй, сказаў Хоня. Все адно, як не знаеш нашых, павучальна прамовіў Грыбок. Міканорко, не кажы, чаго не трэба. Лагодна, але цвёрда сказала і маці. Пустое ўсё. Чаму е то пустое? Загарачыўся Міканор. Другія ж робяць, а мы што? Горай за ўсіх? Невядома, як пайшла б гаворка далей, калі б Чарнушка, які страх не любіў спрэчак, знарок не пажартаваў. Жаніць цябе, Міканор, мабуть, грэць яго трэба. Хоня весело падхапіў. Уже і жаніць зразу. Дайце хоць хлопцу пагуляць тое, на девак паглядзець, выгуляцца. Ахвоту хлапечую сагнаць, падтрымаў Алёша. Хоня тут жа спрытна, не трацячы зручнага моманту, пазваў Міканора на вуліцу пабачыць, дзе што робіцца на вячорках. І, мусіць, Міканор у ахвоту падаўся б з ім. Калі б Дамеціха не запярэчыла, нягожа е то яму хартонко. Тут госці, а ён шась з хаты, бо яны не даўпадобы. О другі раз, няхай уже. Яна, нібы чакаючы ўхвалы, зірнула на сына. Міканор па-прыяцельску кіўнуў хлопцам. Пэўне такі, у другі раз паглядзім. Ну, другі, так у другі. Хоня ўстаў, прыляпіў да макаўку шапку, падмігнуў таварышам сваім. А мы павалім. Бо кеп девак нашых не пахваталі якія. Дай, чтоб не пасохлі без нас з нуды, сказаў Алёша. Калі ўсе трое выйшлі, ў хаце маўчалі, здавалася, слухалі жвавую гамонку спачатку са двара, потым з вуліцы.
Калі гамонка прыціхла, Дамеціха чутно ўздыхнула, загаварыла з журботнасцю, замілаваннем. От хлопец! Хоць яна не сказала імя Хоні, все зразумелі, кім захапляецца і па кім журыцца. Это ж трэба, бяда такая, матка, як дзерава зрэзанае, з ложку не ўстае, дзяцей чарада на яго руках, накарміў усіх, дагледзь. І за бацьку, і за матку адзін, то праўда грэц яго. А от нібыто і не бядуе, нібыто і гора мало. Не паказуе. Всярэдзіне следавательно хавае. Зноў памаўчалі. Потым гаворка пайшла пра тое, што цяпер асабліва турбавала кожнага, пра маслакоўцаў. Адкуль яны, грэц, яго прылезлі? То ж усюды чутно ціхо стало, а тут сычаць і сычаць. Балото, ведама, адгукнуўся Дамецік. Гады ўсякаму ў балоце рай. Можа, і самі таго не заўважаючы, гаварылі цяпер цішэй, як бы асцерагаліся, каб не пачуў той, каму не трэба. Грыбок слова не выціснуў, сядзеў неспакойна, мімаволі прыслухоўваўся да гукаў на вуліцы, на якой недзе дурэла, гаманіла моладзь. Васіль таксама маўчаў, што, ледзь толькі загавары пра маслака. А яны толькі загаварылі, не абмінуць, зараз, відаць, і ўпікнуць яго. Падрыхтаваўся, каб адрэзаць, як належыць, калі хто-небудзь зачэпіць. З-за граніцы перакідаюць, з Польшчы. Руды як тайну даверыў. Так сказаць, агентура, нібыто балахоўшчыкі ўсялякія. Балахоўшчыкі ці не, от жа, грэц, яго і цераз граніцу прашываюцца, і мала таго, шчэ і тут хэўру знаходзяць. І ў нас жа з некім зналіся. Зналіся. Дымілі цыгаркамі, думалі аб нечым сваім, але гаворкі пра маслака ўжо не вялі. Не в ахвоту гаворка гэта рызыкоўная, лепш язык за зубамі патрымаць. А жылі, загаманілі наперабой, калі пайшлі ўспаміны, меркаванні пра вайну, пра вайсковую службу. Разыходзіліся познім вечарам, ціхі мяккі снег казытаў шчокі, ляпіўся на шапкі, на кажухі і світы, здавалася, спяшаўся хутчэй забяліць усё. Не толькі ў зболатак агароды за хлявамі былі схаваны замеццю. Нібыто ўжо і зіма, зазначыў хадошчын бацька. Зіма, толькі гразі лішняй, грэц, яго наробіць. По предсказанию таять не павінно. Дайшло до Міканора і Васіля ўжо з вуліцы. Міканор стаяў на ганку, расхрыстанай гімнасцёрцы, падаўшы Васілю руку, згадаў весела: думаў я, што ты сказаў каля калодзежа. Лепей, маўляў, будь воўкам, як авечкай. А, по-мойму, дак лепей будь чалавекам. Толькі, канешне, Міканор засмяяўся, чалавекам з зубамі. Васіль прамаўчаў, але лежачы ўжо. Успомніў Міканоравы словы, падумаў: чалавекам ці не чалавекам, всё адно, а зубы, канешне, трэба мець. Без зуб не ўцалееш цяперашнім часам, з'ядзяць і не агледзішся. Ён згадаў Міканораву гаворку пра балота, падумаў, як старэйшы. Дзівак, асушыць, кажа, сенажаць зрабіць. Такое і ў сне ў куранях, каб і хацеў, не сасніш. Думкі перабеглі да гаворак пра маслакоўцаў, і ўсярэдзіне закіпела, каб знаў, хто я то іх навёў, задушыў бы, гада. А дазнацца можна ж. У раніне горад які, адна вуліца, хата кожная, можна сказаць, на віду, толькі прыгледзься. Так заўважыш нешта, як бы той не круціў. А там толькі не пашкадуй часу, ды не пабойся, і да большага, да ўсяго дойдзеш. Не ўхаваецца. Толькі б
прысачыць добра. Сінім снежным адвячоркам Грыбок хадзіў ад акна да акна па сяле, загадваў ісці ў Ігнатаву хату на сход. Збіраліся доўга, нядружна, то валіцца некалькі чалавек амаль адразу адзін за адным, то за цэлыя паўгадзіны хоць бы хто пастукаў ботамі ў сенцах, бразнуў клямкаю. Праўда, тыя, хто быў ужо ў хаце, такім непарадкам не толькі не абураліся, але нібы не лічылі яго вартым увагі. Сышоўшыся ў купкі, дзядзькі і хлопцы смалілі цыгаркі, гаманілі. Гамонка, ды і рухі былі найбольш павольныя, мірныя, і прычынай гэтаму была зіма. Калі пасядзець, пагаманіць у волю, як не зімой, ды яшчэ перад сходам. Дым плыў гару, хмаркаю віс вакол лямпы, якая ціха сіпела і хліпала. У кожнай купцы бавілася свая гамонка. Іншы раз гамонка ў гэты вечар спадала да ледзь чутнага, нават блізкім шэпту. Пераказвалі няпэўную чутку пра тое, нібы Маслакова гайня нарэшце далазілася. Распетрылі ў пух, каго пабілі, каго арыштавалі. Адзін Маслак, здаецца, і выкруціўся. Другія гаварылі, што Маслака таксама ці то схапілі, ці то застрэлілі, але больш веры давалі таму, што гаду і на гэты раз удалося выкаўзнуць. Няпэўнасць пра лёс Маслака як бы павялічвала няпэўнасць саміх чутак. Дзе ў куранях добра ведалі цану чуткам. Таму гаварылі пра банду ўсё ж з недавер'ем, з асцярогай і, як звычайна, хутка змаўкалі ці пераходзілі на розныя дамашнія навіны ці меркаванні. Барадаты Пракоп у сваёй купцы, дзе сядзеў і гаспадар хаты хадошчын бацька і глушак, важка, басавіта бухаў пра тое, што хтосьці абадраў стог сена ў гале. Болей за паўвоза нацягаў вурат. Пракоп да гаворак ахвотнік невялікі, гаворыць так, нібы воз сена падымае. Тым, каму даводзіцца слухаць яго, хочацца аж памагчы чалавеку. Ён і цяпер бухнуў некалькі важкіх слоў і змоўк. Толькі па тым, як панура выглядваюць вочы з-пад зарослых броў, відаць, што злуе вельмі. Судзіць такіх трэ было б, заявіў Ігнат. У Сібір ссылаць, кеп ахвоты не было на чужое. Строгасці мало Бога забылі, разбалуваліся. Всё ад таго. Павучальна адгукнуўся стары глушак. У кутку пад абразамі Андрэй Руды насядаў на лысага, ціхага настаўніка залешнікаў. А я чуў, што ў Кітаі, таскаць, рэвалюцыянеры бяруць верх і б'юць генералаў, аж пух ляціць. Можа быць. Чутак усялякіх, багато. Настаўнік азіраецца, як у пастцы. Яму, відаць, нялёгка з куранёўскім палітыкам. Сам ён, хоць яго часам і велічаюць па імю і па бацьку, Сцяпан Уласавіч, амаль нічым не розніцца ад іншых дзядзькоў, ні гаспадаркай, ні адзеннем. У алешніках у яго свая хата, карова, нават конь свой і плуг. Арэй косіць сам. Рукі ў яго шурпатыя, чорныя, прывыклыя капацца ў зямлі. Ён тут свой сярод сваіх, хоць гэта каму-нікаму не даспадобы. Хіба ж гэта настаўнік? От у бярозаўцы пан, а не дзядзька нейкі. А ёсць таскаці звесці, я не адстае Руды, што гоняць іх генералаў етых да мора, і як дагоняць, следавательно патопяць усіх да аднаго. Патопяць. Сцяпан Уласавіч расшпільвае замурзаны кажух, з-пад якога выглядае зрэбная пафарбаваная сарочка, горача ад куранёўскага палітыка. І няхай топяць, весела ўрываецца ў гаворку Міканор. Табе хіба шкода? Смеецца ён Рудому, відаць, хоча памагчы настаўніку. Але Андрэй жартаваць не збіраецца, глядзіць у адказ холадна, не лезь, куды не просяць. Тут
у гаворку уступае Чарнушка. Дай ты чалавеку перад іх. Ну, прыстаў з гэтым сваім Кітаем, Кітай да Кітай. Ну, то ты са сваім не то, што з Кітаем не мае як разабрацца. Ай, ну дай ты рады, Сцяпан. Сажа ярыну аж губіць. Праўда, што кеп сінім каменем пратравіць, так можна б выбавіцца. Можна сінім каменем, ажывае настаўнік, а можна фармалінам. Памагае добра. У купцы жанчын, што ціснуліся каля ложка, гамонка ішла такая ціхая, што збоку амаль нічога не было чуваць. З гэтага неразборлівага гуду час ад часу вырываўся задзёрысты галасок гаварлівай удавы Сарокі, дужай вяртлявай жанчыны, якая, перамаўляючыся, кідала вострыя позіркі на мужчынскія кубкі, на ўсё, што не рабілася ў хаце. Вочы яе проста бегалі, лавілі, праглі чаго-небудзь цікавага. Такая ўвага да навакольнага зусім не замінала ўдаве сачыць за жаночым шапятаннем, разам удзельнічаць у гаворцы. І трэба сказаць, што ўдзел гэты не быў абы-які, фармальны. Часта цётка Сарока забівала сваёй гаворкай астатніх 4, якія не мелі ад патоку дасціпных прымавак і жартаў. Прымаўкі вязала яна лёгка, спрытна, без утомы, адкуль толькі і браліся. Таму, хто пазіраў за імі збоку, гаворка ў жанок магла б здацца такой, як бы там рыхтавалі нейкую змову, ці, па крайняй меры, давяралі адна адной сакрэты надзвычайнай важнасці. А сакрэты былі такія, што грыбка цяліцу нехта ўракнуў, і яна не есці, не піць не бярэ. Што Міканорык да мецікаў з пошты прынёс газету, а ў той газеце прапісана: «Цераз тыдзень зноў вайна з палякамі». Што Ганка Чарнушкава ўжо і глядзець на дзятлікавага Васіля не хоча. Картоплю з гуркамі топча, ўжо не хоча якога хлопца. Давай караля з заморскага карабля. Завіткі на дабро глушакоўскае ўзялі. Мачыха, пэўна, падгаворвае. Не мачыха, пасварыліся яны. Васіль і Ганна запярэчыла хадошчына маці. А не, пасварыліся. А чаго? Цётка Сарока толькі сабралася выказаць прычыну, як у кубку ўбіўся гарэзны зайчык. Закруціўся, чапляючыся да кожнай, быццам лезучы цалавацца. Дзевачкі мае кветачкі занудзіліся, мабуть, без кавалера. А еш, трэба ты нам, стары пень, як учарашні дзень. А не трэба, Сарока белавока. А чаго ж ты, як на людзях, дак стары пень? А як адны пабачымся, дак і кветачка, і ягадка, зайчык перабіў Сароку, што і восень на ноч звала. Мужчыны, хлопцы, ўсе ў хаце глядзелі цяпер на зайчыка, смяяліся, падначвалі яго і Сароку. Цётка ўпікнула: «Дзяцей поўны хорам, а сам як малы, і не сорам». У зайчыка дзяцей, праўда, поўная хата. Голыя, галодныя, і сам ён хваравіты, худы, аж шчокі ўваліліся. Кажух такі, што і латаць няма чаго, дзірка на дзірцы, на спіне, на рукавах, усюды тырчыць поўсць. Але нішто як бы і не турбуе. Скінуў з лысай галавы шапку, лезе, дабіваецца ад Сарокі. Чаго ж запрашала увосень? Падурэўшы з Сарокай, уваліўся раптам у гурток дзяўчат. Адну абняў, другую цмокнуў шчаку, некаго шчыкнуў. Ускінуліся крыкі. Па зайчыкавым кажусе запляскалі кулакі. Пад крыкі гэтыя выбраўся на волю, крывячыся, паказваючы, як баліць. Вельмі ж пабілі піскухі. Прыстаў да хлапечага гурту. Які то дурань будзе браць сабе такую пагібель у хату? А мы не возьмем. Не будем жаніцца, заявіў весела Хоня. Не жаніцеся, хлопчыкі, не будем, цвёрдае слово сказалі. Бацько і матка, ты глядзі, ці пойдзе яшчэ каторая ў твой кагал, такую чараду глядзець. Сам дагледжу. Васіль сядзеў між хлопцаў каля дзвярэй, але амаль не слухаў ні таго, пра што яны гаварылі раней, ні таго, аб чым жартаваў цяпер з імі зайчык. Нават дружны іх рогат не выводзіў яго з таго стану насцярожанасці,
з якім ён увайшоў сюды. Васіль упершыню пасля турмы быў на такім вялікім зборышчы, лавіў на сабе цікаўныя позіркі, бачыў, як жанчыны нядобра перашэптваюцца аб ім. Да таго ж, да яго дайшло, што сёння будзе гаворка і пра перадзел зямлі. Гэта павінна было як бы напомніць людзям пра яго віну, і ён баяўся, магло пры перадзеле пашкодзіць яму. Гэты неспакой яго мяшаўся з неадступным насцярожаным чаканнем, што вось-вось можа ўвайсці ў хату Ганна. Ён чакаў яе, трывожыўся. Даўно, ледь не адразу ж тады, як пабачыў, што няма Ганны, заўважыў, што няма не толькі яе, але і карча Яўхіма. Ці можна было яму не думаць, што яны недзе разам? Ужо было ледзь няпоўна ў хаце, калі ў кубку каля дзвярэй уціснуўся з сянец першы Яўхімам прыяцель, здаравенны, дурнаваты Ларывон, вялікі ахвотнік выпіць, а выпіўшы, пабіцца. За Ларывонам Васіль адразу ж убачыў Яўхіма. Ледь толькі ўбачыў, пачуў, як раптам стала горача, аж млосна. Хутчэй адвёў позірк у бок. Не мог глядзець на ненавісны твар. Але і не пазіраючы бачыў, які ён вясёлы, задаволены, і ад гэтага ў грудзях ныла. «Раздайся, машкара!» — загадаў Ларывон, рассоўваючы ў бакі хлопцаў. Плячысты, з чырвонай шыяй, па-бугаінаму выгнутай галавой, ён цяпер вельмі апраўдаў сваю мянушку, якой яго паціху хрысцілі людзі. Бугай. «Казаў я, без нас не пачнуць», — прамовіў весела Яўхім. «Можна б было шчэ пасядзець». «Ае, толькі вас і чакалі», — закрыўляўся зайчык. Ён крыкнуў Грыбку. «Уже можна пачынаць». «І праўда», — падхапіла зайчыкавы словы сарока, «неўжо ж да пеўняў ждаць будзем, пакуль прыцягнуцца ўсе?» Як бы абуджаныя крыкам сарокі, все заварушыліся, загаманілі. «Час пачынаць!» Грыбок пашаптаўся з крываротым, ад чырвонага рубца, што прарэзаў шчаку і падбародак, старшынёй сельсавета Дубадзелам, сказаў да ўсіх просячы: «Так, можа, давайте помаўчым трохі і паслухаем, што скажа нам начальство сельсавета». «Можна і помаўчаць, няхай кажа. Ціха ж бо вы!» — пайшлі галасы па хаце. Гоман стаў ападаць. Начальство, маладое, з хваравіта-касцістым бледным тварам, вострымі плячыма, з гарачым адважным позіркам, устала, абцягнула великаватую гімнасцёрку і пачало з таго, што па-першае, ад Алешніцкага сельскага савета Юравіцкай воласці перадало прывітанне ўсім працоўным сяла Курані. Дубадзел перачакаў, пакуль сціхлі шум і воплескі, пачатыя Андрэем Рудым, аб'явіў: «По-другое, мы приехали, кеп поговорить с вами про дело розное, про школу нашу», и он кивнул на наставника, «про податок, конечно, а так само и про грэблю. Про грэблю тут павінен быў гаварыць з воласці, але по той прычыне, што ён не прыехаў, зноў буду гаварыць я. Прапаную спачатку выслухаць міжнароднае становішча», — падняў руку Андрэй Руды. Дубадзел абвёў людзей вачыма, непахісна сказаў: «Міжнароднае становішча я намалюю, калі буду гаварыць пра падатак і пра грэблю. Ясно?» Руды кіўнуў: «Ясно». Але тут гайнёю накінуліся, апанавалі Дубадзела іншыя галасы, прыдзірлівыя, злыя. «А пра землю? Пра дзяленне нічого? Дзяліць калі? Перадзялілі ўжо, гаварылі, дурылі, абяцанка, цацанка. Дак якое ж цяпер дзяленне?» — крыкнуў Хоня. «По такому снегу, а даждаліся!» Дарэмна Грыбок спалохана спрабаваў сцішыць людзей. Гоман, крыкі, абурэнне, злосць, смех віравалі ў хаце. Уціхла на хвіліну толькі тады, калі Дубадзел цвёрдым тонам заявіў, што землеўпарадкаванне будзе зроблена вясною. Але не ўправіўся ён сесці, як шум зноў закіпеў.
Настаўніку жалудку давялося пачынаць у гэтым гомане. Гаварыў ён нясмела, ціха, і спачатку нават зблізу мала што чулі з яго гаворкі. На тых, якія шумелі, пачалі шыкаць. То ціхо ж, бо вы, ну дайце сказаць чалавеку. Бухнуў нарэшце Пракоп. Уже месяц, як у школе ідуць заняткі. Стала вальней гаварыць настаўніку, а ходзяць у школу з куранёў толькі двое. Дзяцел Соня і глушак Сцяпан. Добра хадзіць яму, бацьку такога маючы, перабіў Хоня жалудка, і згодны гоман зноў прыцішыў настаўніка. Васіля вельмі мала цікавіла тое, што казаў жалудок. Куды з большай увагай сачыў хлопец за тым, што паяўляецца сянец. Ганны не было і не было. Нечакана позірк яго наткнуўся на іншую постаць, якая ўраз захвалявала хлопца. Васіль не паверыў, прыгледзеўся. Не, памылкі тут не было. У дзвярах стаяў ён. Васіль мімаволі насцярожыўся. Вось хто, аказваецца, павінен быць з воласці, але чаго ён стаіць за другімі, упоцемку, не ідзе за стол. Перарываць сходу не хоча. Ці ахвота паслухаць адсюль, не ў прыкметку. Няхай Сцяпан з багатай сям'і, пярэчыў настаўнік, але ж у школу ходзяць і бяднейшыя. Ну от, дзяцел Соня з вашых. Жалудок кіўнуў на Андрэя Рудога, Сонінага бацьку. Багато бедных дзяцей ходзіць з Багуслаўца, з Глінішчаў. Я ўжо не кажу пра алешнікі. У куранях болей за ўсё такіх, якія не ходзяць у школу. А з Мокуці багато ходзіць? З Мокуці таксама, прызнаўся жалудок. А з Хвойнаго? І з Хвойнаго. Ім няма як дабрацца. А нам е як? Адзін чорт, што з куранёў, што з Мокуці. Як мокра, дак лягчэй на той свет, чым у алешнікі вашы. Людзей зноў як прарвала. Жалудку не давалі слова сказаць, гаварылі, крычалі, не слухаючы нічога і нікога. Хай бы сам настаўнік сюды хадзіў, калі ўжо так трэба. А хто мне за дзіця маё рабіць будзе? Йосель Юравіцкі сказаў, алешніцкія ходзяць. Кеп у нас була школа, а рабіць хто школу тую будзе, плаціць за яе? У чым жа яно пойдзе? У макрэчу да ў холад, голым свецячы? Добра казаць яму на казённай палутцы. Мой дык меншы глядзіць усю зіму. Жалудок слухаў гоман моўчкі, цярплівым. Спрачайся, не спрачайся, ўсё роўна не пераможаш. У дубадзела на гэта было і іншае меркаванне. Ён ускочыў, замахаў рукамі. Грамадзяне куранёўцы, прашу, заклікаю ўсіх. Але куранёўцы не хацелі слухацца ніякіх просьб і заклікаў, ні яго, ні тым больш Грыбка, які памагаў, вяла, абы для выгляду. Дзядзькі, цёткі, ей-бо, ну як малыя. Калі шум нарэшце апаў, жалудок выняў з кішэні згорнутую паперку. Я вот зараз пачытаю спісак дзяцей, которым трэба хадзіць у школу, і яны не ходзяць. У хаце зноў захадзіў гул, але ўжо не дружны, з перапынкамі. Настаўнік чытаў прозвішча за прозвішчам, выбіраючы цішэйшыя хвіліны. Калі ён скончыў чытаць, дубадзел строга тонам, у якім таілася нейкая рашучая пагроза, загадаў: «Дай мне спісак яты». Ён моўчкі перачытаў паперку, згарнуў і з той жа незразумелай пагрозлівай затоенасцю паклаў у кішэню гімнасцёркі. Гэты загадкавы манеўр прыкаваў да яго ўвагу, прымусіў усіх прыціхнуць. Тут папрасіў слова незвычайна голасна, палымяна загаварыў Руды. Куранёўцы, всё, што тут, так сказать, изложил наш настаўнік і інтэлігент Сцяпан Уласавіч, трэба кожнаму запомніць і ўзяць на заметку. Ён уцэліў правільно, дзядзькі, а таксама і жанчыны, маткі, падумайце, што скажуць нам нашы дзеці, калі вырастуць цёмнымі, так сказаць, невукамі. Не скажуць яны нам свайго дзякуй, бо
Як пісаў вялікі рускі паэт Мікалай Алексеевич Някрасаў, неву каму буду з чым. Жыць будзе багато цяжэй, чым усім нам, таму што, таскаць, наступіць новая эпоха, і невучоным не будзе дарогі ні туды, ні сюды. Куранёўцы слухалі яго без цікавасці, дзе-нідзе пасмейваліся, ведалі, рудога хлебам не кармі, а дай слова сказаць. У гэты час і пайшла па дзядзьках і цётках навіна пра ціхага госця. Усё больш і больш аглядвалася іх на сенцы, шукалі позіркам чужой постаці ў прыцемку каля дзвярэй, перасталі аглядвацца, прыціхлі, калі руды сеў і азваўся сіплым, скрыпучым голасам стары глушак. Канешне, дзяцей трымаць дома ў цяперашні час невялікая патрэба. Не так тая карысці з іх і памогі, як шкоды. А ў школе праўду кажуць тут. Маглі б набрацца розуму. Глушак не тое, што на сходах, а і дзе-небудзь на прызбе гаварыць попусту не любіў. Словы, як грошы, выпускаў неахвотна, і слухалі яго так уважліва, як бы ён даваў гэтыя лічаныя грошы. Васіль, ды, мабыць, і не адзін ён падумаў, што ж гэта магло ўцягнуць старога ў такую трату. Хоча, мабыць, каб начальство пачула, падобрыцца хоча. Дак так і пастановім, сказаў Дубадзел, чтоб дзеці, которые тут вычытанае былі, заўтра пайшлі ў школу, а которых бацькі не выправяць дзяцей, то няхай добра не чакаюць, і за это прашу ўсіх падняць рукі. Ён сачыў позіркам, які не даваў ніякай надзеі на літасць. Рукі куранёўцаў здымаліся нялёгка, але ўсё ж здымаліся. Толькі пасля гэтага галасавання дайшла да яго вестка, што апейка ў хаце, і ён запрасіў госця з Юравіч к сталу. А цяпер, грамадзяне вёскі Курані, мімаволі аглядваючыся на старшыню валаснога выканкама, прыкметна памякчэла загаварыў Дубадзел. Пяройдзем да другога пытання аб тым, якое ў нас на сённяшні дзень міжнароднае становішча, і пра падатак. Становішча наша на сённяшні дзень украпляецца. Рабочыя, все гарадскія людзі сильней украпляюць змычку з сялом, а сяляне па ўсёй краіне ахвотна выконуюць падатак і все іншыя абавязательствы. Зноў жа нашы ворагі скрыгочуць зубамі, але баяцца паткнуцца да нас, бо помняць грамадзянскую вайну. Толькі адно пагану на сённяшні дзень, што наш народ, браты наши і сёстры, которых аддзялілі ад нас граніцаю паны, гібеюць пад прыгнётам і церпяць ад етых паноў 5-й год всякія здзекі. Васіль толькі падрыхтаваўся слухаць гаворку пра самае важнае, якое з усіх спраў на сходзе адной турбавала, пра падатак, калі раптам не ўбачыў, а адчуў. Увайшла Ганна. Увесь вечар, што б не бачыў, аб чым бы не думаў, чакаў яе. Таму заўважыў адразу, як толькі паявілася яна ўслед за Хадоськаю. Штосьці гарачае, як пара, заліло Васіля. З гэтага моманту ён амаль нічога не чуў, амаль нікога, акрамя яе, не бачыў, ні Дубадзела, ні апейкі, нікога іншага, як і не было цяпер у хаце. Але калі ён сам, не хочучы таго, насуперак усяму, што казаў розум, як апантаны, лавіў кожны яе рух, яна хоць не магла не думаць, што ён тут, нават вокам не кінула. Так не тое, што без увагі, але без хоць бы якой звычайнай цікаўнасці да Васіля. Ганарлівая, непадступная, праціснулася яна між людзей паўз самага хлопца, дабралася да ложка, села побач з Хадоськай. Штосьці сказала Хадосьцы, кпліва усміхнулася, стала з тым жа ганарлівым выглядам пазіраць на Дубадзела, слухаць. Да Васіля, як праз ваду, дайшло матчына прозвішча.
Імя, прачытанае дубадзелам: 7 рублёў 32 копейкі нядоімкі. Дубадзела ўвесь час перабівалі, перапытвалі, здзіўляліся, тлумачылі, а потым, калі ён нарэшце дацерабіўся да канца, кружылі, загаманілі, перабіваючы адзін аднаго. Цяпер часта гаварылі і да апейкі. Ён слухаў, глядзеў квіткі, пытаўся то ў грыбка, то ў дубадзела, нешта адказваў, запісваў. Да стала ціснуліся і жанкі, не толькі такія, як удава Сарока, гаспадыня, але і такія мужчыны, якіх былі каля апейкі ці дубадзела, ціснуліся, нібы чакалі, што іх паклічуць на помач. Хлопцы амаль усе стаялі каля дзвярэй ці ў сенцах, з якіх часам чуўся дзявочы піск і рогат. Васіль быў там, дзе і раней. Паспрабаваў падысці да стала, але прабіцца не было як, і ён вярнуўся. Іншы раз ён, мусіць, не адступіўся б так проста, хоць бы таму, каб не пусціць цень на свой мужчынскі гонар. Але цяпер не да нейкіх клопатаў аб гонары было яму, і не да нядоімкі. З той жа неадольнай апантанасцю, у якой усе трывогі і надзеі былі з Ганнаю, ён стаў раз-пораз паглядваць туды, дзе аб нечым гаварыла з Хадоськаю гэтая ганарліўка. У нейкі момант іх позіркі сустрэліся, але яна адразу ж адвяла вочы. Дым цыгарак вісеў так густа, што лямпа пачала хліпаць, калі Грыбок аб'явіў, што ад воласці пра грэблю скажа таварыш Апейка. Але Апейка і слова не ўправіўся прамовіць, як Хоня крыкнуў: «Грэбля грэбляю, няхай бы сказаў хто, што з маслаком!» А то гавораць грэццаму, а толкам ніхто не ведае. А што гавораць? — ухапіўся Апейка. Ну, нібыто яго пацерабілі, нібыто, няўпэўнена адказаў Ігнат. Пабілі, знарок спакойна кіўнуў Апейка. Добра пабілі, 3 палажылі, а 5 жывымі ўзялі, арыштавалі. Я таму і запазніўся сягоння, на допыце быў. Васіль аж перастаў дыхаць. Вось дык навіна. Вестку гэтую чуў ён упершыню. Чуткі неяк абышлі яго, і навіна ўразіла хлопца незвычайна. Як яна магла не ўразіць, калі столькі папакутаваў з-за гэтай поскудзі з абрэзамі, калі яна, можна сказаць, свет яму закрыла. Даскакаліся, значыцца, гады, атрымалі сваё. Тут жа ўслед за радасцю паявілася клопатная. Можа, яны пра курані, пра яго што гаварылі? Мы, праўда, насціглі не ўсю зграю, некалькім пашанцавала пакуль. У другім месцы былі. А з маслаком што? — зноў крыкнуў Хоня. Маслака забілі, — адказаў Апейка. У хаце загаманілі з палёгкай. Хоня перабіў гоман. А тых, што вылузнуліся, багато? Чалавек 7 яшчэ. Але і іх чарга недалёка. І ім нядоўга бегаць паволі. Даўно трэба было, — голасна папракнуў Хоня. Трэба было. Апейка помаўчаў момант. З усімі скора скончым. Нам трэба жыць. І думаць пра тое, каб жыць лепей. Як вясна ці восень, ці мокрае лета. Да вашых куранёў не дайсці, не даехаць. І з куранёў таксама нікуды. Свет канчаецца за ўзболаткам. Свету не відаць, правду я кажу. Істинную правду, так сказаць, — пацвердзіў руды Андрэй. Большасць людзей маўчала, чакалі, што будзе далей. Апейка пайшоў у наступ. Праўду, сам не адкуль-небудзь, а з такога ж балота. Солі ці запалак трэба, дык лезь, грабіся па твані, пакуль да кааперацыі дападзеш. Краму дастаць, таксама грабіся, калі не запасся зімой ці летам. Або от тут пра школу казалі. Канешне, якая ж тут школа дзецям, калі цэлымі месяцамі ні праехаць, ні прайсці. Ды і хто, шкадуючы сваё дзіця, пусціць яго, можа быць, на пагібель? Апейка пачуў гоман згоды. Дайшло слова да людзей, загаварыў гарачэй. Гэта не наша віна. А наша бяда, што лёс занёс нас на балоты, што твань адарвала нас ад другіх сёл, ад гарадоў, ад свету. Мы жывём, як звяры, але і звяры ходзяць з лесу ў лес, а чалавек не звер.
Чалавек не можа жыць без людзей. Чалавеку патрэбен свет цэлы, і таму нам трэба змагацца з бядой нашаю. Трэба прорваць балотнае акружэнне, звязацца з другімі сёламі. Трэба, каб у любы час, днём і ноччу, вясной і ўвосень, можна было ісці і ехаць куды хочаш, у краму, у школу, к сваякам. Адным словам, трэба, каб чалавек жыў як чалавек, а не як звер. Вось чаму наш урад аб'явіў вайну бездарожжу і заклікае, каб вы таксама ўступілі ў яе. Апейка акінуў позіркам некалькі твараў, як бы чакаючы ўхвалы, чакаючы добраахвотнікаў для гэтай вайны. Але куранёўцы адна адводзілі вочы. Хоць і ведаў, што гэта значыла, дакончыў упэўнена з надзеяй. Я прапаную між куранямі алешнікамі збудаваць грэблю. Як і думаў, хвіліну было ціха. Потым сарока пацікавілася: а хто яе будзе будаваць? Хто? Самі. Лёгка сказаць ды далёка дыбаць. Па хаце пайшоў гоман. Тут і без таго, куды ні кінь клін, і ад таго ще толькі і не хапало. І без таго, як уюн, круцішся. Не мела грец яго баба клопату. Столькі сілы ўпяць перарвацца, коней замучыць. Мароз сам зробіць грэблю. Як ток, нібыто замуруе, хоць малаці. Няхай той робіць яе каму трэба. Не мужыцкая е то справа. Уласці трэба, няхай і будуе. Жылі тым часам і так і нічого. Бацькі, дзяды звекавалі, і мы не горай, не прападзем. Недарэмна адклаў Апейка ўсе свае справы ў валвыканкаме, дабраўся ў гэтую глухамань. Узросшы сярод такіх жа, як гэтыя людзей, загадзя прадчуваў, як яны могуць прыняць. Здавалася б, такую добрую, такую патрэбную ім прапанову. Дубадзел махаў рукамі ўціхаміру: грамадзяне куранёўцы, грамадзяне! Ну, это ж не базар, грамадзяне, прашу! Дядькі і цёткі, ей-бо, перад чужым чалавекам, памагаў яму Грыбок. Ціхо, дайце сказаць, уламіўся дужы рашучы Хоняў голас. А чаго тут маўчаць? Чаго тут хавацца? Праўду трэба казаць. Не трэба яна, етая грэбля, і ўсё, як пятае калясо. Абыдземся. Дайце сказаць чалавеку. Не першы раз бачыў Апейка, на добрую, карысную для сябе справу людзі не хацелі даваць згоды. Не хацелі, ён ведаў, часткова таму, што яна парушала спакой. Звыклы, надзейны, цягнула лішнія клопаты і невядомасць, але гэтаму нехаценню была і іншая прычына. Так ужо вялося. Всякая новая справа выклікала тайнае ці яўнае недавер'е. Нібы загадзя вядома было, што нехта на гэтым добрым неяк выйграць мяркуе, нехта іншы, а не яны. Апейка ведаў, адкуль гэтае недавер'е, заскарузлае, учэпістае, як балотнае карэнне. Ён не цешыў сябе надзеямі, падманкамі. Не за дзень, не за год урасла ў людскія душы гэтая падазронасць. Не за дзень і не за год выкараніш яе. Таму ён тут, на сходзе, не толькі не паддаваўся якому-небудзь расчараванню, але нават і не здзіўляўся. Не здзіўляла яго і тое, што ім так шкада было затхлага спакою. Той, хто век жыве на балоце, не мог не прывыкнуць да ядавіта-зялёнага хараства раскі. Апейка стаяў, моўчкі слухаў гамонку, чакаў. Няхай пагавораць. Адвядуць душу, астынуць. Астынуць будуць слухаць разважна. Да таго ж Апейка пачуў і 2-3 галасы, якія хвалялі думку пра грэблю. Канешне, можна і так пакінуць, як было, загаварыў ён, калі гоман аціх. Можна не рабіць грэблі. Можна абысціся, як тут хтосьці казаў. Бацькі і дзяды жылі без яе, правда? Сядзелі ў балоце, ў твані, не было запалак, карасіны, абыходзіліся без іх. Не было хлеба, абыходзіліся і без хлеба.
Кары жалудоў, дзякуй Богу, досталь. А не гадкі жылі бацькі і дзяды, як паны жылі, душыліся дымам, пухлі з голаду, мерлі без помачы. Калі ж вельмі прыпякала, прабіваліся, і цераз гэту душагубку ламалі калёсы, коней тапілі, самі, мусіць, тапіліся. Бувало, Хоня Матрунчын, перад калядамі уже Хоня, а Васіль Кныж з канём, Сахвея Петрыкова. Яно, правда, і ўвосень, у лету, як арыштанты якія, ні адсюль, ні сюды. Да свата нібыто у госці, і то не выберася. Што да свата, да дзеўкі чужой, і то, заржаў Ларыон. Табе дзеўкі толькі на уме. Што каму? Каму ўдовы, а каму дзеўкі? Апейка, перачакаў гоман, зноў рушыў у наступ. От я і кажу, трэба, каб чалавек жыў як чалавек, а не як звер. Каб не душыўся дымам і не поўз голаду, каб не гібеў веку цемры і не баяўся нікога і нічога. От вам тут спакойна не давала дыхнуць бандыцкая шайка. Поўзала тут, гразілася, рабавала. Без трывогі ні ў лес не пойдзеш, ні дома не паспіш. Мабыць, ні адзін з вас лаяў уладу за тое, што так доўга з шайкай гэтай справіцца не можа. А як жа справіцца з імі? Памагчы вам, калі тут паспрабуй дабярыся да вас з міліцыяй ці чырвонаармейцамі. Цяпер вот вы наракаеце, што землеўпарадкаванне дасюль не праведзена. Правільна наракаеце. Але падумайце добра, чаму так здарылася? Так хіба мы супроць? Мы ж толькі пра тое, што нам то не пад сілу. Перарвемся, а не зробім. Коней замучым і толькі. І самі замучымся. Ды аб сабе гаварыць няма чаго. А то ідзеш сама, а без коня як потом? Па гаспадарцы, а? От кеп уласць узялася. Тут раптам ускочыў Міканор, які дасюль за ўвесь вечар не сказаў слова. От не люблю это наша плаканне. Ну, просто слухаць неахвота. Шчэй за сякеру не ўзяліся, а ўжо стогнем, спіна баліць. А не баліць. Табе добра, выгуляўшыся. Выгуляўся я ці не выгуляўся, не аб тым гаворка. Як выгульваюцца на службе, все мужчыны знаюць. А хто з хлопцаў ці жанок не знае, дык папытайцеся. Не аб тым гаворка. Плакацца і стагнаць, не тюкнуўшы сякерай, не паклаўшы галіну на грэблю. От што пагано! І сабака яго знае. Дакуль жа мы будзем самі ад добра свайго адварочвацца? Нас, ей-богу, як цялят дурных тыкаюць, чтоб карові, а мы як бы нас зарэзаць сабіраюцца, як бы добра сабе не хочам. От тут таварыш Апейка казаў пра калёсы, пра зямлю, пра бандітаў. Правільна ж казаў, ей-бо. А от як мучымся мы са сваімі жорнамі. А? Бо ветракі ж у алешніках не дабярэшся. А шкода глядзець на бедных нашых жанок ды малых, як яны мучаюцца. А то шчэй старая матка, не сакрэт, часто бывае, перарываецца, каб змалоць чаго. Той-сёй з мужчын мацней задыміў цыгаркай, жанчыны ж заўздыхалі, забедавалі. Праўду кажа, пакул табе з ветракоў, а в алешніках іх аж два і так хутка добра мелюць. Дак не аб тым байка. Грэбля, канешне, непагану, ну хто супроць? А калі не супроць, дак не трэба ей-бо плакаць ды стагнаць. І не надзеяцца на каго другога, а брацца за яе. Так ці ж табе, Міканорко, казаць, калі ўвесь год як чорт лысы круціся, то ж дня вольнага няма. Можна знайсці, калі захацець. Зімой жа не будзеш, снег, зімой не сакрэт, можна нарыхтаваць, звесці ўсё. А летам, адсеяўшыся, можна ўхапіць які тыдзень. Ухопіш ты, другі возьмецца, іншыя цыгарку ў зубы ды паплёўваюць.
Адзін будзе надрывацца, а другі на мураве качацца. Ніхто не будзе качацца. Калі пастановім, чтоб сялом усім, так і загад такі будзе усім ісці. А калі хто грэць яго не пойдзе, возьме, дай не пойдзе. Дак няўжо ж мы не можам усім сялом аднаго такога прымусіць, каб не збіваў строй. У сельсавет перадайце, заявіў Дубадзел. Мы знойдзем, што з такім зрабіць. Столькі страху, ей, бо з этой грэбляй. Як скажы ты, не грэбля, собака яго знае што. У другіх сёлах не сакрэт, уні уже даўно за балоты ўзяліся, асушаць пачалі. Не чэшуць патыліцу, а капаюць канавы і робяць лугі. І каноплі, всякія іншыя культуры сеюць, а ў нас, як бы і няма балота, як бы ў нас лішне зямлі. Возьми яе, калі ты такі смелы. Мало грэблі, дык ще й балото. Дело излагае, пустое. Василь таксама падумаў. От жа влезла чалавеку ў галаву дурасць, не дае збыту. Як бы то просто так пайшоў і асушыў. Немаведама з чым і з кім. Такую прорву бесканечную навокал. Да і на што асушыў? Чтоб на другі год все зноў зацягнула тванню дэраскай. Уже ж, здаецца, чуў ад дзядоў адказ разумны. Дак жа не, ўсё адно лезе на ражон. У другіх сёлах, кажу, у другіх усюды рай. Сам хлеб сеецца, сам мелецца, самі булкі ў рот ляцяць, а мы без хлеба ад зімы. Балбоча, як бы рабіць няма чаго. Васіль больш мірна думаў пра грэблю, але лічыў, як і многія другія, што гэта справа казённая. Калі б казна взялася да плаціла якую капейчыну, то можна было б і ўзяцца вольным часам, зарабіць можна было б што-нішто. Міканор, зачапіўшы гаворкай асушку балот, і сам адразу ж пачуў, што схібіў. Все роўна ніхто не падтрымае, але разгарачаны спыніцца ўжо не мог. Канешне, асушыць балота не тое, што грэблю зрабіць. З ім адразу не справіся. Ну, не сакрэт, ну, сіла трэба вялікая і часу багато. Так от, калі б узяць і сарганізаваць меліярацыўнае таварыства. Сарганізавалі уже адно, патушылі ўсе пажары, привезлі пажарную. Андрэй Руды крыкнуў Дубадзелу, каб далі яму слова, сказаць ноту на гэты паклёп. Не чакаючы згоды, з абурэннем накінуўся на насмешнікаў. Пажарную то ён абяцаў прывезці, але ж грошай сабралі мала. Хапіла толькі купіць 2 багры, сякеру, 3 вядры. Хтосьці перабіў яго пытаннем, куды гэта ўсё знікла. Але Дубадзел не даў Рудому апраўдацца, заявіўшы, што пытання гэтага няма ў парадку дня. Руды стаў спрачацца з ім. Іх гаворка танула ў гомане. Гаварылі ўсе, не аддаючы, здаецца, ніякай увагі ні Міканору, які яшчэ хацеў гаварыць штосьці, ні прэзідыуму. Міканор пастаяў, пачакаў і, пакрыўджаны такой няўвагаю, сеў. Васіль заўважыў, што Апейка, які зноў пачаў гаварыць, калі ў хаце прыціхла, ні слова не сказаў пра меліярацыйнае таварыства, а ўсё пра грэблю, толькі пра грэблю. Пасля яго, хто б не адгукаўся, усе гаварылі супроць Міканоравай прапановы аб асушцы балота, аб меліярацыйным таварыстве. Апейка ўсё слухаў моўчкі, здавалася, нібы падтрымліваў такія думкі. Васіля амаль не здзіўляла тое, што большасць ужо згаджалася з Апейкавай прапановай. Грэблю трэба рабіць. Напужаліся, што яшчэ і за балота загадаюць брацца. Все-таки з грэбляй меней клопату. Ён і сам, баючыся, каб не пачалі ўгаворваць, калі не адразу лезці ў балота капаць канавы, то ўступіць у таварыства, плаціць пай, з лёгкай душой прагаласаваў рабіць грэблю. Застаецца толькі выбраць старшага. Задаволена прамовіў Апейка, калі рукі апусціліся. Я думаю, што на гэту пасаду не знайсці лепшага чалавека, як Міканор.
У многіх з тых, хто сядзеў на сходзе, была, відаць, і іншая думка. Адзін Андрэй Руды адразу сказаў, што згодны, нават запляскаў далоні. Яго падтрымалі толькі некалькі чалавек. Другія ж параду апейкі прынялі без радасці. У хаце стала нядобра ціха. Кеп не выбраць халеру, гарачы не ў меру, крыкнула сарока. Яна, мусіць, сказала тое, што думалі многія, але апейка апярэдзіў гаворкі, што маглі б пашкодзіць Міканору. Гарачы? Не бяда. Не быў бы халодны. Гарачы, значыць, добра людзям хоча, неабыякавы, значыць, справу павядзе добра. Яго паслухаліся. Міканора, дык Міканора. Адчувалася, што людзі ўжо стомлены і сходам, і познім часам, і цяпер, калі галоўны клопат рабіць грэблю, узялі на душу, і нічога важнага не будзе больш, чакалі адно, каб хутчэй разысціся. Выбраўшы Міканора, яны і павалілі шумліва з хаты. Адзін, можа, Васіль пайшоў у гурце хлопцаў на двор неахвотна, як бы пакідаючы ў хаце надзею. Ён прайшоў трохі па белай вуліцы, адстаў ад хлопцаў. Ісці дадому не хацелася, як бы прывяззю цягнула назад да хадошчынай хаты, дзе была яшчэ Ганна. Вось прайшоў паўз яго чорны Пракоп, сарока, якая ўраніла словы, мабыць, аб Міканору. Ад службы дурасць, пажыве, розуму нажыве, будь не можа, калі на што гожы. Ціха, задуменна працёгся яе Ганнін бацька, не заўважыў нават Васіля. Зайчык падляцеў, сунуў бародку к Васілёваму твару. А ты чаго тут? Забыўся, дзе свая хата, а? Хіхікаючы, подскакам пабег да хаты. Яшчэ прайшло некалькі постацей, гаманкіх, маўклівых. І вось спынілася, анямела сэрца. Ганна ідзе. З нейкім страхам і баязлівай надзеяй, перасільваючы нявер'е, ступіў насустрач. Добры вечар. Ноч уже. Няласкава, калюча сказала яна. Пайшлі моўчкі. Хацеў гаварыць, прымушаў сябе гаварыць, каб не было гэтай пякучай маўклівасці, і не мог расчапіць губ. А потым было позна. Пачуў ззаду крокі, азірнуўся, даганяў Яўхім. Дагнаў. Пайшоў з другога боку, засмяяўся па-прыяцельску. Дасядзела до канца, цярплівая. Васіль пачуў сябе лішнім. Праз некалькі дзён Васіль ехаў з возам галля па лесе. Куранёўцы вазілі галлё к грэблі, нарыхтоўвалі. Летам сюды дабрацца не было б як, лес быў на балоце. Выязджаючы з Цаліку на дарогу, Васіль раптам сышоўся з Чарнушкам, які таксама ехаў па дарозе. Чарнушка адстаў ад свайго воза, пачакаў Васіля, закурыў з ім, пайшлі разам. Ты чаму я то совсім паказвацца ка мне перастаў? Запытаў неабыяк Чарнушка. Васіль адвярнуў твар. Так, Чарнушка не адступіўся. Ты, мо, пра Ганну што грэцяга думаеш? Дык не думай. Чакае яна цябе. Дык, коса зірнуў Васіль, Яўхім жа корч капылы падбівае. Ліпне грэц яго, але тое ўсё пустое. Заходзь, не думай нічога. Ну, можа, пабачу, прыйду. Раздзел 2. Зіма дужэла патроху. То ціснулі зямлю халады чыстай беллю, аж адбірала вочы, шырыліся палі, то мокла адліга, снег цямнеў і нудны, беспрасветны церусіў дождж. Толькі пад самы Новы год маразы скавалі зямлю як след, і зіма стала ўладарыць адна. Засцілала абшары новымі і новымі выбеленымі палотнамі, абложвала хаты і хлявы гурбамі, пераразала вуліцы белымі гарамі.
З дня на дзень Міканор усё больш абвыкаўся зноў з колішняй сваёй дамоўкай, з новымі клопатамі і абавязкамі. З дня ў дзень трэба было памагаць дома бацьку і матцы, напаіць, накарміць жывёлу, прывезці сена, дастаць, нарэзаць дроў. А больш турботы было па-за домам, з грэбляю. Па цвёрдых санных дарогах вазілі кузболатку каля цагельні, дручкі, галлё, бярвенні. Кожны дзень, калі хто-небудзь ехаў у лес дзеля грэблі, Міканор выбіраўся ці разам у лес, ці да цагельні, сустракаў возчыкаў, памагаў складваць прывезенае, запісваў блакнот, хто што зрабіў. Летне кожны вечар хадзіў Міканор па куранёўскіх хатах, дамаўляўся пра падводы на грэблю. І для дамоўкі, і для грэблі рабіў Міканор усё з ахвотаю. Асабліва тады, калі ўстаяваліся звонкія маразы, калі так весела зіхцелі пад чырвоным сонцам палі, калі лес поўніўся такой вусцішнасцю, што хацелася як малому дурасліва паваліцца ў снег ці закрычаць на ўвесь свет. У такія дні ў лесе за вярсту было чуваць, як недзе падае, рассыпаючыся на ляту, белы камяк з патрывожанай галіны. Ці ішоў па лясному цаліку, правальваючыся часам да пояса, ці абтопваў снег вакол дрэўца, ці памагаў пілаваць і лажыць на воз, радасна было чуць, як хорашам молада поўніць цела дужая гарачыня. Дрэўцы, галлё танулі ў снезе, калі абсякаў галлё, цягнуў іх, мокрыя рукі пякло, як крапівою, абціраў рукі аб палу світы, хукаў, грэў і зноў з вясёлай ахвотаю пілаваў, абсякаў, валок да саней. А якое шчасце было потым ехаць назад, чуць, як тонка пяюць палазы на выслізганых жоўтых каляінах, як прыгожа звонка рыпіць пад намерзлымі пасталамі рып-рып. І якое шчасце было бачыць, што растуць і растуць аснежаныя горкі галля і дрэў каля цагельні, ехаць на лёгкіх санях да хаты з лагодным дружбацкі настроеным дзядзькам. Шчасце было і калоць дровы домам, пад павеццю, адной гімнасцёрцы з расшпіленым каўняром, унесці па рыпучым ганку ў хату, звонка кінуць у куток. Чуць, як маці глядзіць з удзячнасцю і замілаваннем. Сваё хараство было на лузе, змерзлае сена адрывалася ад стажка, лажылася ў сані з сухім, ломкім шамаценнем, з сярэдзіны патыхала цеплынёй, густым, казытлівым настоем з ляжалай травы. Здавалася, было такое смачнае, што і сам быццам бы з'еў. Пасля марозу дзённых дарог добра было чуць цяпло хаты, бавіць вечары на вячорках з дзяўчатамі, у гаворках з таварышамі, з дзядзькамі, што часта сыходзіліся ў дымную ад лучыны бацькаву хату. Вячоркі амаль заўсёды былі вясёлыя, з бесклапотным смехам, сумнымі і гарэзнымі песнямі, жартачкамі і дзявочым віскам. Круціліся, шархацелі коламі самапраткі, здавалася таксама то весела, то сумна, то задуменна. Пад спевы самапрадак, пад жартачкі і песні Міканор, які, па прыкладу Хоні, насіў шынель зухавата напашкі, прыглядаўся да падрослых куранёўскіх дзяўчат. Прыглядаўся з цікавасцю, з тамлівым прадчуваннем нязнанага шчасця. Вочы яго вельмі хутка выбралі з усіх, хто рупіўся каля прасніц, бялявую канапляначку Хадоську і чарнушкаву Ганну. Хоць адзеты былі не так, як мазырскія, якія гулялі па прыпецкаму берагу. Узрэб'я ды вясковыя андаракі былі адзеты. Нават у гэтым адзенні з любой мазырскай хараством маглі б паспрачацца. Асабліва ўпадабалася Міканору Хадоська. Але Міканор не кінуўся са сваімі заляцаннямі адразу, толькі глядзеў прыхільна здалёк ды уздыхаў на адзіноце. Нават у сваім вайсковым адзенні, якое вельмі выгадна вылучала яго сярод хлопцаў, помніў Міканор пра свой васпаваты твар,
прабелаватыя бровы і блеклыя, нібы выцвілыя вочы. Але была тут і іншая прычына. Хадоська падабалася Хоню. І хоць Хоня сам прызнаўся з нейкім вясёлым адчайным шкадаваннем, што душа Хадоські не ляжыць да яго і нічога людскага ў іх відаць не выйдзе, Міканор, пэўна, ўсё ж не стаў бы на дарозе таварышу. Хоня быстрым вострым позіркам сам улавіў, як глядзіць Міканор на Хадоську. Прыгледзеўся, праверыў і, калі ішлі ўдвух з вячорак, бесклапотна павёў плячыма, зарагатаў, параіў: «Ідзі, паспрабуй. Мо да цябе весялейшая будзе. Не прападаць жа ёй адной цераз мяне». На другі вечар ён сам выйшаў з вячорак разам з Хадоськай і Міканорам, нёс самапратку лёгка, зухавата пасвістваў, пасмейваўся, правёў трохі, раптам сунуў самапратку Міканору, сказаў, што трэба да хаты. Табар дамашні, мабыць, чакае. На развітанне падбадзёрліва стукнуў Міканора па плячы: «Ідзі, брат, жадаю шчасця». Але і з Міканорам канапланачка не павесялела. Ішла ў каротенькім кажушку з чорным барановым каўнерыкам, у акуратных лапціках і белых анучках, амаль да калена перазаных аборкамі, быццам бы і слухала Міканораву гаворку, а сама чулася, была далёкая ад гаворкі гэтай, абыякавая была. Як дайшлі да яе хаты, Міканор вольнай рукой узяў за Хадошчыну дробную ручку, хацеў затрымаць каля варот. Такая лагодная цішыня ляжала над сялом, так мякка кружыўся снег, таяў на твары, бяліў яе каўнерык, але канапланачка ўзяла руку, пакруціла галавою: няма чаго стаяць. Нічога не змянілася і ў другі вечар. Ішла побач, а нібы не бачыла і не чула яго, была недзе далёка з некім другім. Яшчэ да таго, як дайшлі да Хадошчынай хаты, Міканор перастаў жартаваць, забаўляць. Чаго гаварыць глухой? Яму стала нудна. У трэці раз ён сам не пайшоў з ёю. Цікавей было ісці з Чарнушкавай Ганнай, якая хоць і кпіла то з яго армейскага хараства, то з яго заляцанняў да Хадоські, але ж чула, бачыла яго, была дасціпная, вясёлая. Было б з ёй зусім добра, калі б па абодва бакі Ганны не ішлі хмурны, насцярожаны сусед Васіль, што амаль увесь час цяжка маўчаў ды з падазронасцю прыслухоўваўся, і гаварлівы, упэўнены, нахабны Яўхім Глушак. Яны тапталі снег побач, і Міканор чуў, увесь час чуў, што Ганну, хоць яна і гаворыць больш з ім, хвалююць па праўдзе толькі яны. Да Васіля Ганна ласкавейшая, не тоіць нават, нібы знарок паказвае, што горнецца да яго, аднак Глушака гэта нітрохі не бянтэжыць, не збівае яго то ліслівай, то нахабнай упэўненасці. Ён нібы цвёрда ведае загадзя, што, як бы там не было, удача дастанецца яму. Ну і задавака, ну і нахаба! Падзівіўся, зазлаваў Міканор. Дзержыцца, як бы роўнаго яму нікога няма, богацей паганы. Ён пагразіўся думкаю: пахадзі яшчэ, прыгнем пысу твою к зямлі, рот увесь ваш паганы к зямлі прыгнем, карчоўскае насенне. Але, хочаш не хочаш, трэба было прызнацца, што і тут, каля Ганны, хадзіць яму няма чаго. Ён тут ужо не тое, што трэці, а чацвёрты лішні. Не шанцуе мне, не сакрэт па этой часці, вывеў, нібы падсмейваючыся з сябе Міканор. Па ўсяму, відаць, перамяніць цэль трэба. Аднак, хоць і цяпер хадзіў на вячоркі, як і раней, амаль кожны вольны вечар праводзіў ужо, каго давядзецца.
У іншыя вечары і вольныя дні бавіўся ў гурце прыяцеляў, найчасцей з Хоням і Алёшам Губатым. Калі сыходзіліся ў цёмнай, такой нізенькай, што верх міканоравай будзёнаўкі чапляў столь хаце адзінага куранёўскага гарманіста, Алёша звычайна выцягваў са скрыні беражліва загорнуты ў матчыну хустку гармонік, садзіўся, заўсёды на адзін і той жа ўслончык між сталом і скрыняю, заўсёды пачынаючы граць, прыкладваў галаву вухам да гармоніка. Пачынаў Алёша часцей за ўсё з песень. І песні любіў найбольш сумныя, жаллівыя. Асабліва шчыра, журботна іграў і спяваў Алёша песню пра бедака-салдата. Вялікай тугою бралі не вельмі чулае міканорава сэрца словы скаргі. І змучаны, скалечаны крывавай той вайной, з адной нагой аторванай гранатай праклятой. Да ціхага, хрыплаватага спеву далучыўся звонкі чысты Хоняў галасок, і скарга боль як бы стала шырыцца, мацнець і рвацца з хаты ў свет. Идет бедняк, дай думая, кружится в голове, зачем я убить не был крывавой той войне, зачем приду калекаю в родительский свой дом, а там семья голодная, а я лишен трудом. Міканор бачыў, як, мабыць, не ў першы раз каля печы Алёшава маці выцірае слёзы, як сумная ціснецца да падаконніка немаладая Алёшава сястра, як дыміць люлькаю, спусціўшы ногі з печы яго бацька. Да і сам Міканор чуў сябе растрывожаным, спачуваў бедаку калеку, якіх столькі перабачыў і ў Куранях, і ў Мазырыі. «Давай што весялейшае!» Не вытрымаў смутку першы, крыкнуў Алёшу Хоня. Міканор і рота не паспеў адкрыць, каб падтрымаць таварыша, як Алёша спрытна пабег пальцамі па гузіках на гармоніку, даў барыню. Хоня гэтага толькі і чакаў. Ускочыў з услона, сунуў шапку яшчэ далей на макаўку, тупнуў лапцем. Эх, шкада, падлога была земляная, крыкнуў гарэзна, зазыўна і дробнай чачоткай пакіраваў на сярэдзіну хаты. Тупал лапцямі, ківаўся ў прысядку, ускокаў, круціўся, падганяў. «Давай, давай, не шкадуй гармоніка!» Ён вярнуўся к услону, к Міканору, змораны нашчэнт. Соп важка выціраў шапкаю з макрэлы чырванелы шчаслівы твар. І Алёшава маці ад прыпечка і бацька з печы хвалілі яго. Ён і сам ведаў, што хваліць ёсць за што. Але сядзеў сціпла ж, пасміхваючыся з сябе, сказаў: «Было б на што добрая такая ахвота, от я прабіў так!» «І на работу ж не зломак», — запярэчыла Алёшава сястра. «Зломак не зломак, а пагуляць люблю, болей як трэба». Згадваючы потым на адзіноце песню пра калеку салдата, Міканор раптам пачуў, што яна ўжо як бы не падабаецца, не такая яна і добрая. Вельмі ж багата ў ёй плачу, слёз, усё ныя і ныя, бы выстарцаваць скарынку хлеба хоча. Не савецкая песня, царскага рэжыму шчэ відно, не перадавая песня, не сакрэт. Пачуўшы песню ў другі раз, Міканор хоць і ведаў, што Алёша можа пакрыўдзіцца, не прамаўчаў. Бязлітасна ўрэзаў праўду матку пра песню. Алёша, як і чакаў Міканор, пачырванеў, пакрыўдзіўся, было відаць моцна. Адразу ж з выглядам чалавека, якога вельмі абразілі, сабраў, зняў гармонік з пляча, стаў загортваць у хустку. Хоня першы кінуўся ратаваць надламаную дружбу. «Недобрая? Ну, няхай табе недобрая, а мне дак падабаецца, за душу бярэ. Алёша яшчэ так грае, так спявае, лепшай, здаецца, век не чуў». Хоня пайшоў у наступ на Міканора. «А мо ў цябе лепшая є? Давай сваю лепшую, як не падабаецца етая, пабачым». «А магу і даць», — не саступаў Міканор. «Давай, давай, пабачым. Дак знаеш жа, як я спяваю.
а мы ўсё адно разбяромся, давай. Меканор тым голасам, якім ён спяваў з аддзяленнем ці ўзводам, калі ішоў страі мазырскімі вуліцамі, пачаў марш Будённага. Узяў трохі высакавата і вельмі звонка, сарваўся і, абараняючы песню, сказаў: аднаму яе трудно. Яна вельмі добра выходзіць, калі строй спявае. Да і спяваць умее, Хоня стрымаў усмешку, а песня такі праўда, нічога, Алёша. Алёша прамаўчаў. Толькі, канешне, не такому спеваку дасталася, от каб хто з людскім голасам взяўся за яе. Хоня не адразу угаварыў Алёшу, але ўсё ж угаварыў. Не быў бы то Хоня. Калі Алёша падабраў лады, калі зайграў як трэба, калі ўтрох за Меканорам сталі падпяваць, дык і Алёша крыўдаваць перастаў. Песня і праўда была добрая. Разам з Хонем і Меканорам разоў 10 падрад ахвотна вялі, паўтаралі: з неба полудённага жара не падступі, конніца Будённага раскінула сцяпі. Нібы самі імчаліся на быстрых конях цераз вецер нязнаных казачных стэпаў, дружна, нецярпліва звалі: кар'ерам, кар'ерам, давай, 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 рота кулямётная, в баю не адставай. Хорошая песня, пахваліў Алёшаў бацька, які сам некалі на вайне састаяў пры конях. Алёшавы бацькі былі на ўсе курані беднякі з беднякоў. Алёша, памагаючы ім, ахвотна хадзіў з гармонікам на ігрышчы і ў Алешнікі, і ў Мокуць, і разам з ім цяпер хадзіў усюды марш Будённага. Меканорова песня скора разышлася па цэлай балотнай акрусе. Калі збіраліся ў Меканоравай хаце дзядзькі, гаворка ішла найбольш разважная, сур'ёзная, аб важных падзеях у дамашнім быцці, аб падзеях у жыцці суседзяў, аб навінах ці чутках цэлага куранёўскага маштабу. Перамешваючыся з успамінамі, рознымі павучальнымі гісторыямі, да якіх пажылыя куранёўцы былі заўсёды ахвочыя і якія пераканаўча паказвалі, што і таму, хто іх казаў, давялося нямала пабачыць і зазнаць на вяку, чуткі і навіны смела пераходзілі межы Куранёўскай рэспублікі, звязвалі дзядзькоў з Мокуццю, з Алешнікамі, з валасной сталіцаю. Гаворкі падобныя на тыя, што карова ела нешта пагана і нейкая млявая, што Міця ляснік прывалокся зноў дым п'яны, змяніліся паведамленнем аб тым, якую новую паперу з воласці атрымаў сельсавецкі дубадзел. Всебаковым, грунтоўным абмеркаваннем гэтае паперы. Чуткі пра тое, што дзеецца ў сельсавеце, няўхільна вялі дзядзькоў воласць, уваходзілі у гаворкі меркаванні Юравічы, Апейка, Харчаў. Няхай не так часта і не ўсе, найбольш Андрэй Руды і Меканораў бацька, зазіралі разважныя куранёўскія палітыкі і ў Мінск, і ў Маскву, к самому Калініну. Выбраліся ў шырокі, неспакойны свет. Было гэта амаль заўсёды, калі Меканор, падсеўшы бліжэй да комінка, на якім трашчала ў агні лучына, павольна і цяжка чытаў газету «Беларуская вёска», што прыходзіла з Мінска. З усіх навін, якія вычытваў Меканор, асабліва хвалявала тое, што робіцца за мяжой. Сваё было добрае, прыемнае, слухаючы яго, цешыліся, ад яго спакайнелі, а туль жа з-за мяжы часта ішло трывожная, пагрозная, страшная вайна. Дакуль жа то яно грэць яго будзе? Не ўтрываў, наслухаўшыся такіх вестак, Чарнушка. Сычаць усе ды сычаць. Капітал, буржуазія, без вайны, следовательно, жыць не можа, паясніў Руды. З вайны, таскаць, сіла ўся ў іх, як у каня з аўса. Сіла то сіла, ды адзін аднаго не вельмі ядзяць,
апярэдзіў Міканора Хоня. Чарнушка і яшчэ некалькі дзядзькоў згодна заківалі, падтрымалі Хоню гоманам. Гад, так сказаць, гада не любіць есці. Руды пусціў з ноздры далікатны тоненькі струменчык дыму. Класавая барба, як вучыў Карл Маркс і Фрідріх Энгельс. Няўжо ж так, браткі, будзе ўвесь век? Это ж і да вайны недалёко. Не таіў трывогі Грыбок. Недалёко. Тут ужо ўмяшаўся Міканор. Яснасць поўную праблеме вайны і міру можна было зрабіць толькі нагадаўшы моц савецкіх ваенных і марскіх сіл, якія ён цяпер нібы прадстаўляў у куранях. Не адзін раз уступаў ці вырываўся Міканор у гаворкі, якія ўсё ж часцей высвятлялі не праблемы свету, а, калі можна сказаць, праблемы куранёў. Праблемы гэтыя хвалявалі і здаваліся ніколькі не менш важныя, чым праблемы свету. Яны проста лезлі ў душу. Багата, што ў куранях тачыла сумам і клопатам Міканора. Непакоіла, трывожыла, абурала. Багата, што бачылася не такім, як трэба, як павінна быць. Пачалося ўсё яшчэ тады, калі з Грыбком і яго калёсамі, якіх знайшоў Юравічах, вяртаючыся са службы, прабіваўся дадому. Калі лес тануў у халоднай твані перад недалёкімі ўжо куранямі, радасць вяртання блізкай сустрэчы з роднай дамоўкай перамяшалася з няўчасным сумам. Сум гэты гнёў, калі угледзеў куцыя слепаватыя хаткі пад чорнымі саламянымі чаратовымі стрэхамі, калі зноў лез у амаль забытую гразь куранёўскай вуліцы. Пасля мазырскага бруку, жывой люднасці на вуліцах, прыпяцкага вясёлага прастору, як бы сплюшчаным, затопленым гразёю, дрымотным і балюча бедным, убачылася дарагое сяло. Сум зашчымеў яшчэ горш, калі ступіў на свой ганак. У сенцы, якая ж яна крывая і гнілая, бацькава хата, і цесная, і цёмная якая. Так было ледзь не ўвесь час. Амаль усюды побач з радасцю ішлі смутак, клопат, нязгода. Ішлі дома, ішлі ў лесе. Прабіваліся на вячорках, дзе таксама ж, як і ва ўсіх хатах, сляпіліся пры чаднай лучыне, ледзь не ўсе прыбраныя ўзрэб'я. Асабліва ж вярэдзілі душу незадавальненне і турботы доўгімі начамі, калі лажыўся на палаці ля замаляванага марозам з пабялелымі рамамі акна, з якога лоб, шыю, плечы студзіла холадам. Трэба было нешта рабіць з хатай. Бацька казаў, што добра было падвесці падваліны, перабраць сцены, замяніць некаторыя бярвенні здаровымі і жыві яшчэ хоць 50 гадоў. Але мяняць падваліны, перабіраць сцены было справай такой няпростай, што Міканору думалася, ці не лепей ужо новую пастарацца агораць хату. Да і, па праўдзе кажучы, вельмі ж не да душы чорная і цёмная цяперашняя дамоўка, каб старацца, пяцца для яе, каб яшчэ век векаваць у ёй. Але ж і з тым не лічыцца нельга. Як ты агораеш новыя харомы з дашчанай падлогай, з добрай печчу, хоць бы з аднаго пакоя, калі дастатку ніякага, калі лес узяць невядома за што зруб скласці. Ну, няхай зруб і самому налаўчыцца скласці можна, і кроквы прыляпіць, і накрыць чаротам, але ж столяра, хочаш не хочаш, наняць трэба. Дзверы ды рамы сам не зробіш, і печ не злепіш, і без шкла не абыдзешся. Шыбы як-ніяк трэба зрабіць большыя. Багата чаго трэба, і на ўсё трэба дастатак. А тут і конь такі, што гадай, ці адужае прывалакчы столькі лесу. І каровы няма, без каровы, без малака жыццё не жыццё. Перш чым за хату брацца, хоць бы цялушку якую прыдбаць. І збожжаў за старонку на дне, да канца зімы ці ўдасца перабіцца, і картоплі наўрад ці хопіць да новай. А трэба ж будзе яшчэ ўзяць з яе, каб пасадзіць.
І хлеў дзіва як стаіць яшчэ. Страха на ім, чорная, замшэлая, вся ў дзірках, у латках з саломы, цячэ. І зруб у калодзежы. Зялёны, збуцвелы, зямля ўжо дзе-нідзе сыплецца ў ваду. Всё, куды, здаецца, ні зірні, просіць рук, забівае галаву клопатам. Але хіба гэта адно вярэдзіць душу? Перайначваць, мяняць багата, што трэба ў заведзеным адвеку парадку. От што асабліва точыць. Нядобра думаць, што паганае прыродны кут, але ж у сенцы зайсці брыдка. Такім смуродам б'е там, дзе чвякаюць, вішчаць парасяты. Нібы нельга трымаць парасят у закутку ў хляве. Цвілы, кіслы нейкі пах не выходзіць з хаты. Можа, ад тых жа парасят, якіх і іншы раз, от парадак жа, кармілі ў хаце. Спрабаваў, як калісьці казарму, праветрываць хату. Але толку мала. Пах не выходзіць, і невядома, як выжыць яго. Ды і як тут выжывеш, калі бацька і матка прывыклі? Як бы і не чуюць яго. Заікнуўся раз Міканор пра гэты пах, дык матка зірнула так, нібы ён гаворыць абы што. Ён табе здаецца, Міканорко, сказала спакойна, упэўнена. Здаецца, што нядобра пахне. Як помню, так пахло. І ў другіх так жа ж. От жа адказ. У другіх так. А калі ў другіх нядобра робяць, дык і ўсім так трэба. Ну, гэта ж праўда. Недаўна заходзіў да зайчыка. Дык парасяты ў хаце, можна сказаць, побач з дзецьмі. Дзеці лазяць, гуляюць каля іх, між іх у разлітай парасячай паліўцы. А зайчыкам хоць бы што, як бы так і трэба. Калі сказаў ім, дык зайчык пажартаваў, што невядома, каго яшчэ даглядаць лепей трэба. Дзяцей, маўляў, вунь сколькі, а парасят двое. Зайчыка на яго Міканора, як на дзівака, пазірала. Проста бяда, ніякай санітарыі. Это ж, калі б у казарме ў палку, хоць бы 1/10, ды што 10, 100 частка такога непарадку была, дык камандзіра палка мятлой бы вымялі з арміі, судом судзілі б як злачынца, а тут жывуць так, і нічога. Як бы так і трэба. Мало культуры. Можна сказаць, што багата ў каго, так культуры саўсім няма. А некаторых відаў культуры, так не сакрэт. Не хапае ўсяму сялу. Прывык у палку кожныя 10 дзён са скруткам бялізны, з ручніком, з кавалкам добрага мыла крочыць у мазырскую лазню, папарыцца, пасцябаць сябе венікам прывык, а тут ліха яго ведае, як за ўсю зіму памыцца. Летам то любая сажалка, копанка кожная прыняць можа, а зімой як? Калі меншы быў, маці у начоўкі, у цэбар саджала, а цяпер вельмі ты вымаешся ў начоўках, і сесці толкам няма дзе ў іх, не тое, што ў цэбры. Лазню будаваць трэба, не адступае дужэе думка. Не такую, няхай, як у Мозыры ці ў Юравічах, стопку якую-небудзь злажыць, а толькі каб была лазня як лазня, з печкаю, з полкамі, з параю, і каб усё сяло карысталася, і старыя, і малыя. Можна, як у Мозыры, 1 дзень для мужчын назначаць, другі для жанчын, а можна і так, да абеду мужчыны, пасля абеду жанкі, а толькі каб была лазня на ўсё сяло, на ўсіх. І лазні няма, і школы няма, і чытальні, і ўсё трэба, як зрабіць усё, калі тут з грэбляй столькі клопату. Чым больш думаеш, тым больш бачыш, што з іншым трэба чакаць. І з малочным таварыствам, і з меліярацыяй. Всяго не зробіш адразу, сілаю трэба лічыцца людской грэблі, і адной пакуль хопіць. І на грэблю адну сілы колькі трэба. І вінаваціць вельмі людзей нельга, беднасць, нішчымніца. І без таго кожны часта ні дня, ні ночы не бачыць турботы. Б'юцца, як рыба аб лёд,
каб скарынку хлеба расол мець, каб прабавіцца неяк ад лета да лета. Але і сядзець, склаўшы рукі, ды слухаць скаргі, ды бедаваць таксама не метад. Варушыць трэба соннае, гіблае гэта балота. Самому варушыць, ніхто другі не сакрэт рабіць за цябе не будзе. Камісар палка Курбацкі што казаў, калі сабраліся ў палкавым клубе перад раз'ездам па хатах? Калі кожнаму як прэмію за службу і для кіраўніцтва на будучае далі падпіску на беларускую вёску. Вы прайшлі добрую армейскую школу, казаў камісар, навучыліся грамаце, палітычна выраслі, набылі культуры. Вы будзеце самая культурная, перадавая сіла на сяле. Нясіце ж туды всё перадавое, будьце і там байцамі, бойцами за новый лад, за новое жыццё, за камуну. Каму, а яму Міканору, дык калі толкам разабрацца, ўдвайне рабіць трэба. Не радавы ж чырвонаармеец і не толькі малодшы чырвоны камандзір, а і камсамолец жа. Адзін на ўсе курані. Адзін? У тым не сакрэт. І бяда, што адзін. Не вельмі разгорнешся адзін без супольнікаў, калі столькі работы і так цяжка ўгаворваць людзей. Камсамольскую ячэйку сарганізаваць не сакрэт трэба. Ёсць з каго, тут і сляпому відна, толькі падрыхтаваць свядомымі для камсамола зрабіць, каб ведалі, што такое камуна, і на што яна мужику, і што такое Бог, і што такое сусветны інтэрнацыянал, і гідраімперыялізм. Хоня, можна загадзя сказаць, падыходзіць. І Алёша, ды, калі пагаварыць добра, растлумачыць, усё пэўна, і Хадоська. Ёсць з каго арганізаваць, калі прасвятліць, пачысціць папярэдня. Вспаміналася нядаўняя спрэчка з Хонем аб грэблі. Як ты, а я, брат, так думаю, не вельмі то багато толку з етай тваёй грэблі будзе. Чаму это? А таму, што начальнік мала чаго яна пераменіць. Каму добра было і так, таму і потом добра будзе, а хто як сядзеў без хлеба, так і сядзець будзе. Міканор тады спрачаўся, даказваў карысць грэблі, але Хоня ўсё гнуў сваё. Горш было, што ён, Міканор, і сам чуў у Хоневых словах праўду. І ўсё-такі недарэмно, думаў Міканор у цішыні ночы пад няўціхны гул завірухі ў коміне. Меней дзікасці будзе, святла болей, няхай людзі вучацца разам рабіць. У камуну няхай гатовяцца. А што да багацеяў, то не сакрэт, і за іх возьмемся. Дай толькі час, падраўняем. Чым далей жыў Міканор у куранях, тым больш чуў, што чакаць ціха, трываць, няхай сабе і да часу, нельга. З дня на дзень усё больш нецярплівай станавілася нязгода з цемраю, з неразумнасцю, з прывыкласцю людской да дурных звычаяў. Звычаі даўнія, адвечныя, бачыліся Міканору нібы тая горкая, ні на што добрая няздатная балотная расліннасць, што зелянела, буяла летам усюды на куп'істых куранёўскіх узболатках і балотах. Як тая непатрэбная расліннасць, што ўчэплівалася глыбока ў торф, жылі моцна ў людзях, пусціўшы ўсюды сваё нявіднае карэнне, даўнія дурныя звычаі. Як і балотнай непатрэбшчыне ім ніхто не дзівіўся. Нібы не можна было і ўявіць, што магло расці на балоце тым нешта іншае карыснае. Нібы без звычаяў тых, без забабонаў і жыць не можна было б. Трэба было, чуў Міканор, і рваць гэтае шкоднае пустазелле, і рваць не чакаючы, не спадзяваючыся на грэблю. Грэбля пакуль яшчэ будзе, не сядзець жа да таго часу, склаўшы рукі.
Да і сама па сабе грэбля мала што тут пераменіць, і пры грэблі работы рукам будзе не на год. Пакуль выпалеш шкоду гэту, ды падсееш культурныя расліны. Адным словам, сядзець няма чаго, трэба брацца за праполку зараз жа. Але ж задача якая, палоць, перайначваць звычаі трэба, не сакрэт, не толькі дзе-небудзь у другіх хатах, а і ў сваёй. І нават калі падумаць толкам, то перш за ўсё ў сваёй хаце, у сваёй сям'і. Бо кожны ж толькі заікнецца сваёй крытыкай, адразу ж на тваю хату пакажа. А які ў самога парадак? Яснае дзіцяць, калі хочаш хоць чаго-небудзь дабіцца, трэба паказваць перш за ўсё прыклад самому. А тут як назло. У сваёй хаце парадку такога, каб прыклад іншым паказваць, а не знаку. І не таму, што не хацеў, не спрабаваў парадак гэты ўстанавіць. Спрабаваў і нават не раз. Але што ж ты зробіш, калі матка, ды, можна сказаць, і бацька, і разумець толкам нічога не хочуць? Матка, дык ледзь возьмешся рабіць, што не па-заведзенаму, адразу ад страху бялее, хрысціцца, божкае. Ледь толькі ўзяўся калоць дровы ў нядзелю, дык прыбегла, слёзна прасіць, маліць пачала, каб не гнявіў Бога. Тады ён заявіў ясна, што Бога няма. Але яна слухаць не стала, кінулася да яго, як да нейкага злачынца ці вар'ята. Міканорко, ты сам не знаеш, што кажаш, не знаеш, божачко, не думай нічога. Не бойся, мамо, не думай ён нічога, бо яго няма, не сакрэт. Святы Божа, святы бяссмертны, не слухай яго, не слухае ён, мамо. Няма каму слухаць, выдумка ўсё е то. Міканорко, Міканорко, Богам прашу. Яна тулілася да яго грудзей, заходзілася плачам, проста стагнала ад страху і... Міканор, як не ваяўніча быў настроены, прыціх, пашкадаваў старую. Маці ж, калі супакоілася трохі, выціраючы ражком хусткі твар, паглядзела на яго пільна, сказала неспакойна: нагаворвае я то нехто табе на Бога. Анціхрыстаў нейкі голас. Ніхто не нагаворвае, мамо, сам знаю, от толькі на вас дзіўлюся. Нагаворвае, чую, Міканорко. Яна запытала з трывогай: ці не занядужаў ты? Здаровы. У тым і аснова, што здаровы, і бачыць такое, што іншыя не сакрэт не бачаць. І сярод іх свая матка, якую і шкода за яе страхі, за якую не тое, што сорамна, но але балюча. Бо баіцца яна ўсяго, што супраць рэлігіі, ад свае цемнаты, ад несвядомасці. Так што, калі меркаваць па ўсіх правілах, сама па сабе яна не вінавата, і саромецца за яе ясна няма чаго. Але, ну, хоць і шкода яе, нялёгка бачыць, як яна перажывае, сядзець, як на прывале, склаўшы рукі, таксама не метад. Трэба ісці ўперад, і ўперад па ленінскаму маршруту. Канешне, тут не можна не ўлічваць, што матка ёсць матка, не вораг які, а свой чалавек, толькі што несвядомы. Трэба неяк лічыцца з ёй, тлумачыць і тлумачыць, наступаць разумна, можна сказаць, з тактыкай, з манеўрам, з якім подступам, абходам і таму падобным. Але наступаць, канешне, трэба, бо інакш ніколі нічого не дав'ешся. Няхай прывыкае і яна, і бацька таксама, што не такія цвёрдыя іх старыя парадкі, і што багі не такія паны, пра якіх і падумаць, не тое, што сказаць, не можна нічога непачцівага. Багі, усялякія святыя, от з чым ваяваць трэба. У кожнай куранёўскай хаце ў кутку пад ручнікамі, як прусакі, якія ў золаце, ўсюды, куды не зірнуў хаце, зрэб'е, цвіль, беднасць, а тут бляск, раскоша, як у царскіх палацах, мабыць. Цара скінулі, косці даўно згнілі яго, а гэтыя жывуць, людской цёмнасцю карыстаючыся, жывуць, і ані гадкі. З самага пачатку, як вярнуўся са службы
Знелюбіў Міканор гэту плойму, што, як нейкія вартавыя, строга сцерагла чалавечую бяду, ні разу не ўзнялася рука, каб перахрысціцца да іх. З часам нелюбоў яго яшчэ памацнела, спакойна зірнуць не мог на ашуканства гэта, так і хацелася сказаць пра іх што-небудзь насмешлівае і едкае, доўга стрымліваўся, шануючы матку, але ж трэба было нарэшце пайсці наперад, не век жа цярпець, мірыцца з матчынаю цемнатою. Устаў пасля абеду з-за стала, тады як трэба было перахрысціцца, падступіўся бліжэй да абразоў, прыгледзеўся, запытаў самым сур'ёзным тварам: «Хто є то, верхні бог? Бы на старога глушака падобны?» Маці ледь не выпусціла міску, якую ўзяла са стала. «Міканорко!» Ён заўважыў, у матчыных вачах былі трывога, роспач. «Нашто табе то? Нашто чапаць табе яго? Ці ж ён паганае табе што зрабіў?» «Не, не зрабіў, бо і не мог зрабіць. Чаго не было, таго не было, толькі ж чысты глушак. Як, скажы ты, з карча малявалі!» «Пакарае ён цябе за такія твае словы, Міканорко. Ой, не сцерпіць ён, баліць мая душа. Дошка маляваная, мама, ўсё сцерпіць. Глушак, ну праўда ж, чысты глушак. Не чапай матку!» Перахрысціўшыся, пазяхнуўшы санліва, заступіўся за старую бацька. «Не падабаецца, дак не глядзі, а не чапай!» Ён яшчэ пазяхнуў, са смачным крэктам пачухаў за спіною, мірна прамовіў да жонкі: «І ты не трасіся вельмі!» Мо яно, як той казаў, і праўда. Не даказаў ніхто, не бачыў на свае вочы. Так можна думаць і так, і так. «Як є то, так і так?» — сумелася матка. «Як у цябе язык паварочваецца? Няхай ён малады, а ты ж жыццё ўжо пражыў, пабачыў усяго». Бацька пакрактаў, пачухаўся, у тым і соль, што пабачыў, па-рознаму пабачыў. А распісуюць все святых і Бога. Як быў у Манчжурыі, дак там заўсім іначы Бог. Жоўты, касавокі, хітрый такі паглядам, усё адно як іх некалькі багоў. «Заўсім здурнеў на старасці», — з адчаем сказала матка. Бацька зноў пачухаўся. «І святыя ва ўсіх розныя, белы ўвесь у сваіх зрэбных сподніках і доўгай ледь не да кален сарочцы». Ён пасунуўся к палацям, калі сеў на край, сказаў Міканору: «І ты не вельмі на абразы. Не намі заведзено». «Так што, як не намі? Вочы заплюшчыць?» «Не, канешне, заплюшчуваць». Бацька салодка пазяхнуў. «А што ж, калі душа проста не трывае таго глупства, усякаго глупства багато. Дак што ж, цярпець век? А што?» Наступнае бацькава слова разадраў позяг. Бацька, як бы паказваючы, што гаворка гэта нецікавая яму, адвярнуўся, лёг на рыззё, пацягнуў на плечы коўдру, амаль адразу ж захроп. Міканор пастаяў хвіліну з прыкрасцю, нібы чакаў, што бацька заварушыцца, зноў загаворыць. Нельга ж так недарэчна перарываць іх спрэчку, але з ложка чулася адно мірнае, з тонкім, як аб павуціну, подсвістам храпення. Тады Міканор павёў вачыма на маці. Тая стаяла перад абразамі з паніклай галавой, сумная, строгая, ціха мармытала нейкую малітву. Міканор сарваў з цвіка будзёнаўку, накінуў на плечы шынель і хуткім парывістым крокам выйшаў на скрыпучы ганак. От дзе ён, цяжкі рубеж, у сваёй жа хаце.
І каб жа на гэтым рубяжы быў хто чужы праціўнік, які то тут задача была простая, абучаны не сакрэт таму, як браць такія рубяжы. Дзе праціўнік сядзіць? Дык жа свае людзі там, свая матка, свой бацька. Ад таго і тактыка цяжкая. Самому маркотна ад такой тактыкі, ад матчыных страхаў, ад пякучых яе слёз. Але нічога. Няхай паперажывае, нічога не зробіш інакш. Калі-небудзь дзякаваць можа будзе, а не будзе. І не трэба. Не за тое, не за падзяку змагаемся. За гэтым рубяжом бачыўся Міканору другі, багата большы, можна сказаць, цэлая лінія. Адна пазіцыя гэтай лініі прайшла ў баку, Мокуці, з якой бацьку прывезлі такога п'янага, што давялося несці яго ў хату нібы мех. Таксама сп'янелая матка і Міканор ужо на палацях знялі з яго халодную світу, узяліся церці снегам белыя рукі і вуха. Доўга-доўга давялося церці, пакуль старэчыя крывыя пальцы не наліліся жывой ружовасцю. Ён жа то стагнаў, нібы ў сне, то скрыпеў зубамі і нешта мармытаў без складу, без ладу. Балюча і прыкра было бачыць сівую, к святу падстрыжаную бараду з камякамі нейкай яды з-пад змерзлай слінай. Разуўшы цвёрдыя лапці, маці накрыла бацьку коўдрай, потым світай, аб'ехала на падлогу і, притуліўшы раскудлачаную галаву са ссунутай хусткай да краю палацю, нядобра, неяк не па-людску завыла. Яе было шкода. І прыкра было за яе. У шчырым, поўным тугі плачы чулася п'яная, брыдкая атупеласць. На другі дзень бацька ўстаў позна, пазелянелы, пастарэлы, нібы вымачаны, доўга чухаўся на палацях, глядзеў з-пад ілба хмурна-пакутліва, босы пацёгся да вядра каля парога, доўга піў ледзяную ваду, не мог здаволіцца. Маці неўтрывала папракнула ад печы. Добры быў, дамецько, налізаўся як. Чуць давезла, ўсё з саней каціўся. Бацька прамаўчаў на яе дакор, зірнуў з-пад ілба на Міканора і хутчэй адвярнуўся. Усё ж не ўтрываў, прахрыпеў да старой, ці не знайшла б чаго апахмяліцца. Матка пашкадавала. Прынесла з каморкі ў корчыку самагонкі, ставячы перад ім на стол, зноў пікнула. Кеп не чарнушка, не знаю, як давезла б. Скоціцца саней, ляжыць, як палену. Выпіўшы, бацька павесялеў, сказаў раптам здаволена, нібы хвалячыся. Пагуляў добра. Не пашкадаваў зять гарэлкі. І вас не пашкадаваў, мабуть, адгукнуўся сумна Міканор. Я што? Чаго мяне шкадаваць? От што ты сястру не ўважыў. Вольга шкадавала, і чалавек яе пакрыўдзіўся. Нічога. Уважу, не канешне, на вашага п'янага Мікалая, сказаў Міканор. І от зноў ішло. Як нейкая рэлігійная эстафета, ці даўно мінуўся той святы Мікалай, ужо блізка былі каляды. З кожным днём набліжаліся, ўсё больш поўнілі курані сваім клопатам. Чым бліжэй падступалі, тым больш брала курані, як бы ліхаманка. Як не злаваў Міканора, бачыў ліхаманку гэтую. Не толькі не гналі, як хваробу паганую, а проста такі рады былі ёй. К дурной папоўскай выдумцы, калядам не ішлі ціха сабе, з пакоры перад папом, царквою, а спяшаліся за квотай з нейкай вясёлай нецярплівасцю. Як бы там і праўда, свята сапраўднае было.
нібы на выперадкі адзін перад адным хапаліся дарабіць усё па гаспадарцы, запасаліся на святы, везлі, складвалі ў хлевы сена, калолі дровы, запасаліся не на дзень, на два, на ўсе каляды, на 2 тыдні. У каляды па папоўскаму закону нічога рабіць не можна, грэх. Зіма нібы прыяла калядам. Халады дала ядраныя, дужыя. Раніцы ўставалі ружовыя, з ружовым снегам і ружовым інеем, якога багата пушылася на сценах, у падстрэшшах, на галлі дрэў. Куранёўскія двары, вся вуліца поўніліся звонкасцю. Звонкімі галасамі, звонкім ржаннем і рыкам, звонкім крэктам варот. Дымы над куранёўскімі хатамі стаялі ў ружовым небе, як лес. Сонца амаль не меншыла холаду, твар шчыпала, калола тысячамі дробных іголак. У полі грудзі аж захлыналіся ад чысціні, ад холаду, не тое што цераз світу, але і цераз добрую чуйку. Мароз неўзабаве сцінаў усё цела. Толькі і ратунку было саслізнуць саней, ды і патрухаць услед, прытоптваючы бы ў скоках. І ў лесе, і каля стагоў рабілі, але пакуль вярталіся, устывалі так, што потым, як казаў Чарнушка, студзілай на гарачым чаране. Ночы былі светлыя, такія ціхія, што калі Міканор прыходзіў з вячорак, душу таміла самота. Самота чулася мацней, калі пракідваўся сярод ночы і спачатку дрымотнай няцямнасці слухаў, як цераз цьмяны марозны роспіш шыб прасочваецца галоднае выццё ваўкоў, што кружылі ў халодным полі і ў голых зарасніках вакол куранёў. Неспакойны сон ноччу не раз перабівалі гулкія ўдары абухом, мароз калоў бярвенні. Мусіць, не было ў куранях такой хаты, дзе б не думалі, не дбалі пра каляды. Хочаш не хочаш, давялося думаць пра іх дбаць і Міканору, але дбаў Міканор аб калядах так, як, напэўна, ні адзін другі куранёвец за ўсе гады, як стаяць тут гэтыя старыя хаты. Не было, мабыць, такой гаворкі, такой сустрэчы, дзе пры зручнай нагодзе, а то і без такой нагоды, па-вайсковаму, без далікацтва не біў Міканор па калядах. Дзе толькі мог, вучыў людзей, грэзаў праўду, каляды гэтыя, забабоны з цемнаты, опіум папоўскі, рэлігійная выдумка. Васіль сусед, з якім Міканор такую гаворку зачапіў каля калодзежа, толькі коса з-пад ілба паглядзеў, ды з вядром хутчэй парыпаў лапцямі да хлява. Хонеш, калі ўрэзаў такое Міканор у Алёшавай хаце, не толькі не набычыўся, але нібы ўзрадаваўся. Вядома, выдумка, глупства, выгаднае папам. У хаце, акрамя іх траіх, не было нікога. І за Хонем лёгка згадзіўся з Міканорам Алёша. Іншыя хлопцы і дзядзькі, хто спрачаўся, хто, хоць і не вельмі пэўна, ківаў галавою, хто такіх было найбольш, перамоўчваў. Вельмі часта Міканор у гэтых гаворках спатыкаў абыякавасць. Чаго тут гаварыць, чаго мудрагеліць, як бы чуў ён. Таму гаворкі такія хутка аж вельмі гаслі, танулі між іншых жыццёвых меркаванняў разваг. Гарачэй на размову пра каляды адгукаліся дзяўчаты і жанкі, але тыя ледзь не ўсе люта кідаліся на Міканора, строга судзілі. Думаць не хацелі, як бы баяліся, што думаць ужо грэх. Толькі Ганна Чарнушкава запомнілася Міканору, не божкала, не пужалася, слухала, але з якім недавер'ем, з усмешачкай якой. Всё ж і тое добра, што слухала, паслухала, можа, калі і падумае. Неспакойная, разумная ў вачах яе заўсёды бачыў, от што цешыла і радавала Міканора, асабліва ў гэтыя дні, калі так расчаравала яго Хадоська. Хадоська, пра якую ён нядаўна думаў, што ёй скора і ў камсамол дарогу можна будзе даць, аказалася ні трохі не лепшай за Васіля Дятла.
гаварыць не дала не толькі пра Бога, а і пра папоў, пра папоўскія хітрасці. Яна ясна сказала Міканору, што такому чалавеку не тое, што ўперадзе ў першых радах, а ў тыле невядома, як плесціся давядзецца. Мала калі выпадала Міканору столькі расчаравання, як у гэтыя дні. Колькі не стараўся, а перадсвяточная вясёлая ліхаманка ў куранях не толькі не ападала, а было чутно ўсё мацнела. У гэтую ліхаманку ўсё часцей упляталі свае роспачныя перадсмяротныя галасы парасяты, свінні, авечкі, якіх калолі і рэзалі, каму можна было і каму не можна. Не было такога дня, каб не чулася ці з аднаго, ці з другога хлява спалоханага бэлькання, ці пранізлівага віску, каб не чырванеў ці на адным, ці на другім агародзе за хлявом вясёлы агеньчык не плыў угару дым. Цэлымі днямі яшчэ нядаўна марозна чыстае паветра поўнілася пахамі дымнага смуроду, паленай шчаціны, падсмажанай свінячай скуры. От жа дзікасць, злаваў Міканор. Зубы заўтра не адзін на паліцу пакладзе, а не думае, не беражэцца, ўсё пад нож пусціць гатоў для дурнога свята. Учора дакараў суседа Васіля, які свежаваў авечку, а сёння, як ні стараўся аберагчыся, пошасцю лезла ў хату к самому. Вярнуўшыся ад грыбка, з якім хацеў пагаварыць, каб падвесці яшчэ галля на грэблю, убачыў раптам, што бацька каля прыпека точыць аб цэглу шыла. Нават каб не бачыў, як нахмурыўся бацька, як адвёў вочы ў бок, здагадаўся падразу, на што рыхтуе ён шыла. Але з гэтай бацькавай хмурнасці і ніякаватасці зразумеў Міканор яшчэ і тое, што без яго ў бацькі была з маткай нядобрая гаворка, і што бацька саступіў. «Всё-таки рашылі пакланіцца Богу!» Не ўтрываў Міканор пасля нярэдкага ўжо ў хаце неёмкага маўчання. «Не кажы, Міканорко!» адразу адгукнулася маці, нібы толькі і чакала гэтай гаворкі. «Трэба, ты як хочаш думай, а коляды є то коляды. Па-людску трэба з імі». «Так што па-людску? Свіней, канешне, рэзаць!» «Трэба, Міканорку. Добрыя будуць коляды, так і ўраджай добры будзе, і худобе прыплод добры. Сабярэш потом нешта». «Само расці ўсё будзе, чакайце толькі». Тут ужо, выціраючы нізам сарочкі шыла, нібы апраўдваючыся, загаварыў бацька. «Насця з Сяменам і Вольга са сваім будь павінны. Частаваць нечым трэба будзе». «Ды дзяцей прывязуць сколькі к дзеду і бабе», — падхапіла маці. «У Вольгі ўжо 5-е нешта гукае». «Да, канешне, ўсё е то святы дзень рабіць. А калі ж?» Міканор толькі рукой махнуў. Пусты занятак спрэчкі гэтыя весці. Мала толку з гэтых спрэчак. Падумаў сумна, як усё пераблыталася, сплялося. Тут, каб каторы не хацеў святкаваць, дак не быў ужо абавязаны. Госці ж, дзеці, зяці, сваты прыедуць. Трэба старацца для іх, не зняславіцца. Хітра блытала людзей папоўская гайня. Дома не сядзелася, і Міканор выйшаў на вуліцу, пакрочыў да Хоні. Хацелася пагаманіць па шчырасці з тым, хто цябе разумее, да каго дойдзе твая трывога, журба. Адвесці душу добрага таварыша хацелася. Задуменны, паглыблены ў сябе, не бачыў, калі ўвайшоў на Хоня ў двор, узяўся за халодную сянечную клямку, схамянуўся. Толькі тады, калі, забыўшыся нагнуць галаву, стукнуўся аб верхні вушак дзвярэй. Трымаючы у руцэ будзёнаўку, мацаючы неякавата гузак, што ураз пачаў шчымець пад валасамі, агледзеўся ў змроку. У хаце толькі была, нерухома глядзела на яго з палаціў Хонева маці. Страшэнна худая, нібы ўся высахлая, у хатняй цемры яна здавалася Міканору нежывой. І хата, маўклівая, няўтульная, без звычайнай дзіцячай валтузні і гоману, здавалася як склеп.
Міканору няёмка было чуць на сабе нерухомы, нібы мёртвы позірк, але ён стаіў гэта, спакойна прывітаўся, спытаў, дзе Хоня. На агародзе Хоня? Не так пачуў, як здагадаўся Міканор. Толькі калі выйшаў на двор, заўважыў, што з-за хлява паўзе ўгару дымок. Чорны дымок ад згарэлай саломы. Адразу ж за гэтым улавіў з-за хлява вясёлыя дзіцячыя галасы. От дзе ўсе былі цяпер. Мімаволі закрочыў хутчэй, ледзь высунуўся на агарод, убачыў чародку малых, якія гаманілі, штурхалі адзін аднаго, завіхаліся, адетыя як жабракі, але шчаслівыя. Всярэдзіне гэтага акружэння стаяў на кукішках такі ж, як і ўсе, вясёлы Хоня. Кульком падпаленай саломы вадзіў па спіне ўжо амаль абсмаленага худого падсвінка. Заўважыўшы Міканора, ён кінуў недагарэлы кулёк саломы, выпраміўся, расчырванелы пры агні, з плямай сажы на шчацэ, весела крыкнуў дзядве, каб прымоўклі, па-дружбацку падаў руку. Всё-таки падаўся агульнай пошасці. Не пошасці, а жывату, засмяяўся Хоня. Куды ни павярніся носам, адусюль так смачно пахне. Ой, што кішкі стогнуць, хіба ўдзержышся? Все-таки не сакрэт, як бы Богу кланяешся. Не Богу, Міканора, а жывату свайму. Ці мо і жывот Бог таксама? Ён перастаў смяяцца. Матка занудзілася вельмі, попрасіла, чтоб закалоў на коляды. Ды і дзятва, бачыш сам. Пастаялі, пакурылі, пагаманілі абы пра што. Пра зіму, што нарэшце ўзялася як трэба, пра дзяўчат, што нібы пашалелі перад калядамі, памеркавалі, куды на вячоркі падацца. Непрыкметна зноў вярнулася шчырая таварыскасць. І Міканор, сумна пасміхваючыся, расказаў пра спрэчку сваю з бацькамі. Хоня нібы толькі чакаў гэтага, вельмі ж весела ўхапіўся. От, бач, Міканор, але ты не бядуй. Нялёгка і дрэвы гнуцца, не тое, што людзі, ды яшчэ старыя. Пасля гаворкі з Хонем заўсёды весялей на душы робіцца. Але бесклапотнасць гэта была нядоўгая. Ідучы ад Хоні, убачыў каля Алёшавай хаты купку дзяўчат, што вельмі ж ласкава гаманілі з гарманістам. Да глядзіш, што помніў угавор, крыкнула яму, ужо трохі адышоўшы з іншымі, Чарнушкава Ганна. Алёша з годнасцю прамаўчаў. Ён сабраўся ўжо вяртацца ў хату, але заўважыў Міканора і стаў. Пайграць, мабуть, прасілі, падаў руку Міканор. А то чаго ж? Алёша шмаргануў чырвоным носам, для пэўнасці правёў пад носам яшчэ рукавом сарочкі. Нос у яго, як помніў Міканор, усцюжу заўсёды быў чырвоны, аж сіняваты, і заўсёды Алёша верашчаў ім. Але стаяў цяпер на такім марозе хлопец у адным белым зрэб'і. На коляды не сакрэт дагаварыліся? Аге! У Алёшы яшчэ чуўся гонар сабою, адзіным на ўсё сяло гарманістам. Пойдзеш, сказаў. А чаго ж? У папоўскае свято? Дак жа за плату. А як за плату, дак усё можна. Алёша зноў заверашчаў чырвоным носам. Зарабіць трэба. Не пазіраючы на яго, Міканор разгладзіў складкі шыняля пад папругай. Всякі заработак бувае. Як і ў гаворцы з Хонем, а яшчэ часцей з бацькамі, хоць і паказваў сябе за чалавека непахіснага, зноў пачуў Міканор з тугою, што не можа судзіць па ўсяму закону. Няпрошанае, непатрэбнае, проста такі шкоднае ўзяло спачуванне. Праўду Алёша кажа, зарабіць трэба яму. Ад гэтай кволасці, ад таго, што бачыў, кволасць не сакрэт была на шкоду справе, ад таго, што ўсё навокал было такое пераблытанае, ішло насуперак. Міканора зноў апанавала маркота. Маркотны, з нейкай тужлівай няпэўнасцю, цвёрдым камандзірскім крокам
вяртаўся ён вясёлай марознай вуліцай да хаты. Увесь дзень перад святым вечарам маці шкрабла ножом стол, лавы, мыла ўсё. Ад ранку летне да самага вечара не тух у печы агонь, варыла, пякла. Вячэра мусіла быць постная, але ж трэба было згатаваць нямала-нямнога 12 страў. Маці не ела ўвесь дзень і другім не давала. Міканор адрэзаў скібу хлеба, сам дастаў гуркоў і тым перабіў голад. Яна бачыла гэта, але не сказала нічога, толькі перахрысцілася на абразы, і маці і сын нібы загадзя бачылі марнасць спрэчак і не вельмі стараліся ўшчыняць іх. Толькі як добра сцямнела ў хаце, унесла рэшата з сенам, паклала на покуце, паставіла наверх гаршчок з куццёю. Выперлася, еты год цераз край, сказала пра куццю, што распарылася ў печы. Добры ўраджай на збожжа павінен быць. Дай Бог, сказаў бацька. З пашанай і нейкай урачыстасцю сачыў бацька, як матка слала на вымытым стале сена, як накрывала яго чыстым настольнікам, як клала бохан хлеба, нож, лыжкі, ставіла конаўку з соллю. Памыўшы ў кутку над цэбрам рукі, ён, белы, у лапцях, у зрэбных штанах, у доўгай да кален сародцы, падпяразанай святочным паяском, пачакаў, калі падыдзе маці, і, не глянуўшы на Міканора, першы момант няёмка, стаў голасна маліцца. Міканор слухаў яго малітву спачатку як усякую малітву. Толькі болей шкадаваў тых, хто верыў у цуд і моц малення, бо цёмнымі людзьмі гэтымі былі яго матка і бацька. Але калі бацька раптам журбою памянуў дзеда Амеляна, калі ў голасе яго нешта нібы напялася, задрыжала, Міканор неспадзеўкі пачуў, што і ў ім затлела туга. Дзед Амелян, які памёр перад самай Міканоравай службай, ідучы з гумна, дзед, які столькі ведаў казак, з якім столькі вечароў грэліся, калі Міканор малы быў на чаране, дзед, які зрабіў яму калісьці санкі, пра якога столькі добрага помнілася. А бацька называў ужо імёны нябожчыкаў дзяцей сваіх, Міканоравых братоў і сясцёр, памінаў Ілюшу, Маню, Матруну, Петрыка, Мотрыка. Ілюшу і Маню Міканор не бачыў ніколі, а Матрунаш і Петрык на вачах яго задушыліся ад гарлавой. Летні в адзін дзень памерлі. Ён помніць, Петрык задыхнуўся, калі Матрунку яшчэ не занеслі на могілкі, калі яшчэ ляжала ў труне. Іх павезлі разам. Палажылі в адну яму. А Мотрык утапіўся, калі пасціў каня на ўзболатку. Хацеў пакупацца, ды як нырнуў балотнае азярцо. Дык там і астаўся. Выцяглі з-пад карча толькі на другі дзень. Усё не маглі знайсці. Сіні быў ён страшны. Бедная матка, як яна білася, гаравала тады над Мотрыкам, над неспадзяванай бядою, што ўзяла дарослага ўжо сына. І колькі ж ёй, калі падумаць, давялося перажыць за ўсё жыццё, пабедаваць над дарагімі магіламі. У гэты момант Міканор пачуў сябе нібы вінаватым перад маткаю, не зазлаваў за тое, што ўткнула ў гаршчок з куццёю, запаліла свечачку. Як было, калі разабрацца, злаваць на яе, цёмную, сагнутую такімі бядотамі, поўную такой любові да тых, каго адабралі ад яе хваробы ды неспадзяваныя няшчасці. Але ж як хітра прыплялася да чалавечага гора рэлігія, і тут не мінула пакарыстацца.
За сталом матка і бацька сядзелі, вячэралі, як ніколі маўкліва, нібы чулі за сабою цені тых, хто даўно ўжо не прасіў яды. Абое было відаць, думалі, успаміналі. Бацька, перш чым браць якой стравы самому, адліваў лыжку яе ў місу, пастаўленую на акне, дзядам, нябожчыкам. Маці сядзела за сталом, толькі перастаўляла міскі, нічога не прыбірала. Вячэра здалася Міканору вельмі доўгаю і сумнаю. Ён ледзь дачакаўся, калі бацька нарэшце паставіць на стол гаршчок з куццёю, налье салодкай вадзіцы, сыты з маку і мёду, паспытаўшы, якія можна, не крыўдзячы старых, устаць. Калі адзяваўся, каб пахадзіць па марознаму вячэрняму двару, заўважыў: не пустыя міскі пасля вячэры, так і асталіся на стале, каб дзядам было чаго пад'есці. Стаяў на ганку, думаў вечную думку сваю пра цемнату людскую, пра тое, як цяпер, мабыць, хораша на замерзлай Прыпяці. Лёгка, весела бягуць лыжы, нехта не сакрэт, як ён ляціць з гары, аж дух зацінае. Згадаў вясёлага таварыша свайго Івана Мароза, што паехаў аж у Мінск на курсы, раптам зашчымела скруха. Пабачыцца б, паштурхацца, пакпіць адзін з аднаго. Абяцаў лісты пісаць, а няма ўсё чамусьці. Як і не чуў гамонкі, смеху на вуліцы, нікуды ў гэты вечар не хацелася ісці. Стаяў нібы на нявіднай варце. Прайшло некалькі постацей, 2-3 вясёлыя купкі. 2 постаці, ўжо ледзь не абмінуўшы, раптам спыніліся, прыгледзеліся. «Ці не Міканор я то?» — сказала, тоячы смех, адна. Міканор пазнаў чарнушкаву Ганну і ахвотна падаўся да яе. З Ганнай была Хадоська. Ён прывітаўся. «А я думала, ці не акалеў часам?» — пакпіла Ганна. «Стаіць, як слуп пры шляху. Замерз, не шкодзіла б і пагрэць, чтоб было каму». Прыкметна павесялеў Міканор. «Дак жа чарэн, мабуць, ці заняты, можа, бацькам?» «Ды не, але мне болей даспадобы жывы». «О, нё! Дак пашукаў бы, можа, і знайшоў бы, калі не вельмі пераборлівы». «Пераборлівы, адны мне не падабаюцца, другім я не даўпадобы, а трэція, дак занятыя. Адразу па 2 кавалеры, як стража па баках, падступіцца няма як». «От найшлі, пра што гаварыць», — умяшалася Хадоська, тупаючы акуратнымі лапцікамі. «Лепей скажы, што табе суджано? Гадаў жа, пэўне?» «Не-а, бо і так знаю. У халасцяках хадзіць буду, пакуль не надаесць вельмі». «І мне нічога добрага не выйшла», — сказала Ганна, знарок журачыся. «Гадалі мы з Хадоськай, цягнулі саломіны, дак ёй выцягнулася доўгая саломіна і з коласам. Скора замуж пойдзе і за багатага хлопца». «От скажаш», — засаромелася Хадоська. «А можаш, я выдумляю?» «Не выдумляеш, але...» Хадоська, чутна было, вся поўнілася радасцю. «Але не трэба казаць». «А мне?» — пакпіла над сваёй няўдачай Ганна. «Нічога добрага не выйшла. Каротенечкая саломінка і пустая. І возьмуць не скора. І ўдавец стары будзем. От шчасце якое!» «Удавец!» — раптам засмеяўся Міканор. «Так я то ж добра. Я то ж ты, мабуць, выцягнула мяне. Я ж, можна сказаць, удавец, бо ў мяне ж була жонка. Була ў старца торба. Не, правда, була ў Мозыры на службе, чорненькая, стройненькая, красивая. Вінтовачка трохлінейная. Я ж і кажу, була торба». Хадоська, якая ўвесь час паглядвала на вуліцу, заўважыла непадалёк 2 постасці. Нецярпліва пацягнула Ганну за рукаў. «Хадзем». Ганна таксама ўбачыла тых, што рыпелі снегам, падыходзілі, але адразу адвярнулася, папрасіла Міканора: «Правядзі нас па варожжаму сарокі». Штосьці было ў яе голасе такое шчырае, давернае,
што прымусіла Міканора на момант завагацца. Міканор вытрымаў характар. «Варажыце ўжо адны!» Яна, было відаць, пакрыўдзілася трохі, але не сказала нічога. Падышлі Яўхім з Ларывонам. Яўхім паздароўкаўся, зухавата пацікавіўся: «Дак аб чым жа тут сакрэты?» «Аб чым?» — сказала знарок, пазяхаючы Ганна. «Час ці не час ісці спаць? Міканор кажа, што час. Дак няхай ідзе. І мяне нешта на дрымоту хіліць. У такі вечар!» — зарагатаў, хацеў перавесці гаворку жарт Яўхім, але яна жартаваць не захацела. Невядома, чым і закончылася б гэта гаворка, калі б Хадоська не пацягнула Ганну за рукаў. «Што ты ето выдумала? Хадзем!» Хадоська ледь не сілком павяла з сабой яе. Міканор астаўся адзін, ужо на сваім двары. Пачуў ён здалёк Яўхімаў рогат, падумаў: «А не вельмі ж яна да цябе хіліцца, глушачок. Не цябе, не сакрэт пабачыць хацела б, не цябе і не мяне, канешне. Толькі ж учэплівы ты, ўсё думаеш, тваім быць павінна». Вёску нібы апанавала дрымота. Цэлымі днямі цяпер ніхто нікуды не спяшаўся, усе хадзілі павольныя, паважныя, бесклапотныя. Маладзейшыя бавілі час у гаворках, старэйшыя цэлымі днямі грэліся, спалі на чаранах. Драмалі ў хлявах коні, стаялі, умярзалі ў снег сані. Нават вароты і жураўлі над калодзежамі рыпелі неяк санліва, нудна. Мабыць, ніколі не паўзлі так марудна, нецікава дні ў міканоравым жыцці, як у гэты калядны тыдзень. Маці тое-сёе рабіла па гаспадарцы, а бацька летня цэлымі суткамі пасвістваў носам на печы, злезе крэкчучы, чухаючыся, пашаргае па сталамі па падлозе, пад'езд ды зноў на чарэн, і хоць бы што. Міканор жа чым толькі не спрабаваў запоўніць нудную калядную пустэчу, і па гаспадарцы рабіў усё за сябе і за бацьку, і газеты чытаў, перачытваў, аж цямнела ў вачах, і ўсё чуў: нуда, пустэча не адступаецца. Мала цешылі яго і вечары, калі моладзь доўга снавала па вуліцы, галёкала, будзіла марозную цішыню смехам. Маці раіла пайсці, не нудзіцца. Хоня і Алёша прыходзілі некалькі разоў, звалі, не згадзіўся. Не яго гэта свята, не яму радасць. К канцу тыдня курані зноў заварушыліся. Самага ранку перад шчодрым вечарам пацягнуліся ў неба дружныя дымы, пацягнуліся і не ападалі ўжо ўвесь дзень. Не ўціхаў агонь у печы Міканоравай хаце. Кіпела варыва ў чыгунах і чыгунках, цяпер ужо не постная, скварчалі сала і каўбасы на скаварадзе. Недарэмна мёрз у каморцы разрэзаны, разабраны, дачасна загублены кабанчык. Недарэмна загублена было і жыта на брагу. Чуў Міканор, бацька толькі чакае, каб ён сышоў куды-небудзь, каб разліць гарэлку з барыла, што ў склепе, па пляшках. Пляшкі, вымытыя маткаю, стаялі напагатове пад услонам. Яшчэ добра і не ўцямнела за акном, як непадалёк пачулася песня шчадроўка. Неўзабаве танклявыя дзіцячыя галасы пішчалі ўжо каля яго вокон. На новае лето няхай родзіцца жыто, святы вечар. Пажадаўшы Міканораваму бацьку гаспадару, каб радзіла не толькі жыта, але і пшаніца, і ўсякая пашніца. Галасы пад вокнамі на момант перапыніўшы спеў, аб нечым паспрачаўшыся, нядружна запішчалі, зазычылі: піва варыць, Міканора жаніць, святы вечар. Бацька на гэтае пажаданне ахвотна засмяяўся, весела зірнуў на Міканора. Маці, усцешаная, прытулілася тварам да незамерзлага ражочка акна, угледзелася: зайчыкавы, от малайцы, як дарослыя, разумныя. Сам зайчык, не сакрэт, навучыў розуму пасылаючы. А хоць і зайчык, так што, усё адно малайцы.
Дзеці з-за акна ўжо раілі Міканоравым бацьку ці матцы. Залезь на балязку, дастань каўбаску, святы вечар, стань на драбінку, дастань саланінку, святы вечар. Інструктаж получили па ўсіх правілах, пахваліў па-свойму Міканор. Інструктаж получили па ўсіх правілах, пахваліў па-свойму Міканор, але не засмяяўся, ведаў, не з выгоды выпер да цямна сваіх зайчык. Як старцаваць прыслаў, калядамі карыстаючыся. Расчуленая маці, не апранаючыся, вынесла раннім спевакам добры кавалак каўбасы, акраец свежага хлеба, але не ўправілася яна вярнуцца, не паспелі зайчыкавы, мабыць, выйсці на вуліцу, як пад вокнамі зноў запішчалі, на гэты раз ужо суседскі малы Володька з чарнушкавым хведькам. Запішчалі не цвёрда, баязліва, з няпэўнай надзеяй, мусіць, першы раз у жыцці. Яны хутка збіліся, збянтэжыліся зусім і змоўклі дачасна. За імі таксама амаль без перапынку, нібы толькі і чакалі, калі гэтыя скончаць, а звалася пад вокнамі новая чародка. «Етуш Хоневы!» — аб'явіла радасна матка, вярнуўшыся з двара. Песні пад вокнамі цяпер амаль не змаўкалі. За дзецьмі неўзабаве пацягнуліся купка за купкай падлеткі, нават дарослыя, гэтыя ўжо часта не з пустымі рукамі, а са звяздою, што чырвона варухліва адбівалася на марозных узорах, выглядвала ў ражок чыстай шыбы. Потым некалькі хлопцаў гаманліва ўваліліся ў хату разам з клубамі халоднай пары і казою. Каза, нехта ў перавернутым кажусе, сагнулася, закруцілася, затупала, так смешна падкідвала нагамі, так пацешна мэкнула тоненька, жаласна, што бацька зачухаўся ад уцехі. Чысто юравіцкія козы, што па гарэ лазяць. З уцехай глядзела і маці, якая адно пахвальна ківала галавой. От жа майстар! Міканор, які таксама не мог не прызнаць таленту казы, падумаў пра бацькоў. Уліплі вачыма, як бы ім спектакль. Кіно прывезлі. Тут жа сам з сабою разважыў, а ці ж не спектакль для іх гэта? Не кіно. Калі пра тое кіно да яго Міканора гаворак, яны і чуць не чулі нічога. І спектаклі. От яны, куранёўскія спектаклі. Толькі ж і тут рэлігія цемнатою людской пакарысталася. Якая неўдалая была каза, але без прыхільнасці слухаў Міканор святую песню, што заспявалі хлопцы над ёю. Не ўтрываў, каб не пакпіць. Нічога, ваш баран, толькі чтоб на базар завесці, дык пакарміць трэба было б. Міканорко, перапыніла яго маці. Яна больш як каго шчодра надзяліла хлопцаў, укінула ў торбу і большы кавалак каўбас і падсмажанага мяса і хлеба, як ні з кім была ласкавая, як магла старалася, каб хлопцы, не дай Бог, не панеслі з хаты ад Міканоравай кпіны якой крыўды. На другі дзень летні з самага ранку хата гаманіла гасцямі. Першыя прыбылі на санях Вольга са сваім чалавекам, з цэлай чарадою адзетых у світкі, абкручаных, перавязаных хусткамі, змерзлых, дзікаватых дзяцей. Прывезла і самае дробнае. Паклала на палаці. Не ўціхлі аханне, радасныя крыкі сустрэчы, папрокі Міканору, што не прыехаў быў мокуць, як Вольга з чалавекам, з бацькам і маткаю сталі выпраўляцца зноў на вуліцу, ехаць у Алешнікі на абедню. Вольга пазвала нават Міканора, але бацька сказаў коротка, значна, не прызнае. Кансамолец! Маці кіўнула дачцэ, уздыхнула. Малыя госці, без світ, без хустак, адны, бялявыя, кірпатыя ў маткаў, другія з чорнымі неслухмянымі хібамі, як дзікія кабаняты, абліччам на бацьку. Спачатку ў чужой хаце перад чужым дзядзькам ніякавелі, ціснуліся адзін да аднаго ды азіраліся, нібы ў палоне былі. Міканор пасарамаціў іх за нясмеласць, сказаў, што хлопцам гэта ды асабліва пагана, але ад жартаў яго усе надзьмуліся яшчэ больш.
Заўважыўшы, што адзін са старэйшых вельмі ж глядзіць на яго будзёнаўку, зняў шапку з цвіка, надзеў яму на галаву, дадаў: «Ты самы смелы!» Малы ад уцехі аж вылупіў чарніцы воч, так надзьмуўся. Не мінула і хвіліны, як надзець шапку захацелася другому хлопцу, але той схаваў паўгалавы ў будёнаўцы, і абедзве дзяўчынкі таксама загарэліся. «І нам дай, дзядзько, і мы смелыя!» Першы ж наравісты кабанчык з хібам мірыцца з гэтым не захацеў, нецярпліва тузануў шапку да сябе. Але белявая малая толькі мацней учапілася за яе. Быць бы бою, каб не ўмяшаўся Міканор. Дастаў дзяўчатам з чамадана кніжку з малюнкамі. Неўзабаве вольчына чарада, асабліва кабанчыкі, расхадзіліся так, што скакалі і на печы, і на палацях, і пад палацямі лазілі. Міканорку ўжо стрымліваць іх даводзілася. Адабраць шынель, які сталі валачыць па падлозе. Давялося за старэйшую бялянку, на якую больш спадзявалася Вольга, гушкаць, карміць малаком з пляшкі тую, которая была на палацях. Вясёлы гэта быў час, поўны гоману, добрых уражанняў, дзейнасці. І нажартаваўся Міканор, і насмяяўся, гледзячы на малых, і нарабіўся, пакуль вярнулася з царквы Вольга з бацькамі і чалавекам. Хутка, пасля таго, як яны вярнуліся, гасцей у хаце стала большаць. Прыехала з Алешнікаў двое дзядзькоў з маладзіцамі, прыбіўся нейкі матчын сваяк з хвоянкі, барадаты шапялявы, нарэшце прыдыбаў з другога канца куранёў кульгавы Сямен з Насцяй, Міканоравай сястрой. Пакуль дзядзькі гаварылі з Міканорам, а жанкі растарэквалі каля прыпека, матка з Вольгай і Насцяй, а потым і з бацькам узяліся клапаціцца каля стала. «Так, можа, уже сядзем?» — сказала ласкава маці. «Папробуем, чым Бог надзяліў». Пасадзіўшы жанок, дзядзькоў, тады, як бацька стаў наліваць гарэлку, адазвала Міканора ў дальні кут, занепакоена зашаптала: «Памаўчы, бо пра Бога і пра святых. Гасцей хоць не трывож». «Пастараюся, калі сцярплю». Не то жартам, не то зусім сур'ёзна паабяцаў ёй Міканор. Ён не трывожыў ні гасцей, ні маці. Тут трэба было лічыцца з законамі гасціннасці, законамі, якія ён не меў ніякага права не шанаваць. Нельга ж было наганяць нядобры цень на бацькоў. Яў і піў, асабліва спачатку ўсё ж без ахвоты. Чуў, што нібы робіць саступку бацькам у спрэчцы з-за кабанчыка і брагі. Але чым больш п'янеў пад пільным прыглядам гасцей, што насядалі кожны раз, калі спрабаваў паставіць шклянку недапітай, тым слабей чуў свой папрок сабе. Потым і зусім забыў ніякавасці, і піў, і жартаваў, і галёкаў, як усе. Сп'янелым не адразу ўстаў і тады, калі маці, якая ўнесла з сенцаў халадзец, сказала, што на вуліцы нейкія крыкі. Толькі калі Насця і бацька выйшлі на ганак, паслухалі, давярнуўшыся, сказалі, што крычаць не на жарт. Б'юцца, здаецца, каламі, калі прыціхлі ўсе за сталом. Устаў ён, не апранаючыся, пацягнуўся з хаты. Маці выбегла ўслед, вынесла шынель, хацела накінуць на плечы, але ён не ўзяў, надзеў толькі шапку. Трохі стаяў каля варот з гасцямі, слухаў паволі, нібы прытомніў. Ад сярэдзіны сяла наляталі злыя воклічы, крыкі болю, мацюкі, якія часам шчапляліся ў дзікі, люты роў. «Паламаюць камусьці рэбры», — сказаў доўгі алешнікавец. Кульгавы Насцін Сямен жвава адгукнуўся: «Тут і на той свет нядоўго». «От дурасць!» — Вольгу, здаецца, аж закалаціла ад абурэння. «Абы выпілі трохі, да кроў пушчаць адзін аднаму». Міканор
толькі варухнуўся, нібы скідаючы рэшткі п'янай няцямнасці, толькі ступіў крок рашуча к галасам, як маці кінулася наперад. Не ідзі, Міканорко, прашу. Ён узяў яе за плечы мякка, але цвёрда адарваў ад сябе. Мамо, не мяшайце і не бойцеся, біцца не буду. Разбараню толькі, чуеце, мамо? Адыдзі, нічога яму не будзе, памог Міканору бацька, затрымаў старую. Ужо набліжаючыся да тых, што біліся, Міканор, нібы аглядваючы сваё войска, убачыў, што з ім ідуць даўгі алешнікавец Вольчин Пятро і борзда падскоквае са сваім кастылём Сямен. За мужчынамі, як верная падмога, смела рушыла Вольга і маладзіца алешнікаўца. Галава ў Міканора была цяпер зусім ясная. Мароз, што сцінаў рэбры пад гімнасцёркай, добра цвяразіў, даваў дужасці, і ішоў Міканор цвёрда і рашуча. Яшчэ не дайшлі, як шум бойкі пачаў хутка ападаць. Постаці, якія толькі што бегалі, круціліся, крычалі, чамусьці дзіўна прыціхлі, сталі расступацца, усе адыходзілі к платам, к хатам. Міканор, не разумеючы яшчэ нічога, мімаволі насцеражыўся. Тады халодную вуліцы з цёмнымі постацямі і цёмнымі стрэхамі абапал пранізаў тонкі жахлівы жаночы крык. Забілі! Міканор угледзеў. На шэрым ад цемры снезе пасярод вуліцы чарнее нерухомая постаць. Подбегам кінуўся да яе, нахіліўся над чалавекам. Бядак быў як нежывы, вочы заплюшчаны, губы сціснуты, выбіты лапцямі і ботамі, снег чарнеў крывёю. Недзе глыбока і далёка ў галаве прайшла думка. Хлопец не куранёўскі, незнаёмы, у той жа час, помнячы вайсковую навуку, ухапіўшы кісць хлапечай рукі, мацаў пальцамі, шукаў пульс. Знак надзеі, не згасла жыцця. Знайшоў не адразу, ад хвалявання ці не з непрывычкі. Аж горача стала, пакуль пачуў, што пульс б'ецца, жывы. «Патры снегам твар, шыю», — сказаў сястры, а сам стаў мацаць галаву хлопца. Хтосьці падышоў, некалькі чалавек, хтосьці нахіліўся каля Вольгі над хлопцам. Першы момант все маўчалі, не маглі вымавіць слова. Вакол усё больш мацнеў шум, цяпер ужо трывожны, шум, у якім часта можна было б пачуць страшнае «забілі». Хтосьці з жанок залямантаваў, народу ўсё прыбывала, а можа, не саўсім яго? Пачуў Міканор нясмелае хадошчына пытанне. Гэта яна, значыцца, была каля Вольгі. Галава, здаецца, цэлая. Натоўп абступаў з усіх бакоў усё цясней, всё гаманлівей, але і ў гэтым гомане Міканор пачуў хрыпаты стогн. Хлопец на снезе цяжка варухнуўся. «Косцічак, дзякуй Богу!» вырваўся ў хадоські ўзрадаваны шэпт. Вольга сказала, параіла Міканору: «Трэба ў хату занесці яго. К нам яго. У нас у гасцях ён быў», — папрасіла хадоська і зноў забедавала: «Божачко ж Божа, то ж трэба». Утрох Міканор, Хоня і нібыто Ігнат узялі хлопца пад пахі, за ногі паднялі. Калі неслі, Хоня пакрыкваў на людзей, каб расступіліся. Людзі прапускалі іх, але не адставалі, гаманліва цягнуліся ўслед да самай Ігнатавай хаты. У гомане Міканор чуў, адны вінавацілі Ларывона, ён, казалі, пачаў усё, другі вінавацілі ўсіх, все былі добрыя, трэція, нехта з жанок, клялі гарэлку. Дзіўна, сярод гэтай гамонкі разы два згадвалі Ганну. Багата хто з натоўпу пацягнуўся і ў Ігнатаву хату. Набілася столькі, што цяжка было павярнуцца. Глядзелі, гаманілі, чакалі. Ігнаціха ціха, стрымана галасіла. Хадоська, дастаючы па Міканораваму загаду чыстую латку, бошкала. Міканор агледзеў яшчэ раз галаву хлопца, папрасіў чыстай гарэлкі, узяўся прамываць рану. Але толькі пачаў, як хлопец скрывіўся ад болю, расплюшчыў вочы. Момант ён глядзеў, нібы не цямячы нічога, нібы стараючыся зразумець, павёў позіркам па Міканору, па тых, хто стаяў побач. Ігнаціха, хадоська радасна загаманілі, весялейшы гоман пайшоў па ўсёй хаце. Калі Міканор перавязаў рану хадошчынай латкай, Хоня параіў даць хлопцу гарэлкі.
Ён сам наліў, падаў Міканору, але толькі Міканор паднёс шклянку да рота хлопца, той моцна сціснуў губы. Міканор здзіўлена глянуў у вочы хлопца і сумеўся. Такая крыўда і такая нянавісць была на твары ў таго. Сволачы! Пачулі раптам усе, хто быў блізка. Гады вы! Ужо вяртаючыся дамоў, Міканор даведаўся ад Хоні, што хлопец з Глінішчаў, што яму вельмі даспадобы Ганна. За яе яго, мабыць, і пабілі. Яўхім тут пастараўся, не інакш. Іх тут трое з Глінішчаў. Дак дурань еты Ларывон адзін не палез, а падгаварыў яшчэ на помач. Ну, а п'яныя ўсе рады старацца. Попробовать силу на чужом чалавеку. А як пачалі, дак як падурнелі. Раз'ятрыло яшчэ болей. Я хацеў памагчы проціў Ларывона, сунуўся таксама, ну, а далей болей. Хоня сказаў раптам весел. Все-таки я пераламаў дручок на яго галаве. Мацае, мабуть, бугай. Добры гузак. Доўга не спаў Міканор у гэту ноч. Круціўся, шамацеў саломаю, пасланай на падлозе побач з вольчаным чалавекам, з хвоенцам, з адным алешнікаўцам. Чуў, як Алёша з гармонікам прайшоў. Абарваўшы полечку, ударыў марш будзённага. Некалькі маладых галасоў хвацка падхапілі. Кар'ерам, кар'ерам, давай, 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 рота кулямётная, в бою не адставай. Радасць прайшла ў душы. Калі пачуў дарагі марш, спадабалася, палюбілася кураням песня. Але радасць сышла скора. Думкі апаноўвалі клопатныя, неспакойныя. Зноў і зноў згадвалася, як хлопец у Ігнатавай хаце сказаў: сволачы, гады. Не цярпелася пагаварыць пра ўсё з Шабетам і Дубадзелам, перадаць у суд, каб прыпаялі каму-нікаму, каб другія каламі махаць закаяліся, каб кончыць дзікасць гэтую, бойкі. От дзе яно, балото, другое, яшчэ, мабуть, горшае за тое. Паплыла невясёлая развага, тут мелірацыю сваю рабіць, можа, яшчэ цяжэй. Пад п'янае храпенне і мармытанне дзядзькоў не першы раз за гэтыя дні падумаў, памарыў. А свет і газет паболей бы, кіно б сюды, іншы звон буў бы. Тачылі думкі пра сваю вінаватасць. Няма ў яго цвёрдасці, жаллівая ж вельмі, увесь у матку. Але гэтым думкам пярэчылі іншыя, жаллівы не жаллівы, а і напралом лезці не метад. Калі ўсё так пераблыталася, сплялося, ўрасло. Строгі суддзя ў сярэдзіне, што ніяк не хацеў спаць, не мог утрываць, каб не ўпікнуць, сплялося, то сплялося. А характар все-таки мяккаваты. Не сакрэт, піць на рэлігійныя святы у другі раз не трэба. Пабачыў бы, камісар Курбацкі, як ты за сталом сядзеў, які быў, як ты надзею яго на цябе спраўдзіў. Ад гэтага, напэўна, найбольш пякла вінаватасць. Як бы камісар, хлопцы, Мароз, Кісель, усе таварышы па службе былі поруч, чулі, кляўся, все-таки вы не думаеце нічога паганага. Хоць і саступаю я дзе-нідзе з-за тактыкі і па другіх прычынах, жаласці не сакрэт, сораму не зраблю вам. Не скрыўлю камсамольскую нашу лінію, можаце не сумнявацца. Раздзел 3. Глядзелі, як асядае, чарнее, вадзяніцца снег, як цурчаць, пераліваюцца сонечнымі зайчыкамі ручаіны, як паруе, сохне пахучая красавіцкая зямля. Хадзілі да знямогі за плугам,
чуючы пад босымі нагамі сыраватую мяккасць растрывожанай зямлі. Аралі, баранавалі, сеялі. Як і ўсе, зранку да вечара быў у полі Міканор, араў, сеяў, як усе, але думка пра грэблю не давала спакою яму нават у гэтыя дні. Чакаў Міканор, калі падступіць тая часінка, у якую можна будзе адарваць куранёўцаў ад поля, прывесці на грэблю часінка зацішку пасля таго, як пасеюць, і да таго, як пачнецца сенакос. Чакаў нецярпліва, не раз, не два хадзіў на ўзболатак, ад якога павінна была пачынацца грэбля, стаяў, узіраўся ў халоднае шырокае разводдзе, з якога адно вылазілі чорныя дзеркачы кустоў, чэзлых бярозак і алешынак. Вада, што разлівалася аж да самай выспы, на якой віднеліся за хмызняку некалькі крайніх алешніцкіх хат, хавала не толькі балота, але і амаль всю дарогу разам з мастком. Першымі днямі здавалася, што разводдзе не спадае зусім. І, можа быць, утрымаецца не толькі ўвесну, але, як бывала іншы год, дастаіць да сярэдзіны лета. Многа дзён сышло, пакуль не ўбачыў, як пачалі выглядваць на пацяплелай, поўнай сонца люстранасці першыя купіны, вясёлыя сакавіта-зялёныя грыўкі травіцы на іх. Дзень за днём на сонечнай вадзе купін вылазіла больш, то тут, то там выбіраліся грэцца на паверхню ўжо цэлыя астраўкі. І ўсюды, на кожнай купінцы, на кожным астраўку, проста на вадзе, зялёная радасць, зелянела асака, зелянела лаза, ўсё гусцей зелянелі алешнікі. Сыходзіла вада з дарогі, але адступала неахвотна, пакідала ўсюды равы і ямы з лужынамі, чорную ліпучую гразь, што ніяк не хацела падсыхаць. Нельга было і думаць, каб пераехаць ці нават перабрацца пешкі. Са смуткам і нецярплівасцю пазіраў Міканор на такую нібы далёкую, але недасяжную выспу, на якой былі алешнікі. Ужо трэці месяц ні адтуль не прыходзіў ніхто, ні туды ніхто не дабіраўся. Трэці месяц не чутно было нічога сельсавета з воласці, не было газет. Пасля паўдня цёплым майскім днём Міканор наважыўся дабрацца да жаданай выспы. Выпраўляючыся з хаты, узяў даўно ўжо няношаныя салдацкія чаравікі з абмоткамі. Нядобра ж было паказвацца ў чужым сяле, як дома ў лапцях. Чаравікаў, аднак, не надзеў. Звязаўшы шнуркі, перакінуў цераз плячо, праз свае курані па даволі падсохлай дарозе, пайшоў басанож. Ішоў весела і лёгка, толькі перад балотам спыніўся, выбраў з кучы галля, складзенага зімой, добры моцны дручок, зламаў верх і абламаў сучкі. Удвух з гэтым спадарожнікам, які павінен быў памагаць мацаць глыбіню гразі і лужын, а дзе трэба і стаць апірышчам, Міканор смела рушыў на балота. Гразь, дзе было яе неглыбока, ўжо ўгрэлася, але калі ногі ўязджалі па калені ці глыбей, костачкі нылі ад холаду. Міканор як бы і не заўважаў гэтага холаду. Душа была поўная клопату, дарога ўвесь час запыняла, ашуквала. Што ні крок, то загадка. Сачы, мерай, выбірай, не хіп. У некалькіх месцах дарога была ў поравень з дрыгвою. Твані, рудая вада падступалі так высока пад грудзі, што ўсярэдзіне халадзела. Вымак і ўтаміўся, пакуль дабраўся да мастка. Калі стаў на мастку аддыхацца, здзіўлена азірнуўся. Ой, столькі фарбаў было ў гэтым бліскучым дні. У бляску азёрцаў на балоце, у зеляніне травы і асакі, у россыпе красак. Колькі ж іх красак жаўцела ўсюды, аж вочы сляпіла, як ад сонца. Бярвенні на мастку былі цёплыя, гразь на іх падсохла, і зямля сыпалася ў шчыліны. Ужо напалову струхлелыя дрэвы ляжалі нетрывала, ездзілі пад нагамі. Адно бярвяно было праламана, і край яго
вісеў над вадою. Міканор бачыў, вада не цурчала, стаяла. Цячы не было куды. Разводдзе даўно ўсталявалася роўна. Ён агледзеў сваю вопратку. Штаны і нават ніз гімнасцёркі былі аблеплены тванню. Мыць трэба будзе і сушыцца, заклапочана падумаў ён і зноў палез у балота. Перабраўшыся на другі бок, Міканор падступіўся к лужыне, змыў гразь, выціснуў ваду, сеў абсушыцца, але сядзеў нядоўга, карцела хутчэй пайсці ў сяло. Не абсохшы як след, стаў абуваць чаравікі, накручваць абмоткі. Пакуль дайду, якраз высахну. Спачатку зайшоў у хату, дзе жыў Гайліс, сакратар ячэйкі. Не застаў. На двары адно грэлася слепаватая старая, якая злосна буркнула: «У полі!» Міканор і без слоў ведаў, чаму яна злуе. Нядзеля, божы дзень, грэх рабіць. Міканор пайшоў к сельсавету. Сельсавет размяшчаўся ў былым папоўскім доме, што стаяў сярод ладнага садку. Побач з сельсаветам была крама, а за садам, акружаная бярозкамі і клёнамі, алешніцкая цэркаўка. Прысады да цэркаўкі ішлі паўз самы цяперашні сельсавецкі дом, які стаяў як бы на дарозе веруючых, што густа цяклі ў царкву святочнымі днямі. Па другі бок вуліцы, таксама сярод саду, стаяў яшчэ будынак, накрыты гонтай з пабеленымі аканіцамі — школа. Калі дадаць, што ў сельсавецкім доме, акрамя самога сельсавета, які займаў 2 пакоі, у бакоўцы мясцілася такая важная установа, як пошта, то можна сказаць, што тут быў самы цэнтр і сяла, і ўсіх сёл, якія падпарадкоўваліся сельсавету. Дружны лад новых устаноў, што сабраліся тут на невялікім пляцы зямлі, вядома, псавала старая цэркаўка. Але з яе суседствам даводзілася мірыцца як з нежаданай, але неадхільнай спадчынай. У гэтым цэнтры неўзабаве і ішоў Міканор. Крама, на якой яшчэ чырванеў першамайскі лозунг, была адчынена. Каля крамы, як звычайна ў нядзелю, тоўпілася нямала святочнага народу. Людзі стаялі, гаманілі і каля сельсавета. Пазнаўшы куранёўца, спынілі, сталі распытваць, якая дарога ў курані, што ў іх чуваць, як жывуць сваякі, знаёмыя. У будынку сакратар сельсавета і стары паштар ігралі ў шашкі. Абодва так былі гэтым захоплены, што, адказаўшы на прывітанне, і не зірнулі на Міканора. Толькі дагуляўшы партыю і пасадзіўшы сакратара у адхожае месца, без меры шчаслівы ўрачысты стары дастаў Міканоравы газеты «Цэлы стус беларускай вёскі». Многія лісты газеты аж пажоўклі ад даўнасці. Стары намерыўся быў пайсці да сакратара, што зноў расставіў шашкі, але ўспомніў, пакорпаўся ў століку, падаў Міканору пісьмо. 2 месяцы з гакам чакала-с, сказаў ён, з асалодай кіруючы да шашак. Міканор паклаў газеты на канапу, разгарнуў трохкутнік. Пісьмо ад былога твайго суседа па ложку і аддзялённага, а цяпер курсанта Івана Мароза. Не прачытаў, а пачуў, здаецца, ён вясёлы голас свайго таварыша і нібы зноў вярнуўся у казарму, дзе побач галава к галаве спалі на нарах іх аддзяленні, дзе столькі разоў разам ускоквалі, завіхаліся на знак начной трывогі. Зноў нібы пачуў павеў вольнага ветру на мазырскіх кручах, рыб дошак на мосце пад нястройным крокам аддзялення, цурчанне пяску, што асыпаўся ў мелкія копчыкі між лазняку ля Прыпяці. У першых радках майго пісьма, гаварыў Іван, спяшаюся паведаміць табе, што я не сакрэт, канчаю курсы і скора паеду на новую сваю работу, а куды? Гэта ўжо сакрэт. Міканор нібы пабачыў гарэзную Іванову усмешачку, і тут прычэпа не ўтрываў, каб не пакпіць з любімага Міканоравага слоўца. І не забыў пра гэта слоўца. Помніць? З радасцю сустрэчы з таварышам непрошаная кволая заныла зайздрасць. Цікавая праца будзе ў Івана. Некалькімі радкамі ніжэй таварыш як бы незнарок намякаў, што будзе служыць
на граніцы. І ён, Міканор, мог бы з ім быць. Яму ж казалі ісці на тыя курсы. Да ён не згадзіўся, снілася, звала дамоўка. Яшчэ раз сум і зайздрасць варухнуліся. Калі ў канцы каротенькага пісьма прачытаў: «Ледь не забыў. Прывітанне табе ад Кіселя, нядаўна прыслаў вестку. Таксама дома заварочвае, камуну арганізаваў. А табе і Кісель. А тут і з грэбляй ніяк не дасі рады», — папракнула Міканора думка. Вуліца пачала стракацець белымі, чырвонымі, блакітнымі кофтамі, хусткамі, хлапечымі сарочкамі і світкамі. Людзі ўсё выходзілі і выходзілі з-за хаты. Нізалася мірная гамонка старых, гаспадароў, вясёлы гаварок моладзі. Ва ўсім чуўся спакой святочнага дня і радасць волі. Мабыць, кончылася царкоўная служба. Міканор успомніў бацькаў наказ паглядзець, ці не прадаюць коз, і ўжо намерыўся падацца ў краму, калі к дому ціха падкаціла тачанка з апейкам. Апейка кіраваў сам, вітаўся з людзьмі, што здароўкаліся з ім і кланяліся каля плота, калі ён стаў прывязваць каня. Некалькі чалавек акружылі яго, пачалі аб нечым раіцца, распытваць. Міканор пастаяў поблізу, але апейку было не да яго, і ён сеў на парозе пачакаць, калі старшыню адпусцяць. Якраз дарэчы, узрадаваўся апейку, бачыўшы Міканора. Успамінаў ужо, думаў, як бы дабрацца. Толькі як дабярэшся, аэрапланам хіба? Дык не далі, ён загаварыў клопатна. Болей за паўволасці адарвана. Кіраванне называецца. Ну, што ў вас? Сяўбу скончылі? Пасеялі. Настрой, які ў людзей. Чутак ніякіх не ходзіць страшных. Пра вайну, пра чарцей балотных. Ды не, ціху. Іншы раз хіба маслака прыпомняць. Матка якая сына пастрашыць, а так ціхо. Спакойна, гэта добра. Пара і вашым к спакою прывыкнуць. За грэблю калі возьмешся? Дак от, думаю, цяпер самы час. Бярыся, не валавоцься попусту, упусціш момант, не сабярэш нікога. Дак от, кеп алешнікі не запазніліся, кеп у адзін дзень, зразу з абодвух бакоў. Абяцалі, што не падвядуць. Ну, а калі такі неспакой у цябе, сам пасачу, каб не спазніліся. Жалезнякі і сякеры атрымаў? Дак дзе там? Першы раз чую, што яны є. Нікога яшчэ не бачыў. Было відаць, што Міканора вельмі ўзрадавала гэта навіна. Рабочыя з рэчыцы прыслалі. Трэба будзе падмога якая ад мяне. Прыязджаю любы час. Чым магу, памагу. Хіба калі папужаць каго трэба будзе. Налегці. А ты не сілаю, а свядомасцю старайся браць. Актывістаў арганізуй, каб памаглі. Падбяры групу толковых сумленных, пагавары шчыра, паднімі іх над малотнай тванню. Выведзі з царства затхласцю, пакажы, што навокал робіцца, што наперадзе будзе. Ты ж бачыў многа, сам ведаеш нямала. Зацікаў жа другіх, запалі іх. Спробуваў. І што, не паддаюцца? Вочы апейкі кальнулі. Туго. Нецікаўны нейкі народ у нас, цёмны, ведамо. Все цёмныя, пакуль не стануць светлымі. Працаваць нам трэба з імі па-ленінску цярпліва, з верай у іх, з любоўю, з ленінскай любоўю, не адчайвацца зразу працы тут не на дзень і не на год. Падбег зачырванелы дубадзел, апейка загаварыў да яго. От тут Міканор збіраецца брацца за грэблю і непакоіцца, каб не падвялі алешнікі. Выйдуць все, як адзін. Пакляўся дубадзел, зірнуўшы на Міканора так, нібы той абразіў яго. Неўзабаве апейка з дубадзелам падаліся ў сельсавет, а Міканор, развітаўшыся з абодвума, пайшоў у краму. Яшчэ перад крамай яго зноў спынілі, падступілі з роспытамі пра дарогу, пра куранёўскія навіны. У краму ледзь уціснуўся, у духаце, перамешанай з пахамі дзёгцю, газы, поту, калыхалася святочная гамонка, вісеў тытунёвы дым. Пакуль Міканор праціснуўся к прылаўку і сам узмакрэў. Хоць выкруці сарочку. Коз
не было. Дзядзькі, падхапіўшы Міканорава пытанне, сталі лаяць кааперацыю. Што за крама, калі ў ёй касы перад касавіцай не дастаць? Здзіўляцца Нохіму, у якога заўсёды ўсё ёсць, няхай сабе даражэлі, затое без паю. Крамнік, дробны, касавокі дзядзька, відаць, даўно прывыклы да такіх размоў, толькі галавой весела пакруціў. От ахвота часаць языкі без толку. Купіўшы запалак, кніжачку, што трэба зрабіць, каб добра расло жыта, Міканор зноў выбраўся на волю, на сонца. Зноў пакіраваў к дому, дзе жыў Гайліс. Нельга ж было пайсці з сяла, не пабачыўшыся з ім. Калі ён і цяпер у полі, то прыйдзецца папытацца ў старой злюкі дарогу і падацца туды. Але Гайліс быў ужо дома. Толькі што выпраг каня з калёс, на якіх ляжаў плуг. Хударлявы, доўгі, сухім вуглаватым тварам і чубком жоўтых валасоў, ён адразу пайшоў насустрач, трохі пакульгваючы, але разам з тым па-вайсковаму зграбна. Сінія вочы глядзелі мякка і нават нібы сарамяжа, а поціск рукі быў дужы рашучы. Даўно уже не было, засмяўся ён вачыма. Гаварыў Гайліс з акцэнтам. Словы, якія ён толькі што сказаў, Міканору выйшлі ў яго так: «Тафновше не было». Куранёвец ведаў, што з Гайлісавай гаворкі нямала хто падсмейваўся, але Міканор нібы і не заўважыў акцэнту. Такую павагу ў яго выклікаў дзіўны латыш, які браў мяцежны Кранштадт і бачыў блізка Леніна. «Сядай», — запрасіў Гайліс. Яны селі на бервяно каля хлява. Гайліс зноў пяшчотна засмяяўся. «Давноўше не было. 3 месяцы?» «3. Даўно. Пірук у лесе, а мы тут, брат, такія справы саварочваем. Па-першае, у алешніках і глінішчах машынныя таварыствы, у алешніках яшчэ і малочныя». Дзіцячай радасцю сінелі добрыя вочы. Міканора гэта таксама радавала, але, як і тады, калі ў Марозавым пісьме чытаў пра Кісялёву ўдачу, да радасці прымяшалася зайздрасць, смутак. Зноў нібы пачуў дакор сабе. Клуб стаў клубам. Кожны вечар адчынены. Бібліятэка, гурткі, агранамічны, антырэлігійны, драматычны. Падрыхтавалі смешны спектакль, называецца «Прымакі». Напісаў Янка Купала. Вельмі смешная штука. Людзі жываты папарвалі. Мы этот спектакль вазілі паказваць у Глінішчы і Княжыцу. Таксама смеху было. К нам бы приехали. Приехали. Дык дьявол его знает, як добраться, а артисты могут потопиться. Наогул, брат, твоє курані мне як зуб болить, вельми болить, як скула. У кооперацию половина не уступила. Калі гаворка пайшла пра грэблю, з хаты выйшла дужая, лагодная маладзіца з поўнымі голымі рукамі, паклікала абедаць. Міканор, хоць бачыў яе не ўпершыню, чуў сябе трохі няёмка, не ведаў добра дасюль, кім яна была Гайлісу, гэтая прынадная ўдавіца-салдатка, што прытуліла бяздомнага добрага латыша. Жонка, не жонка, усе навокал гаварылі, што вяселле не гулялі, а вось жа цяжарная, праз месяц-другі народзіць. Дзіўнае было і іх жыццё, дзіўнае і знаёмства. Толькі адзін вечар пабыў у Любы Харитоніхі ўзводны Гайліс, калі гналі за Прыпяць банду Балаховіча, але і праз год сярод усіх сваіх ваенных дарог не забыў сцежкі да яе хаты. Вярнуўся, а сеў каля ўдавіцы. Хаця куды ж падацца было яму, маладому, адзінокаму, калі родны кут застаўся недзе там, па другі бок мяжы. Гайліс запрасіў Міканора паабедаць, але Міканор сказаў, што няма калі, трэба дабірацца назад, пакуль светла. Дамовіўшыся аб усім, што датычыла пачатку работы пры грэблі, ён ускінуў на плечы 2 важкія нізкі сякер і жалезнякоў, якія Гайліс вынес з сенцаў. «Ето груз! Як пакаўзнесся ў воду, зразу на дно!» — засмяяўся Міканор. Праз хвіліну, згорблены, ён тупаў ужо к балоту.
Заходзіў на двары, у хаты, у хлявы, на прыгуменні, дзе каго мог пабачыць. Загадваў заўтра ісці рабіць грэблю. Побач пакорліва цягнуўся грыбок, то падтрымліваў нясмелы Маге, то зусім маўчаў. Прыйшлося зноў Міканору ні аднаго ўгаворваць, ні з адным нават лаяцца. Нібы не было ніякага сходу, ніякай пастановы, хоць ты пачынай усё спачатку. Праўда, Чарнушка, да якога Міканор з грыбком збочылі найперш, сам слова не сказаў супроць, але затое жонка яго так накінулася, клінучы і балота, і грэблю, і сход дурны, што Міканор выйшаў з хаты, не даслухаўшы ўсяго. Васіль дзяцел на Міканораў загад нездаволена засоп, адвёў вочы ў бок. Тут са сваім няўпраўкай, без таго, як шкурат, круцішся. Пазней горай будзе адарвацца на грэблю. Горай то горай, да і цяпер. Іван Зайчык сустрэў весела, ахвотна сказаў, што прыйдзе, калі толькі Міканор з грыбком пачастуюць гарэлкай. Пастаў, Міканорачко, бочку гарэлкі, дак не тое, што я. Все прыпусцяць на выперадкі. Ей-богу, Міканорко, прыляцяць, от пабачыш. Толькі скажы, і прыляцяць. Можна, канешне, тую гарэлку і не весці, а толькі паабяцаць. Будзе, маўляў. А потым, як сабяруцца, скажаш, няма. Ай, вось смеху будзе. Ларывон, якому трэба было прыехаць з канём, заявіў наадрэз: што я, гарбаты, другія без коні, а мне так коня губіць. Прыходзь без коня, ускіпеў Міканор, у балото палезеш канаву капаць. Здавалася, пасля ўсіх гэтых спрэчак, усёй прыкрасці, такім прыемным павінна было прыйсціся ветлівае абыходжанне глушака, які не толькі сказаў адразу, што абавязкова прышле Яўхіма з канём, але нават пахваліў, што добрую справу ўзяліся рабіць. Хоць таксама ж ветліва, без лішняй гаворкі правёў глушак іх за вароты. У Міканора было такое адчуванне, як бы даткнуўся да чагосьці слізкага, халоднага. Всё сяло абышоў Міканор, ні аднаго двара не мінуў. Вяртаўся да хаты ўжо ў добрых поцемках, стомлена, ўзрушана думаў. Зноў столькі прыйшлося ўгаворваць, упрошваць, дакараць, нібы гэта грэбля не ўсім, а яму аднаму трэба. От жа людзі! Што б ні сказаў зрабіць, усё насуперак, як бы бяду якую ім рыхтуеш. Раніцай ледь толькі ў расхрыстанай зрэбнай сарочцы басаногі выйшаў на ганак, кінуў вачыма навокал, прыслухаўся. Збіраюцца на грэблю ці не збіраюцца. Убачыў за плотам Васіля, які паіў жолаба коня, па халаднаватай роснай траве падышоў да хлопца, паздароўкаўся. На грэблю сабіраешся? Васіль адвёў вочы ў бок, буркнуў, як адмахнуўся. Пойдзе нехто. Чаго то нехто? Ну, мабуть, дзед пойдзе. Чаму дзед, а ты? А мне тут работы па горло. Усім дома работы багато, не сакрэт. Дак калі кожны будзе дзядоў ды баб пасылаць, а сам дома сядзець, вот грэблю зробім. А тут ты за мяне рабіць будзеш? І тут, і там ніхто за цябе рабіць не будзе. Міканор загаварыў грозна, загадна: тут, як сабе хочаш, рабі, хоць дзеду, хоць Володьку паручай, а на грэблі кеп буў сам. Міканор павярнуўся і злосна цвёрда пакрочыў да хаты. От жа натура! Так і глядзіць, каб збоку пераседзець. Ледзь лаяўся ён, думаючы, аж калоціцца, каб не перарабіць за другога. Малако ще матчынае не абсохла на губах, а ўжо за ўсіх хітрэй будь хоча. Не першы раз успомніў вайсковую службу. Папаўся б ты мне там такі, я цябе б, не сакрэт, у мент чалавекам зрабіў бы. Нічога, дайце час. Ён, Міканор, і тут каго-нікаго па-людску рабіць навучыць.
На грэблю выехаў удвух з бацькам, не вельмі рана, каб адразу ўслед пацягнуліся і іншыя, але праз тыя паўсяла, што ехаў вуліцаю, давялося ехаць адным. Ніхто не далучыўся ні на калёсах, ні пешкі, так адны і выехалі ў поле. Всё ж не трывожыўся, бачыў, што людзі збіраюцца, раней ці пазней падыдуць. Душу поўніла святочная радасць. Вось ён, той даўно чаканы дзень. Дзень выдаўся як на заказ. На лагодным агромністым прасторы неба не было ні адной хмурынкі, толькі зіхацела вясёлае, ігрыстае сонца. Агароды, купісты выган, на якім чарнушкавых Федька сцярог аблавухую свінню, ціхія зараснікі за сажалкаю, поле, што выходзіла з-за зараснікаў. Всё радасна, святочна праменілася, нібы таксама ведала, які сёння ранак. Все-таки чым бліжэй пад'язджаў да грэблі, чым далей, азіраючыся на хаты, не бачыў нікога следам. Настрой хмурнеў, калі ж праехаў цагельню і спыніў каня на ўзболатку, пачуў сябе зусім ніякавата. Камандзір без войска. Праўда, на другім баку, дзе віднеліся на выспе алешніцкія стрэхі, таксама не было ні душы. Нават Гайліс яшчэ недзе збіраўся. Міканор заўважыў, што над тванню, над іржавай балотнай вадзіцай яшчэ дыміцца пара. Паспрабаваў супакоіць сябе, рана выкаціўся. Каб не траціць попусту час, ён паслаў бацьку вазіць пясок, а сам стаў размячаць пачатак грэблі. Паставіў некалькі вешак, пралажыў канаўкі, згадаўшы, што такія канаўкі рабіў летась, калі паказваў, як капаць акопы. За гэтым заняткам ён і ўбачыў дзве постаці, што ішлі к грэблі аб нечым гамонячы. Зводдалек пазнаў сароку і зайчыка. Каля Міканора сарока як бы схамянулася, агледзелася, бегла, баялася, каб не спазніцца, а прыбегла адна мая спадніца. Спадніца адна, а штаноў трое, паспрабаваў падтрымаць яе жарт зайчык. І спадніца адна, і штаноў мала. Нешта курані заспалі. Слухаючы яе вясёлую гамонку з прымаўкамі, Міканор заўважыў, каля цагельні паявіліся яшчэ калёсы. Ужо калі яны былі блізка, і Міканор добра бачыў, што едзе чарнушка з дачкою. З-за цагельні выплішчылася яшчэ постаць з жалезняком. Міканор яшчэ здалёка разгледзеў. Хоня ідзе. Пакуль парадак у табары сваім навёў, загаварыў Хоня, як заўсёды жвава бадзёра, думаў, спазнюся зусім. Вочы пазычаць баяўся, прыйдзецца, але ж хоць ты задавацца пачні, ледь не першы. Калі б так у арміі цягнуліся, дык камандзір так на цыгундар узяў бы, што не рады былі б, сказаў Міканор. А ты б і тут узяў бы, а? Параіў зайчык. Даў аднаму штрап, другого у кутузку забегалі б, не бойся. Хто забегаў бы, а каго не вельмі, той падагнаў бы, разважліва прамовіў Хоня. Вучоныя ўсе. Воля знаюць. Дисципліны трохі непагано б. Не сакрэт, сказаў Міканор. Курылі, гаманілі, то пазіралі ў бок цагельні, ад якой паўзлі яшчэ калёсы, ды ішлі, хісталіся ў хадзе некалькі постацей дзядзькоў, то аглядваліся на той бераг, дзе збіраліся алешнікаўцы. Там таксама людзей было не густа. А сонца, бач ты, прыпякае, высока ж узлезло. Хто мяне выпер са двара, ні свет, ні зара, пашкадавала сарока. Ще б магла і свінням зварыць, і тое сёе другое зрабіць. Всяго не пераробіце, цётка Авдотця. Тое сёе яшчэ б ухапіла, чым тырчаць няміла. А вы падрамалі, як каторыя, адазвалася са смехам Ганна, зірнуўшы на некалькіх дзядзькоў, што разлегліся ў траве. Хоць сабралася людзей пакуль небагата, Міканор адчуў, нельга болей марнавацца. Хто прыйшоў, з тым і пачынаць трэба. Няхай прывыкаюць да парадку і тыя, хто тут ужо, і тыя, якія прыйдуць, будуць ведаць, як пазніцца. Ну што, валаводзіцца няма калі, як бы ажыў Міканор. Ну да, чаканне адразу адступіла. Пачнём. Ён зірнуў на чарнушку і на бацьку.
які прывёз і сыпаў воз зямлі. Вы, дядько, і вы, тато, будете возить зямлю. Тетка Авдотья, вам копать землю и накидать на вазы. Миканор не дал ей слова сказать, повернулся к Андрею Рудому. Вы, дядько Андрей, Миканор глянул на бородатого Прокопа, будете с дядьком Прокопом, дядьком Иваном и Василем мастить греблю. Міканор спаткаўся вачыма з Ганнай, улавіў кпінку. Бач, як раскамандаваўся. Выгляду не падаў, што знекавеў, трохі прамовіў цвёрда. Ганна і Хадоська будуць вам памагаць. Міканор мелькам заўважыў, што бацька не едзе. Раўніва сочыць за ім, як бы баіцца, што ён, Міканор, у чым-небудзь памыліцца ці не ўпэўнен, што паслухаюцца яго, і разам з тым збоку, відаць, зяе шчасцем. Бачыць сына на чале столькіх людзей, усіх лічы куранёў. Міканор паказаў на дзве вялікія вехі, пастаўленыя яшчэ зімой, на радкі дробных вешак, якія ўткнуў толькі што. Вот так, у шыркі, тут пасярэдзіне грэбля, тут па баках канавы, чтоб вада сцякала. Ён угледзеўся ў другі бераг. Там на тым баку відно вешкі? Відно. Там канец грэблі, туды трэба весці грэблю роўна, як штык, ясно? Міканор і сам адчуў, што на долю яго выпала не абы якая роля. Гэтае адчуванне было ў ім не ўпершыню, было яно і на сходзе, калі яго назначылі, і потым, калі думаў пра грэблю. Але цяпер справа, якую раней толькі ўяўляў, станавілася ўжо дзеяннем не аднаго яго, а многіх людзей, і важнасць гэтай ролі як бы вырастала. Не на каго іншага, а на яго, Міканора, глядзелі людзі, чакалі загаду, куды ісці, што рабіць. Ад яго залежала размеркаваць, паставіць усіх так, каб работа пайшла добра, суладна. І няхай тут небагата сабралася, але ж не адзін тут такі, што ў бацькі яму годны гадамі, і камандаваць всімі, што не кажы, цяжэйчым аддзяленнем, якое б яно не было. За службу пабачыў Міканор, што свет навокал вялікі, але ў гэтым свеце не было для яго нічога большага, як гэтая купка людзей, як грэбля, якую яму належала пракласці цераз балота. Ну от, сказаў ён строга, як бы паказваюць, што загады, якія ён толькі што даў, ёсць нешта іншае, як загады. Астатнім капаць канавы. Ён адмераў кожнаму дзялянку, не вагаючыся, не закасваючы штаноў, як бы кідаючыся в атаку, рынуўся ў рудую з прозеленню твань, уехаў аж па грудзі. Чуючы, як мякка і цёпла ахінула цела балотная гушча, Міканор амаль без націску ўсадзіў твань рыдлёўку, узняў на ёй бліскучую аладку, з якой весела цурчала вада, шмякнуў наводмаш. У ямцы, толькі што зробленай рыдлёўкай, было ўжо ледь не да верху вады. Міканор зноў ваткнуў рыдлёўку побач ямкі, зноў зняў аладку твані, кінуў цераз плячо. Хутка ўжо не адна, а дзесятак рыдлёвак ускідваліся, пляскалі мокрым цестам твані. Міканор чуў гэты пляскат, лавіў позіркам узмахі рыдлёвак, і яго брала весялосць. Быў неяк асабліва дужы. Хацелася спрачацца з другімі сілаю, спрытам, гнацца на выперадкі. Браў і браў балотнае цеста, кідаў і кідаў наводмаш. Успаміналася, вот так жа капаў акопы, толькі што яны былі ці ў сухіх хвойніках над Прыпяцкай грады, ці ў пяску між вербалозу. Там на градзе ладная вайсковая рыдлёўка часта скрыгатала аб каменне, а тут багнаватая мяккасці, не чуеш, як улазіць жалеза, багна аплывае з беражка. Пясок таксама аб'язджаў. Як незаўзята кідаў рыдлёўкай на дарогу ад цагельні, ўсё ж паглядваў. Цягнулася яшчэ купка куранёўцаў. Цягнулася ў ёй Ларывон і Яўхім Глушак. Як звычайна, ўжо ўбачыўшы іх, пачуў прыкрасць, не дабіўся суда над Ларывонам і Яўхімам за калядную бойку.
Выкруціліся неяк. Хадоська, казалі, памагла, кінулася выручаць свайго яўхімку, падгаварыла глінішчынскага бедака. Той сам стаў за іх старацца. Ну, нічога. Цяпер і без таго думаць будуць, перш чым у бойку лезці. А ўлезуць, другі раз не выкруцяцца. Пазнавато, героі, сустраў іх Хоня. Нічога. Паспеем. Ларыон магутнай рукой лёгка пакруціў рыдлёўку. Не вельмі то нарабіў ты без нас, што разяўляешся. Зрабіў трохі. Еўхім кінуў позіркам на Ганну, буркнуў строга Ларыону. І ты языком не пляскай. Ён попрасіў Міканора ветліва, паслухмяна. Дык які загад будзе? Міканор уткнуў тване рыдлёўку. У мокрым зарудзелым адзенні вылез на дарогу, пайшоў мераць дзялянку. Ларыону страх, як не хацелася перціся ў твань. Это добра было відно па яго гладкім панурым твары. Еўхім жа, пабачыўшы сваю дзялянку, заргатаў: «Ета работка! І наробішся, і накупаешся!» З тым жа вясёлым, бесклапотным рагатком ён шухнуў твань, гарэзна пазваў Ларыона: «Лезь! Не мніся! Каяцца не будзеш! Ну лезь жа хутчэй, а то бач, колькі другія ўрабілі, не дагоніш!» З Ларыона пачалі пасмейвацца. Ён злосна мацюкнуўся, схіліўся закасваць штаны. Марудна, нядружна, хто сам сабою, хто з канём і калёсамі. Куранёўцы ўсё ж сыходзіліся. Міканору не раз і не два даводзілася вылазіць з балота ад пракапанай канаўкі, мераць дзялянкі, паказваць, дзе што рабіць. Начальнік, адстаеш, сказаў яму Хоня, які капаў побач. Другія падтрымалі. Няма з каго прыклад браць. Няма. Я-то ще пабачым, задзірыста крыкнуў Міканор, беручыся за рыдлёўку. Але толькі пракапаў з 1,5 метра, як зноў давялося вылазіць. Прыцягнулася яшчэ трое. Акурат уз'ехаў на грэблю з возам зямлі Чарнушка. Воз падрыгваў на бярвеннях і на галлі, што трашчала пад коламі. Чарнушка абмінуў некалькі горак, якія свежа жаўцелі на грэблі, спыніў каня і выцягнуў з-за ручак воза дошкі. Трохі зямлі абвалілася. Ён узяў з воза рыдлёўку і стаў скідаць астатнія. Пачала расці яшчэ адна горка. Міканор назначыў тых, што падышлі цяпер, раскідаць горкі, раўняць, утоптваць. Ён ужо хацеў бы ўзяць зноў рыдлёўку, калі Хоня, які вылез з канавы, запыніў яго: «Пастой! Знаеш, што я падумаў? Ні да чаго я то, брат, што ты за жалязняк бярэшся. Табе б увесь час людзей бачыць, знаць, хто што робіць, каб кожны чуў, што пад кіраўніцтвам, пад наглядам, значыць, а не сам па сабе, як авечка якая. А то ты рыешся там, як крот, а не крыўдуй. Таго не бачыш, як другія капаюць, ці глыбока, ці па лініі». «Я то не сакрэт, я і сам думаў», — прызнаўся Міканор. «Дык гаварыць будуць, гуляю, маўляў, няхай пляскаюць, каму хочацца. А калі ўжо ўзяўся кіраваць, дык кіруй». Яшчэ раней такую параду даваў яму руды Андрэй, але Міканор і слухаць яго не стаў. Хацелася ўзяцца за самае цяжкае, каб бачылі, як рабіць трэба. Думаў, што ўсюды ўправіцца. Цяпер слова не сказаў супроць парады, бачыў, яны мелі рацыю. Не сачыў амаль за другімі, не кіраваў. «Да капай тут, дядзько», — сказаў лесніку Міцю, «бо я толькі і раблю, што лезу ў канаву ды вылажу». «А, здаўся!» — падчапіў дзядзька Ігнат. «Здаўся!» І хто б мог падумаць, калі тое пачалі, а ўжо столькі рабілася не так, як трэба. Адзін, аказалася, звужае канаву, другі ўзяў мелка, трэці бераг павёў няроўна. Не вельмі прыемна папраўляць дзядзькоў, але нічога не зробіш. Трэба. Парадак павінен быць. Дзядзькі, мабыць, такі бачылі ў ім начальства, амаль не спрачаліся. Паслухмяна рабілі тое, што ён казаў, толькі іншы раз апраўдваліся вінавата, але слухаліся, папраўлялі. «Мелко», — сказаў Міканор Ларыону,
Той нібы не бачыў, не чуў, ляніва шмякнуў пад ногі Міканору тваню. Глыбей трэба, не меней як 1,5 аршыны. І так добра. Ларывон зноў кінуў гразі. 1,5 аршына, не меней. Правильно, капай, капай, Ларывон, не лянуйся, зарагатаў Яўхім. Ларывон адрэзаў: і таго хопіць, а я кажу мелко. Не саступаў Міканор. Ларывон уткнуў рыдлёўку твань, нязграбна рашуча палез з канавы. Сам капай, калі мелко. Я за цябе капаць не буду, а ты прыйшоў? Дак рабі, як трэба. А не хочаш? Дак каціся адсюль, падтрымаў Хоня. Ён падчапіў весела: ды матку за сябе прыйшлі. Міканор бачыў, як злосна пачырванеў Ларывон. Дапякло ўсё-такі. Толькі знайшоў бугай в адказ, што мацюкнуўся. Але Міканор ужо кончыў спрэчку, ішоў далей. Пачуў яшчэ ўслед за сабой вясёлы рагаток Яўхіма. Спыніўся між тых, якія масцілі грэблю. Іх цяпер было багата больш, як спачатку. Міканор знарок не назначыў тут старшага, бо ведаў, што і без прызначэння кіраваць ухопіцца Андрэй Руды. І праўда, яшчэ з канавы ўбачыў Міканор, як Руды завіхаўся, бегаў, камандаваў. Вось і цяпер пануры Пракоп абсякаў сякерай з Алешынкі галлё, а Руды мітусліва, горача штосьці даводзіў яму. Але Пракоп, здалося, слухаць не хацеў, адвярнуўся. Андрэй забег на другі бок наперад. Аб чым спрэчка? Да вот, так сказать, галіны не ўся адсякае, кінуўся з надзеяй к Міканору Руды. Тыя, которые тырчаць уніз ці ўверх, сячэ, яны, так сказать, мешают покласти дерево на землю, тырчать. И он, следовательно, ссякая. И правильно, что ссякая. Прокоп ужо стаяў, панура сціскаў валасатай рукой сякеру, маўчаў. Міканор перабіў Рудога: да аб чым жа спрэчка? А аб тым, што счышчае галлё, ён не ўсё. Тыя, которые зверху і знізу ссякае, а тыя, которые по боках, так сказать, обсякае не хоча. Думаю, следовательно, можно мастить на их другие друки поплетины. Что-то сказать, ну, совсем неправильно. Чему неправильно? Да по их потом будешь ехать, як на спружинах, подкидывать буде. Прокоп з пагардай плюнуў. Было відаць, тое, што казаў Руды, ён лічыў такім глупствам, што і гаварыць не хацеў. Міканор стаяў між іх і адчуваў, што абодва чакаюць яго слова. Абодва ўпэўнены ў сваёй перамозе. Яму ніколі не даводзілася масціць грэблю, але тое, што казаў Руды, здалося яму выдумкай. Чаму нельга пакідаць галля, калі з ім дрэвы толькі будуць лепш чапляць адно за адно? Жыць не можа, кеп не вымудрыць чаго-небудзь, падумаў пра Рудога. Я думаю, што вы, дядько Андрей, дарэмно баіцеся, цвёрда заявіў Міканор. Руды загарыўся. Я дарэмно. Вся новая навука, так сказать, этой думкі трымаецца, а тое, што робіць Пракоп, то шкоднае заблуждение. Міканор нейкі час рабіў з імі. Тое, што ён быў побач, стрымлівала абодвух, але Міканор адчуваў, што як толькі ён адыдзе, спрэчкі і нелады пачнуцца зноў. Трэба было паставіць некага тут за старшага. Да Андрэя, як да чалавека, у Міканора было больш веры. Робіць шчыра ад усёй душы, Пракоп жа ў вочы ніколі проста не зірне. Тоіць нешта, здаецца, і ўсё ж Міканор выбраў за старшага Пракопа. Гэтага будуць слухацца. У гэтага будзе лад. Яшчэ раней заўважыў Міканор, што зямля з бакоў грэблі асыпаецца ў канаву, і падумаў, што трэба сплесці пляценьчык. Работа є ў мяне для вас, дядько Андрей, сказаў Рудому. Важнецкая, акуратная. Васіль быў між тых, якія масцілі грэблю. Ён трымаўся Пракопа і, было відаць, стараўся дагадзіць яму. Люба было бачыць Міканору, як хлопец стараўся.
Нібы і не ён хацеў быў адкруціцца, паслаць дзеда, але хутка Міканору кінулася, што Пракоп злосна зіркнуў на свайго памочніка. Дзятлік нібы не бачыў таго, што рабіў. Тады Міканор і заўважыў, што хоць Васіль увіхаўся каля старога са сваёй ўсёй нібы душою, ён не так памагаў, як замінаў. Куды больш, чым за Пракопам, Васілёвы вочы сачылі за Ганнай Чарнушкавай. Іншы раз, мусіць, адну яе і бачыў. Хітраваў, таіўся і тут, глядзеў з-пад ілба, зладзейкавата, як бы асцерагаўся, што хто-небудзь паквапіцца, абкрадзе яго. Няпроста было хаваць гэта, увесь аж гарэў, то нястрымнай цікаўнасцю, то нецярплівым чаканнем. Чакаў недарэмна, нярэдка яна сустракалася з ім вачыма, вясёлымі, прыхільнымі, і Васіль хораша, радасна яснеў. Толькі міг відно было гэтае шчасце, бо тут жа галава асцярожліва схілялася. Міканор бачыў, як насцярожыўся, спахмурнеў Васілёў твар, калі да Ганны, фарсіста водзячы плячыма, з папяроскай на губе падышоў Яўхім Глушак, стаў смешкам штосьці гаварыць, памагаць цягнуць Алешыну. Ганна хацела была адабраць Алешыну, але ён не аддаў, з гуллівай усмешачкай ішоў разам, пакуль не данеслі да Пракопа, да Васіля, які нават вачэй не падняў. Са смехам пайшоў Яўхім з Ганнай назад, а Васіль, разгублены, ваўчкаваты, стаў памагаць так няўдала, што Пракопа прарвала. Аслеп ты, ці што? Васіль словам не павінаваціўся, не захапаўся, толькі яшчэ больш затаіўся. Раўнівы. Ну што ж, раўнівы, падумаў Міканор. Ён з увагай зірнуў на Ганну, як бы шукаючы адгадкі, чаму да яе так ліпнуць. Яўхім чапляецца, і Васіль сохне. Зайчык і той не пройдзе блізка, каб не падурэць. Хадоська ж чамусьці надзьмулася, столькі неспакою ад адной Чарнушкі. Перавесці трэба куды-небудзь далей, к сароцы, капаць зямлю ці што, падумаў Міканор. Ён больш не тлуміў сабе галавы гэтым, жыў іншым, вялікай, шырокай уцехай. Работа ішла ўсё раўней і дружней. Ужо ледь не ўсе курані завіхаліся на грэблі і каля яе. Ускідваліся і ўскідваліся рыдлёўкі, чвякала і чвякала, падаючы мокрая твань, шорхатам, метучы торф, цягнуліся за людзьмі дрэвы і галлё, парыпвалі калёсы са свежай зямлёю, хораша жаўцелі ўсё новыя горкі, якія неўзабаве прападалі, рассыпаліся ў роўнядзі чыстай паласы, што ўсё даўжэла і даўжэла. Тут пад нагамі была ўжо непадатная багна, не клятая, пераклятая чорная гразь, а цвёрды, надзейны грунт, пад якім чулася прыемная моц дрэваў. Перамяшаная з пяском зямля на паверх жаўцела весела, святочна. Маладыя, пажылыя, мужчыны і жанкі, белыя фарбаваныя зрэбныя сарочкі, кофты, паркалёвыя хусткі. Калі яшчэ было, каб столькі людзей у куранях сышліся разам, адзін к аднаму, на адзін клопат, на адно дабро. Міканор бачыў на другім баку такія ж постаці, такія ж сарочкі і хусткі. От каб сабраць усіх так і на балото. Ды каб не толькі з куранёў алешнікаў, каб яшчэ з глінішчаў, з моку ці з хмойнага. Вот бы лугоў нарабілі, от бы зямлі прыдбалі, ураз бы лягчэй стала дыхаць. Толькі ж цемната якая, ты іх, як той казаў, тварам у малако тыкай, все роўна не дадуць веры. Як бы не хочуць бачыць дабра свайго. Сонца ўгравала ўсё мацней, было душна і парна, твары заплывалі потам, сарочкі не высыхалі, все праглі піць. Міканору прыйшлося паслаць падводу прывезці бочку вады. Яшчэ да таго, як падвода вярнулася, ляснік Міця вылез з канавы, аб'явіў не як просьбу, а як патрабаванне: трэба перадыхнуць. Некалькі галасоў дружна падтрымалі яго. За Міцем пачалі выбірацца з канавы, абціраць твань з рук, з твараў другія, і Міканор даў каманду зрабіць перадышку.
Все сыходзіліся на грэблі. Большасць мокрыя вышэй пояса, з абляпанымі тванню сарочкамі, з тварамі бруднымі, чорна-рудымі. Хто стаяў, курыў, хто садзіўся на мяккую, яшчэ не раскіданую горку, хто разлягаўся проста на зямлі, гаманілі, жартавалі. Зайчык, нібы незнарок, прытуліўся да Ганны, раптам ушчыкнуў яе за бок. Дзяўчына няласкава штурханула зайчыка, але старога жартаўніка гэта толькі павесяліла. Вы б, дядько, я тыя штучкі з якой равесніцай сваёй? З цёткай сарокай бы. Ахвота мне з сарокай, з етым старым дзеркачом. Дык вы ж, здаецца, не кавалер малады? Малады ці не малады, а на маладое цягне. Ой, вас уже на печ цягнуць павінно. Цягне і на печ, і да дзевак страх. Ай! Падахвочаны агульнай увагай і смешкамі, ён зноў намерыўся ўшчыкнуць Ганну, але яна пагразіла: «Дядько, таўхану, дак у балота паляціце». Аге, зайчык ухмыльнуўся, а ўсё ж адступіў. Злая ж ліха на яе, таўхане і праўда ў балота. Выкупаешся? Ледь толькі ён, крыўляючыся, адышоў ад Ганны, да яе рушылі Яўхім з Ларывонам, але тут насцярожаны і строгі падступіў Васіль. От кумедія, паківаў галавой Андрэй Руды, як каршакі, так сказаць, удваіх каля адной. Хто ўдваіх? Не зразумеў Міканор. Дятлік, глушак я ты, удваіх, як каршакі, следовательно, каля адной. Дарэмна ён круціцца, глушак, не выйдзе ў яго нічого. То ще, так сказать, вілламі на вадзе пісано. Міканор толькі мелькам зірнуў на Васіля і Ганну. Яму не здалося гэта такім цікавым, як Рудому. Вся ўвага Міканора была з Пракопам, які, уткнуўшы бараду ў шырокія расхрыстаныя грудзі, важка сунуўся ў сцяж канавы, панура аглядаў, штосьці думаў. Дзіўны, звераваты чалавек. Заўсёды здаецца, штосьці тоіць нядобрае, а сам жа нібы і не злы і не паганы. Чаго глядзіце? Не вытрываў Міканор. Лясун схаваў вочкі пад густой чарнатой броў. Так, нічого. Глядзіць, ці не лепей на канаву перабрацца, падчапіў зайчык. Работа там зайздрасць бярэ. Каб і рукі не чапалі работу такую, вылаяўся нібыто Ігнат, што сядзеў на капцы зямлі, рыешся ў гразі, нібыта чорт лазаты. Лето, так сказать, не зіма і ў балоце, следовательно, не так, як зімой, цёпла, мякка, хацеў пажартаваць Руды. А от пакапайся ў етым мяккім. А на што яму? Яму і тут непагано. Я там раблю, куды, следовательно, пастаўлены, не здаваўся Андрэй. Заўтра ідзі, а я нібыто на сваё месца. Правільно, па чарзе. Але ж і вы перарабіліся, загарэўся Міканор. Толькі, можна сказаць, улезлі ў балото, намачылі па сталы. А ты ж і таго не пабуў. Чаго ён не астаўся там? І дурань знае, заступіўся за Міканора Хоня. Хоню ніхто не запярэчыў, Міканор пачуў, што чалавек сказаў крыўднае яму ад таго, што самога пакрыўдзілі. Не трэба было так кідацца, мякчэй трэба было, папракнуў сам сябе Міканор. Ён загаварыў, нібы апраўдваючыся. Канешне, не сакрэт, у твані не соладко. Ніхто не скажа, што рай. Дак хіба ж мы не ў твані етай з дня ў дзень? То-то і яно. І без етаго адчарцело. Ігнат дадаў: грэбля ета нам, нібыто белая булка, калі і чорнага хлеба не бачыш. Як хто, я дак і ад етай бяды, ад белай булкі не адмовіўся б, калі ўжо няма хлеба, сказаў весела Хоня, якога падтрымалі дружныя смешкі. Калі смешкі аціхлі, ён прамовіў задуменна, сур'ёзна: кален не памачыўшы, мабуць, нічога не дабудзеш, ні булкі, ні хлеба чорнаго. Я то праўда, ніхто ў рот не пакладзе, падтрымаў Алёша Губаты. Все-таки грэц яго нешта ўрабілі ўжо.
Чарнушка глядзеў на жаўтлявую паласу грэблі. Небагато побулі, уже, сказаць, відно трохі. Не вельмі, нібы то і відно, я то, як жменька скошанага на вялікім лузе. Работы не сакрэт багата, згадзіўся Міканор, а толькі ж не попусту яна на карысці людзям і сабе. От што, по-мойму, галоўнае. Потом, канешне, нічого не скажа, не гадкі будзем, абы отагораць усё. Алёша губаты заклапочана задыміў цыгаркаю. У тым-то і соль уся, што пагораць. А потом, канешне, маючы сваю грэблю, а не гадкі. Агораем! Хоня разлёгся на горцы пяску, пацягнуўся дужа, жмурачыся ад сонца, сказаў весела: «Это толькі пачынаць страшно». На мурзатым ад твані твары зубы бліснулі бела, ярка. «Всё выканаем, калі людзей сарганізуем. Трэба, Міканор Дамецевич, перапісаць усіх, которые не явились, и, так сказать, заставить у обовязковым порядку». «Это правильно», — пробумнел Прокоп Лясун. «Чтоб усе рабілі». Міканор паабяцаў, што сёння ж з грыбком, як членам сельсавета, абыдзе людзей, якія не прыйшлі на грэблю, і даведаецца, чаму каго не было, і калі трэба будзе, перадасць прозвішчы іх у сельсавет. Як то ў другіх сёлах у камуны паўступалі, падумаў голас Хоня, што жмурыўся на сонца. І робяць, і жывуць разам дружно, не ядзяць адзін аднаго. «Всяляк, мабуть, і там хартонку буває», — сказав Зайчик. «Не люди хіба там?» «Люди то люди, да в нечым, може, і не такія. Там, так сказать, як сям'я, которая дружно живе», — кинувся тлумачить Андрей Рудий. «Все, следовательно, як браты, дружныя». Міканор перабіў яго. «Там, галоўнае, не сакрэт, сумленно робяць. І сумленно жывуць адзін з адным, на свядомасці ўсё. Я ж і кажу, як дружная сям'я». Андрей, што трымаў цыгарку далікатна кончыкамі пальцаў, адмыслова ж тоненькім струменчыкам выпусціў дымок цераз ноздры, прамовіў філасофскі, павучальна: «У балоце, між лесу гібеем, так сказаць, як звяры якія, от і дзікасць да таго, следовательно». «Это правда, грэц яго, як ваўкі якія, толькі і розніцы, што у ваўка бярлога, а у цябе так палац». «Гора ўсё людское нястача», — уздыхнуў Грыбок. «З бяды людзі крывуюць адзін на аднаго, з'есці адзін аднаго гатовы. А, по-мойму, ад цеснаты ўсё». Чулася, што Хоня перакананы ў гэтым да канца. Куды ні кінься, лес, пясок, балота, разгарнуцца, дыхнуць няма як. Жытка, мать яе! Жытка то жытка, ды самі вінаватыя. Курылі, моўчкі думалі кожны пра сваё. Той сёй з дзядзькоў драмаў. Зайчык першы разбіў думную маўчанку. То ж, мабуть, шчэ ніколі не было, чтоб столькі сыходзіліся на якую работу разам. Як у Юравічы на добры базар, дзетачкі. Праўду казалі. Голова є ты, Япейко, і Алешніцкіх на помач. У гэтым, грэц, яго вся рацыя, чтоб народ падняць, а як народ паднімецца, так усё зробіць. От жа, кеп можна было тое, што Міканор на сходзе казаў, з юначым захапленнем загаварыў Алёша, кеп асушыць балото, ды жыто, і авёс, і ўсё другое пасеяць, это ж зямлі было. Сказаў, возьми яе. За Алёшу адгукнуўся Хоня. Бяруць жа некаторыя. Людзі не вельмі спрачаліся, чулася гарачыня і стомленасць. Міканора і самога хіліла на дрымоту, і ён падумаў, ці не на дождж санлівасць гэта паказвае. Але неба было пакуль чыстае, з рэдкімі белымі хмаркамі, што, здавалася, таксама драмалі ў нерухомай гарачай высі. Не вельмі думалася ў спякотнай дрымотнасці, але і цераз яе Міканор чуў, настрой у людзей змяніўся, як бы і самі людзі
змяніліся. Адарваліся ад стаянкі, крануліся, і вось ідуць і ідуць, і хоць чорныя ад твані, хоць млеюць ад спёкі, дарога ўжо не такая непрыемная нібы, не палохае ўжо. Цікавая нават дарога, вабіць, бадзёрыць, весяліць людзей, кліча зазірнуць, што там далей на ёй. І нашы куранёўцы не горай за другіх плылі паволі думкі ў Міканора. І з нашымі можна рабіць, абы толькі падняць ды павесці. А так яны пойдуць, людзі як людзі. Нічога, мы яшчэ пакажам з гэтымі людзьмі. Ён весела адагнаў млоснасць, устаў першы. Дак, можа, перадыхнулі ўжо? Перадыхнулі, устаў і Чарнушка. Можна ехаць. За імі пачалі ўставаць і другія. Амаль 2 тыдні, дзень у дзень, збіраліся куранёўцы на грэблі, капалі канавы, цягалі галлё, вазілі, раскідалі зямлю. Пад канец 2-го тыдня грэбля вымяралася ўжо не дзесяткам другім крокаў. Без малога на вярсту, між балотных алешнікаў, беразняку, шызых купчастых лазнякоў на прасткі ішла жаўтлявая цвёрдая паласа, па якой так лёгка, так радасна было і ісці, і ехаць возам. Дні гэтыя былі, ці не самыя турботныя, і, мусіць, самыя шчаслівыя ў Міканоравым жыцці. Яшчэ б, які тыдзень другі, і абодва канцы грэблі маглі б сысціся. Яны былі ўжо як 2 рукі, што вось-вось павінны былі злучыцца. Але акурат у гэты час жыццё на грэблі стала хутка ўціхаць. Што ні дзень людская ўвішнасць тут спадала і спадала, ўсё менш і менш прыходзіла на грэблю, людзі жылі іншым клопатам. І як ні шкада было Міканору, гэтага ніяк не можна было змяніць. Падступіла касавіца, а за касавіцай блізілася жніво, значыцца, сціхала на грэблі не на дзень, не на 2, надоўга. Сціхала, і нічога не можна было зрабіць, трэба было і самому ісці касіць. Касіць і чакаць, калі зноў прыйдзе час для грэблі. Чакаць доўга, да позняй восені, да зімы. Раздзел 4. Ішоў жнівень. Дні плылі спякотныя, неба глыбілася нязмерна высокае, неабсяжнае, сонца зіхацела нясцерпна іскрыстым кругам. Трава на вільготных узлессях, купы і купкі хмызняку на падсохлых узболатках, асіны каля цагельні буялі, быў пары самага росквіту. Узлессі, палянкі поўніў няўтаймоўны, руплівы гул, звон незлічоных дробных насельнікаў добра ўвагрэтай зямлі. Звон гэты і шматгалосы птушыны спеў шчодрых, пранізаных сонцам зарасніках сплеценага галля і лісця чуліся тут цудоўнай песняй жніўня. Поле жыло ўжо іншым настроем, ціхай, шчымлівай журбою. Журба гэтая ішла не толькі ад таго, што поле галела, што ў ім адчуваўся нядобры, пагібельны подых недалёкай восені. Знакі звядання там і тут прыкметна прабіваліся ўжо і ў лесе. Чэзлыя, рэдкія бабкі, што нядружна ўставалі пад сумныя, падобныя на ціхае галошанне песні жанок жней, былі як страшныя знакі марнасці, няспраўджанасці чалавечых надзей. Сіратлівыя бабкі гэтыя выглядам сваім як бы казалі: «Вось усё, на большае не спадзявайся, большага не будзе. Гэта ўсё, чым магла адплаціць за працу няшчодрая на аддарункі тутэйшая зямля». Спявала, дажынаючы паласу, і Ганна, якой час ад часу памагала, падгалошвала мачыха. «Да перастаньце вы ўжо!» — не вытрываў нарэшце Чарнушка. «Всё роўна, як на могілкі сабраліся весці». «А не падабаецца, дак не слухаў бы», — адказала, аціраючы з гарачага твару пот, мачыха. «Грошай не просім жа?» «Грошай.
Да кеп былі грошы, дык не пашкадаваў бы, заплаціў, чтоб не гулі. Помаўчалі. І там маркота, а тут як на хаўтуры. Бачачы, што мачыха не жне, Ганна паклала сжатую жменю белаватых чэзлых сцяблоў на разгорнутае на пожні перавясла і таксама разагнулася. Хвіліну стаяла так выпрастаная, нерухомая, у выцвелым зрэб'і, з падаткнутым фартухом, з хустачкай, казырочкам насунутай на бровы, чакала, калі перастане ныць, памякчэе здранцвелая спіна. Стаяла, нічога не бачыла, нічога не думала, жыла ціхай радасцю. Можна трохі перадыхнуць. Потым, калі села на сноп, пачула, як шчыміць уколатая аб пожню нага каля костачкі, выставіла яе, смугла да чарнаты загарэлую, распісаную да кален белаватымі пісягамі і закарэлымі плямамі крыві. Паслініла палец і прыклала да паколіны. Паглядзела на рукі, яны таксама былі чорныя з белаватымі пісягамі, знакамі сляпнёвых укусаў. У галаве яшчэ стаяў шорхат жытнёвых сцяблоў, мернае жыканне сярпа. Стомлена жмурачыся ад зіхотнага сонца, яна перавяла позірк на поле. Нібы ўпершыню заўважыла, як сумна спусцела навокал апошнімі днямі. Рэдкія бабкі тырчаць, дзе-нідзе віднеюцца вазы, на адны з іх складваюць снапы, другія, перавальваючыся з боку на бок, як жоўтыя жукі, цягнуцца к кураням. Нямала палос ужо зжата зусім. На другіх жыта яшчэ млее маленькімі і большымі купамі. На кожнай паласе, дзе толькі стаяць бабкі ці расце жыта, варушацца людзі, хлопцы, жанкі, дзяўчаты, мужчыны, дзеці, шарэюць, бялеюць сарочкі, хусткі. Усе курані, здаецца, перабраліся ў поле. У каторых дзеці малыя, тыя прыехалі з калыскамі. Уньхадора падышла да калыскі, што вісіць на састаўленых дручках, узяла малое, расшпіліла кофту, не садзячыся, прытуліла дзіця да грудзей. Карчы ладуюць воз, Еўхім чапляе перадок рубля за вяроўку, Хадоська жне ў траіх з бацькам і маткаю. Хутка ўжо кончаць, стараюцца, з самага рання ідуць, не разгінаючыся, руплівыя. Ім сёлета пашанцавала, жыта ў іх не такое паганае, як у іншых, будзе хоць што змалаціць. А ў дзятліка, у Васіля яе жыта таксама нікчэмнае. Мэндлікаў столькі і такія, што і глядзець горка, як і ў іх у чарнушкаў. Васіль ужо таксама блізка да канца паласы, жнуць удваіх маці з сынам, жне і не азірнецца, сагнуўся, утаропіўся ў зямлю, бачыць толькі жытнёвыя сцяблы да перавясла, хоць бы раз кінуў вокам на яе, на Ганну, дык не ж? Няўжо ж такі не павернецца да яе? Не гляне. Ужо раўніва, думае Ганна, не сярдзіта, а больш лагодна, цікаўна і не зводзіць вачэй з Васіля. Ну, калі не азірнецца, не адкажа позіркам, няхай дабра не чакае. Ганна думае ўжо, чым адпомсціць яму на такую няўвагу, але ў гэты момант Васіль, што звязаў сноп, як бы пачуў яе думкі, пагрозы, зірнуў на яе. Ага, спужаўся. Не хоча, значыцца, каб злавала. Ганна сочыць цікаўна. Васіль не толькі азірнуўся, а стаіць ужо, думае штосьці, як на раздарожжы. Паклаў серп, шоргаючы нагамі па пожні з усмешкай радаснай і, як заўсёды перад яе бацькам вінавата сарамяжай, ідзе да іх. Васілёва маці таксама перастала жаць, глядзіць услед сыну. Такія бы сарамяжы, рахманы, а колькі гонару, строгасці колькі ў ім. Ганне ўспомнілася, як хмурна глядзеў Васіль на яе зімою, вярнуўшыся з Юравіч, калі спаткаліся першы раз адны. Як раўнаваў дзівак да карча. І хоць бы слова сказаў, стаяў, пусціў непадступна жорсткія вочы, капаў лапцем снег. Толькі губы адкрыў, дык крывяцца, дрыжаць. Аб чым яна тады гаварыла?
Помніцца толькі, што спачатку было няёмка, як бы грэшная перад ім была, а потым неспадзеўкі стала смешна. Ледзь стрымалася, каб не засмяяцца, баялася, што за злуе пойдзе ад яе. Недарэмна хацелася смяяцца. З той раніцы колькі вечароў, начэй былі разам, грэліся ў маразы, у завірухі тулячыся да вугла яе хаты, а вясна голадна было, кару ў муку падмешвалі. Другім свет немілы, здавалася, ці да кахання, а ні аднаго вечара, мусіць, не ўседзелі асобна. Толькі корт часам прыб'ецца, прыстане, нагоніць хмурнасць на Васіля. Але Ганна ўмее ўжо разганяць гэту хмурнасць не ўгаворамі, а смешкамі. Кплівая ўсмешка ўраз нішчыць Васілёву падазронасць. Вось і цяпер Ганна ловіць Еўхімаў позірк. На хвіліну перастаў увязваць воз, глядзіць, як Васіль падыходзіць да яе, як сустрэнецца. І да чаго ж упарты гэты корч? Усё роўна як прыліп. Чым больш гоніш яго, тым, здаецца, больш ліпне. Ды яшчэ злуе. Правда, не паказвае, смешачкай хавае злосць. Але Ганна ўсё чуе, думаў, кожная, абы толькі зірнуў, расстане адразу, а тут раптам дуля. Ну, цяпер ужо мусіць адчэпіцца, паспрабаваў, апёкся, не дарма ж да новай леснікоўны зазіраць стаў. Што это вы, дзядзько, паселіўся, сказаў Васіль, абы сказаць. Сама пара рабіць, а вы як на свято. Дак і ты ж, здаецца, не робіш. А я, гледзячы на вас, і што ты, грэц, яго знайшоў ва мне, што ўсё глядзіш да глядзіш, як бы пажартаваў бацька, але прамовіў сур'ёзна. Упадабаўся я табе, ці што? А то не думаеце? Васіль падміргнуў Ганне і разам з ёй засмяяўся. Пажаніць бы іх, падышла Васілёва маці, а то ж сказаць, не днюе, не начуе дома, схудне в адны шчэлепы тырчаць. Мамо, што это вы нас усё жэніце? Толькі падыдзеце, пажаніць ды пажаніць. Пажаніць? Можна і пажаніць, сказаў Чарнушка. Дык ты ж, мабуть, не аддасі Васіля ў прымы. Ён зірнуў на маці хітра, але ўсё з той жа панурасцю. А на што ў прымы? Ці ў мяне хата поўна дзяцей? Поўна, не поўна, а і мне без Ганны не выходзіць. Без Ганны я як без рук. Дак то ж хіба далёка пойдзе? Спрачаецца не на жарт маці. Як трэба будзе, дык яна тут, во, зробіць вам усё, што трэба. Ето, як той казаў, пакуль, косю-косю, да ваглоблі. Чарнушка не даў сказаць Васілёвай маці, прамовіў панура. Есці вот што яны будуць. Што мы будзем? Ёй не тое, што замуж ісці, а можа, каб з торбай па хатай не прыйшлося. Што ты кажаш, суседко? Перажывем неяк, перагораем, будь не можа, прывыклыя. І это такая прывычка, што здохнуць нядоўга. І калі яно ўсё кончыцца, все думаеш, от-то заб'ешся на хлеб, жылы рвеш, і на табе. Чарнушка плюнуў. Каб усім зямлі пораўну, адзінакавай, то маглі б і перабіцца. А то ж аднаму густа, а другому пусто, адгукнулася мачыха. Савецкая ўласць называецца. Парадкаванне абяцалі. А нешта і носу не паказваюць. А хто табе яго будзе рабіць? Адказвае Васілю Чарнушка. Улада што? Яна дае закон, а закон той як дайшло. Закон той людзі прымерваюць. Як людзі людзьмі, то і закон закон. А як маўчаць кожны будзе ды сядзець, склаўшы рукі, так і ўлада не паможа. Дак а чаго ж крычаць без толку? Чаго без толку? Трэба з толкам. Ды дзе ж той толк? Жалувацца трэба ў воласць. У другіх. Ці парабілі ўпарадкаванне зямлі, ці робяць? А ў нас ні слыху, ні дыху. Жалувацца. Няхай прыязджаюць.
У тым годзе бандіты папужалі, а цяпер жа, дзякуй Богу, ціхо. Кажуць, у Мокуці булі ўжо зноў. Кажуць, брахні всякай ходзіць. Чарнушка раптам сказаў непрыхільна: «І што за зямля тут? То балото, гразюка такая, што канца краю не відно, то пясок, што ў самога чорта нічога не вырасло б. Праклятае якоесь месца. Не падабаецца, дак паехаў бы на Украіну сваю хвалёную». Не вытрывала, раўніва прамовіла мачыха. «Не дзяржыць ніхто. Не дзяржыць. Кеп не дзяржало». Ён сказаў задуменна, загадкаю: «Балото, як возьме ногу, засе, зацягне ўсяго, душу зацягне». «Хто ж цябе дзяржыць? Хто?» «Мо хто, а мо і што?» Тут нутром разумець трэба, а не расказваць. Немалая сама. Немалая, а не знаю. Кеп не дзяржало. Ну, хто цябе дзяржыць? Ты, прамовіў Чарнушка такім голасам, у якім амаль не было чутна жарту. Як жа я з табой выпраўлюся ў такую далёкую дарогу, а пакінуць адвагі не хапае. Там жа другой такой, мабыць, не знойдзеш. Ну, дак і маўчаў бы, не вякаў попусту, як старэйшая, разумнейшая, сказала мачыха. Васіль, перахапіўшы змоўніцкі Ганнін позірк, вось бачыш, якія ў нас гаворкі бываюць, паспрабаваў разагнаць нядобрую маўклівасць. Усюды кажуць добра, дзе нас няма нічога. Пераб'ёмся пакуль як-небудзь, а там зімой у лес на нарыхтоўкі, глядзі, завядзецца капейка. Як трэба будзе яшчэ, то вясной і на сплаў можна. Сплаўшчыкам, гавораць, плацяць добра. Гавораць. Лагодны Чарнушка сёння яўна быў не ў настроі. І каб не ўлазіць у непатрэбныя спрэчкі, ніхто не стаў яму пярэчыць. Памаўчалі трохі для прыліку і сталі разыходзіцца. Толькі Чарнушка сядзеў яшчэ нейкі час, унурыўшыся, думаў пра штосьці сваё. Пра жыта, можа, ці пра амаль забытую Чарнігаўшчыну, ці пра жонку, якая не разумее, што яго тут трымае. А можа, пра дзіўную, пакрыўджаную Богам зямлю гэту, якая выратавала некалі ў галодны год, назаўсёды забрала сабе душу яго. Зямля, зямля, бескрайнія разлівы гнілой твані ў нізінах, зыбучыя пясчаныя хвалі на ўзгорках. Яркая, шчодрая і залатая з выгляду, зманлівая, няласкавая да дзяцей сваіх красуня. Колькі жніўяў такіх бачыш ты гэтыя рэдкія, бедныя бабкі на сваіх палосах, слухаеш страшныя думкі куранёўскіх жанцоў і жней. Колькі жніўяў яшчэ слухаць будзеш. Ідучы побач з возам, які важка ўціскаў колішнюю раллю і пожню, крактаў, небяспечна калыхаўся, Яўхім увесь час сачыў за ім, то падтрымліваў рукой, то падпіраў плячом. Толькі выбраўшыся на дарогу, на выезджаныя каляіны, адступіў ад воза, пайшоў спакайней, лягчэй. Калі воз пад'ехаў да чарнушкавай паласы, Яўхім скоса зірнуў туды, дзе сядзелі купай, гаманілі аб нечым чарнушкі і дятлы, падумаў: «Іч, слятаюцца, все адно як сваякі». Воз жаваў коламі пясок і пыл каляін, шастаў добра змазанай воссю, конь рыпеў гужамі, а Яўхім як бы не бачыў нічога, не чуў, разварушана думаў ужо каторы раз пра сваю прыкрасць, хваробу. Хто мог падумаць, што так завяжацца?
Лічыў спачатку глупства, драбніца, падурэю з ёй, саб'ю ахвоту і кіну. І спачатку ж ішло быццам бы так, як хацеў. Хіліцца быццам бы да яго пачала. Калі вярнуўся з турмы дзятлік, думаў, паглядзець, хай недарэка пазайздросціць яму Яўхіму, што адбіў каханую. Яўхім быў упэўнен, што Ганна не дурная ж, бачыць жа, хто такі ён і хто дзятлік. Прытуліцца да яго Яўхіма, самага віднага, самага разумнага, першага на ўсе курані хлопца. Ён тады нават часам думаў з асцярогай, каб хоць не прыліпла вельмі, не звязала. І вось жа на табе! Яўхім дасюль не можа спакойна ўспомніць, як толькі ўбачыла дзятліка, зноў хітнулася да гэтага няўклюды, галяка гэтага, ад яго, ад Яўхіма. Гэта здалося такім недарэчным дурным, што Яўхім спачатку проста не паверыў, што яно моцна, надоўга. Мала якая дурасць можа ўляцець раптам у дзявочую галаву. Міне дзень, другі, адумаецца. Але Ганна не адумвалася. Тады Яўхім не вытрываў, яўна паступаючыся мужчынскай годнасцю, сам пайшоў да яе, паспрабаваў перахапіць, зноў вярнуць, і так падступаўся, і так чаго толькі не нагаварыў, праводзячы да хаты, трымаючы сілком каля ганка, хоць бы трошкі змянілася. Каля ганка ледзь дойдзеш, у яе толькі і клопату хутчэй нырнуць у сенцы. Спаць заўсёды спяшаецца. Абняць за плечы нават не далася. Самае крыўднае — бачыць усё, разумее, ды яшчэ пасміхаецца. Гуляе з Яўхімам, як кот з мышу. Нібы і не гоніць зусім, нібы надзеі трохі пакідае. Хадзі, дурань, Яўхім, валачыся за ёй, зайздросць, як яна да дзятліка туліцца. Не, Яўхім не зусім страціў гонар. Хадзіў за ёй, злаваў, ды ўрэшце рашыў: всё! Канец гэтаму глупству, гэтаму здзеку адзін раз і назаўсёды. Як рашыў, так і зрабіў, выкінуў з душы, з памяці. Нібы і не ведаў ніколі такой. Як на шчасце, паявілася Леснікоўна. Вясёлая, гаваркая, прынадная дзяўчына, як з неба звалілася разам з бацькам сваім, новапрызначаным лесніком. Праўда, звалілася трохі далекавата, вёрст 5 з гакам в адзін бок, але што Яўхіму былі гэтыя 5 вёрст? Была б ахвота мераць іх, а ахвота гэтая тады поўніла яго, як ашалелы ляцеў лесам балотнай сцежкай да Верачкі. Верачка была зусім іншая. Праўда, не кідалася радасна да Яўхіма, удавала сябе нават абыякавай, але Яўхім бачыў, рада яму, падабаецца ёй. За лесніковай пасадай так пахнуў смалою, млеў бор. У бары, без бацькі і маткі, што вельмі ж прыглядваліся да Яўхіма, Верачка неяк асабліва ружавела і чамусьці ўздыхала. Калі Яўхім прытуліў яе да сасны і абняў, яна не адштурхнула. Сінія вочы Верачкі былі цёмныя, як вада перад навальніцай, губы прагныя. Здавалася, ўсё перамянілася. Няма больш хваробы гэтай Ганны. Ёсць толькі Верачка, адна лагодная, пяшчотная, радая яму. І вось жа аказалася раптам, што ўсё гэта мана. Нішто аказалася, не перамянілася. Хвароба як была, так і асталася. І ўсё гэта адкрылася неспадзявана, у момант, у добрую ясную раніцу. Колькі разоў спаміналася Яўхіму гэтая раніца, гэта сустрэча. Выпусціўшы з-пад шапкі з бляшчастым казырком ссунутай набок хвацкі чуб, ішоў Яўхім па вуліцы, ішоў к Верачцы.
не глядзеў ні на кого, рукі ў кішэнях сініх фарсістых галіфе, папяроска ў ганарліва прыкрыўленым роце, нёс на казырку на глянцы ссунутых гармонікам шыкоўных хромавых ботаў, адзіных у куранях, сляпучы зырк сонца, быццам сам зырчэў. Ішоў першы жаніх на ўсё сяло. Ззяла залітая святочным сонцам вуліца, ззяла і душа, поўная адчуваннем маладосці, хараства, свайго сілы. Добра было ведаць, што блізка сустрэча на ганку лесніковай хаты, гарачы бор, Верачка, якая ружавее і ўздыхае. І раптам усё знікла. Уміг, як і не было. І бесклапотна салодкае прадчуванне ўцехі і леснікоўна, і ганарлівая сіла. І было пад чаго. Убачыў, проста яму на дарозе стаіць Ганна, таксама па-святочнаму вясёлая, у святочнай паркалёвай кофце з кветачкамі. Стаіць, жмурачы вочы ад сонца, лускае семкі. Кагосьці, мусіць, чакае. Добры дзень, павіталася з усмешачкай, гуллівай, хітрай, якая заўсёды дзіўна яго калола. Яўхім, нібы незнаёмы, абыякава адказаў, намерыўся прайсці. Куды я то такі наваксаваны? Яўхім хацеў зрэзаць, мабуть, не к табе. Уга! Я так і думала, яна засмяялася задзірыста. Глядзі ты, все адно як згаварыліся, і я не цябе чакаю. Да леснікоўны? Прытворна лагодна пацікавілася яна. Можа, да яе, а табе што? Зайздрасць бярэ? Канешне, такі кавалер, толькі вочы ў яе, кажуць, у розныя бакі глядзяць, праўда? Яўхім зірнуў на яе, як мог пагарліва, і убачыў. Яна задаволена смяялася, да дзела раззлавала. Не ўправіўся Яўхім сказаць што-небудзь, каб яна прыкусіла язык. Адвыкла назаўсёды кпіць з яго, як Ганна, азірнуўшыся, весела войкнула, спрытна і лёгка подбегам падалася прэч. На вуліцы паявіўся дзятлік. Яўхім плюнуў і, як бы нічога не здарылася, пайшоў сваёй дарогай. Ішоў, здавалася, як і дасюль, весела, бесклапотна, все так жа пасмоктваў купленую папяроску, думаў, што гэта яе балбатня пустое, і сама яна нішто яму цяпер. І ўсё ж, падыходзячы да могілак, не вытрываў, азірнуўся. Яна стаяла з дзятлікам і чагосьці смяялася. З чаго? З каго? Зайшоўшы за могілкі, за якімі яго нікому ў сяле не было відаць, Яўхім спыніўся, сеў на траву. Ісці да леснікоўны раптам расхацелася. Круцёлка языкатая! Не першы раз падумаў цяпер Яўхім, ступаючы побач з возам, што важка пакалыхваўся і рыпеў гужамі. Ходзіць у зрэб'і падраным, а дзержыцца, як пані якая. Адсюль думкі Яўхіма пайшлі іншым кірункам. Думаў, як гэта недарэчна, бязглузда бывае часам у жыцці. Адзін чалавек всёй душой табе прыяе, любіць бы яго ды любіць, а не любіш, ён дабрадзей хіліцца да цябе, а ты абыходзіш, уцякаеш ад яго, а на другога і глядзець бы не трэба, не тое, што блізка быць з ім, а ты і глядзіш, і сам ліпнеш душой да яго, і дзіўна. І прыкра было ўспамінаць, калі Ганна была ў полі, хоць і стараўся не глядзець у той бок, вочы як бы самі сабою сачылі за ёй. Бачыў, як жне хутка, спрытна, як, разагнуўшыся зморана, узняўшы рукі, перавязвае хустку, як ідзе памалу, але ганарліва да беклажкі п'е, не мог глядзець абы-як, быццам абдымаў яе ўсю. Увішныя голыя рукі, гнуткі, як у вужакі стан, усё яе спрытнае, жаданае цела, хоць не блізка была, чуў, як асабліва горача пачынае біцца кроў, як сохне ў роце. Но трэба ж было дайсці да такога. З-за гэтай задзірлівай ганарліўкі вечарамі не сядзіцца ў хаце, начамі не спіцца, выходзіш вечарам з адной думкай, як бы штось асобае пабачыць.
пачуць яе, і шкадуеш, злуешся, што яна рэдка ў гуртах дзяўчат і хлопцаў паяўляецца. Без яе як бы і вечар не вечар, і ноч не ноч. Калі ляжыш адзін у душнай хаце, сэрца аж гарыць, як падумаеш, што яна гэтым часам можа дзе-небудзь з дзятлікам грэецца. І трэба ж было, каб так всё павярнулася. Калі так далей пойдзе, то на Яўхіма, чаго добрага, пальцамі паказваць стануць, смяяцца. І сама яна, можа, найпершая, разам з гэтым недарэкам дзятлікам. Няхай толькі паспрабуюць, ці яна, ці хто-небудзь пабачаць. Ён і так даволі цацкаўся з ёй. Хопіць далікацтва, трэба нарэшце узяцца рашуча, каб пачула, з кім жартуе. Узяцца так, каб дух ёй зацяло моцна, як мужчына. Прыціхне адразу памякчэе. Будь не можа, што не памякчэе, падумаў Яўхім, раптам заўважыўшы, што пад'ехаў ужо к свайму гумну. Сцяпан адчыніў вароты, і грузны воз пачаў асцярожна ўцісквацца ў зяпу гумна. Яўхім ішоў цяпер наперадзе воза, збоч каня, паглядваў, як уціскваецца воз, і на момант на вочы яго насунулася цемра. Воз закрыў святло, што біла з двара. Калі воз стаў сярод гумна, цемра ўжо як бы апала, святло зноў ішло ў вароты. Пасля гарачага пяску і пылу дарогі нагам прыемна было чуць гладкі і цвёрды, як лёд, халадок току, свежую, прапахлую зямлёю з бажыною прахалоду гумна, што хутка сушыла пот на целе і адзенні. Яўхім адматаў вяроўкі, што завязвалі рубель ззаду, кінуў іх на ток, зняў рубель і стаў падаваць віламі снапы Сцяпану, які стаяў цяпер ускрай сцірты, што стромка падымалася ў застаронку. Снапы ляжалі роўнымі радамі ўжо да палавіны страхі, а яшчэ не ўсё было звезена. Яўхім з радасцю падумаў, што поле каля цагельні ў гэты год не падманула, урадзіла ўсім кураням на зайздрасць. Палавіну на продаж пусціць можна. У гэты год, мабуць, у цане будзе, нават у алешніках не вельмі ўрадзіло. Як спрытна прадаць, то ражыцца можна непагано. Коня купіць у Юравічах дабрэннага можна, цяліцу і яшчэ й на лес адлажыць грошай, бо як ні кажы, а будавацца прыйдзецца. Калі жаніцца, то і будавацца не інакш. На сваю волю, на сваю гаспадарку, што б там ні было, а жаніцца б пара. Даволі пагайсаў, пагуляў, не да сівых жа валасоў жарабцом бегаць. Мо тады зараза етая Ганна з галавы выйдзе. Выйдзе, канешне, у пустом полі всякая трасца расце. Калі ехалі са Сцяпанам назад, пад порсткі ляскат драбінак, Яўхім уявіў, як прыедзе з жонкай, маладой, багатай, якой ён прывязе аднекуль, можа, з саміх Юравіч, бо ў куранях пад пару яму, вядома, нікога няма. Як павядзе яна свой ганак пад зайздрослівыя позіркі куранёўскіх нявест. І кеб яна, канешне, була пры гэтым, бачыла маю радасць, маю перамогу. Зноў згадаў Яўхім Ганну, але радасці ён і тут не пачуў. Нешта не было ахвоты ўводзіць у хату гэту невядомую жонку. Не радасць, а сум нейкі лажыўся на душу, шкадаванне, нібы з гэтым вяселлем не набываў, а траціў. Як не хацеў, не мог уявіць гэтую сваю будучую жонку, чуў, бачыў адну Ганну. Плынь думак ураз абарвалася, калі конь выкаціў калёсы к павароту дарогі, за якім можна было ўбачыць чарнушкаву паласу. Яўхім з нецярплівасцю, з хваляваннем зірнуў, як там Ганна, яшчэ з дзятлікам? Дзятліка ўжо не было на чарнушкавай паласе, а чарнушкі ўсе жалі. Яўхім убачыў Ганну, што вязала сноп, і паспакайнеў.
Кладучы снапы на воз, Яўхім заўважыў, што Ганна адышла ад сваіх, узмешкам падалася да лесу. Адна? Куды яна? Мільганула ў ім цікаўнасць. Па маліны ці што? Яўхім хвіліну сачыў за ёй, як бы чакаў адгадкі. Ён пачаў хвалявацца. Ты што, аслеп, не бачыш? Крыкнуў Яўхіму стары корч, трымаючы на вілах сноп. Яўхім схамянуўся, але думка пра тое, куды пайшла Ганна, ужо не адыходзіла. Стараючыся класці снапы ў час, ловячы тыя моманты, калі стары адварочваўся, каб узяць сноп, Яўхім падсачыў, куды пайшла Ганна. Думаў, як бы хутчэй далажыць воз, як адчапіцца ад бацькі, вырвацца туды ўслед за ёю. Ну, хопіць, нарэшце сказаў глушак стары. Яўхім, зачапіўшы рубель, які яму падаў Сцяпан, з радасцю саскочыў на пожню, стаў борзда уціскаць воз. Яшчэ разок, яшчэ, ах! Камандаваў Яўхім Сцяпану, цягнучы вяроўку так, што аж гарэлі рукі. Тузануўшы вяроўку апошні раз, Яўхім, каб не развязалася, некалькі разоў спрытна зашмаргнуў канец яе на выцертым да бляску рублі, пляснуў брата па плячы. Да самога Мозера можна весці. Ён тут жа нагнаў на сябе выгляд паслухмянасці і пакоры, насцярожана зірнуў на старога. А рэшынкі, нагледзеў надысь, на абручы акурат. Яўхім чуў, як маці ўранку прасіла старога набіць новыя абручы на бочку. Рэшынкі? Знайшоў час. Нязгодна прабурчаў стары. Час не час, да ненарокам ссякуць. Удалыя вельмі. Стары памаўчаў. Яўхім зразумеў, хітрасць удалася, можна пайсці. Бяры лейцы, сказаў ён Сцяпану ўсё з той жа паслухмянасцю, нібы перадаваў бацькаў загад. Не адвыкай ад навукі мужыцкай, на ўсякі выпадак нагадаў ён брату звыклую бацькаву параду. Стары не адгукнуўся на гэты сынаў хітрык. Кеп не бадзяўся там вельмі, вернешся, абгледь тут, мо калосся дзе-небудзь засталося, падбяры. Добра. Яўхім пачакаў, калі бацька загадае ехаць, упёршыся ззаду ў снапы, памог каню крануць воз. Пасля таго, як воз крактануў, хітнуўся, рушыў, яшчэ некалькі крокаў прайшоў след, усё памагаючы плячом. Калі ж адстаў, Яўхім кінуў на бацьку зладзейкаваты позірк і, ледзь стрымліваючы вялікі прыліў нецярплівасці, хутка пайшоў к лесу. Ішоў ён не проста туды, дзе схавалася Ганна, а бліжэй к сваёй паласе, асцерагаючыся лішне цікаўных людскіх вачэй. Думаў, падабрацца к Ганне не відна, лесам. Чым бліжэй падыходзіў да лесу, тым мацнелі ў яго гарачае хваляванне, неспакой і нецярплівасць, якія гналі яго хутчэй, хутчэй. У яго ледзь хапіла развагі, каб не пабегчы. Хутчэй, пакуль не адышла далёка, не прапала ў зарасніку, зойдзе залезе ў гушчар, век не знойдзеш. Ледзь дапаў да лесу, парывіста нырнуў жаданую засень. Нарэшце можна пабегчы, не асцерагацца людскіх вачэй. Хацеў быў адразу ж кінуцца ў зараснік і раптам хіснуўся назад, як бы наткнуўся на дрэва. Насустрач, трэба ж, каб так не ў час, выскачыла Хадося. Яўхімко, кінулася Хадоська к яму. Это было так неспадзявана і недарэчна, што Яўхім момант як бы нічога не цяміў. Ты чаго тут? Так, зайшла от, захацелася от. Сама не знаю чаму. Я і зайшла, нібы чуло сэрца. Яна гаварыла з радасцю, але Яўхім учуўся ў яе голасе нейкі затоены сум. І праўда, яна паскардзілася ўслед, і я ўжо так нудзіцца пачала. Губы Хадоські вінавата скрывіліся. З гэтай журботнай, дзіўна застылай усмешкай яна ступіла да Яўхіма, хацела, відаць, прытуліцца да яго. Але Яўхім адкаснуўся, павёў вачыма ў бок. Ты чаго? Людзей не сорам. А што мне людзі? Адказала яна раптам з адчаем і нейкай рашучасцю, якая насцярожыла яго. Калі табе ўсё адно, то мне не ўсё адно. Яўхім заўважыў, што твар яе блеклы, нездаровы, вочы запалі, шчокі адвіслі, нібы не дзяўчына,
яблыка наліўное, ачэзлая падалка. І ўся яна, як ён дасюль не бачыў, была нейкая зморшчаная, як бы хворая, без надзеі, як бы без крыві, непрывабная, непрыемная, нават агідная. Нашто ён звязаўся з ёю, даў ёй хадзіць з ім, ліпнуць? Ну, што было тады ў саломе, тое было, бедаваць няма чаго. Але чаму ён пасля яшчэ важдаўся з ёю, плаціў за рэдкія ўцехі з ёю такой вялікай цярплівасцю, слухаў яе бясконцыя страхі, папрокі, напамінкі, суцішаў слёзы замест таго, каб адразу адрэзаць, адшыць. Бачыў жа, як ліпне. Дык не ж! Вясной трэба было яшчэ і ў свіра ноччу прывезці. Добра, што не падгледзеў ніхто. Дурань! О, дурань! Не хадзі за мной, сказаў Яўхім строга. Хопіць! А ці ж я хаджу? І так жанкі языкі чэшуць. І ніхто не чэша, выдумляеш ты. Здаецца табе. Ніхто нічога не кажа. Не хадзі! Даўно б, здаецца, час зразумець, што не пара яму, што кончана ўсё, дык не ж, бегае, як сабака, і глядзіць, як сабака. Забудь! Ён хацеў пайсці далей, але яна ўхапілася за руку, спалохана крыкнула: Яўхімко! Адыдзі, сказаў! Яўхім хацеў узяць ад яе руку, яна не пусціла, ухапілася другой за пінжак. Яўхімко, я... Хадоська захліпвалася ад слёз. Пусці, Яўхімко, я грубая. Як не быў рашуча настроен Яўхім, ён на момант абмяк. Што? Яўхім паглядзеў на яе, зразумеў, кажа праўду. Вочы пачырванелыя ад слёз, скрыўлены болем рот, мокрыя дрыготкі, як студзі на шчокі, ва ўсім было відаць вялікае гора. Яна ўся курчылася, дрыжала ад бяды, ад пакуты. Вось, значыцца, чаму яна такая хваравітая. Дабегаўся, дагуляўся, дакруціўся так, што далей ужо няма куды. Як і выкруціцца, невядома. Добра, што ніхто не бачыў, як у свіран хадзілі. Убачаць, усе убачаць, не адышоў свой час, дурань, як жа цяпер быць? Што рабіць? Нагуляла, значыцца? Цяпер шукаеш, хто вінаваты? Яўхімко, застагнала Хадоська, бойся Бога. Ці ж я шчэ з кім акрамя цябе? А хто знае? Толькі ад мяне не магло. Яўхімко. Але Яўхім не хацеў ужо слухаць. Кінуўшы яе ззаду, ён, аднак, неўзабаве прыпыніўся, вярнуўся да яе, што ляжала, уткнуўшы галаву ў траву, захліпаючыся ад адчаю, прамовіў мякчэй. Вот што. Вазьміся за розум, калі не хочаш, каб людзі смяяліся. Ён пачакаў, калі Хадоська сціхне, але зразумеў, што не дачакаецца, зірнуўся, сказаў нецярпліва: у глінішчах є знахарыха. Хадоська як бы і слухаць не хацела яго шчырай парады. От і жадай ты добра ёй, спрабуй памагчы гэтай слязліўцы. Всё ж са злосцю дагаварыў: яна етумент выкіне, чуеш? Хадоська в адказ толькі прастагнала. Яўхім пастаяў трохі, потым, як бы пабачыўшы, што важдацца больш няма ніякай карысці, пайшоў сваёй дарогай. О, чорт, думаў ён, прадзіраючыся праз хмызняк, трэба ж, каб так выйшло. Было ж кеп што асаблівае, кеп любоў там якая ці што. Кеп хоць сох, так як паетай пагання. Так не ж. Балаўство адно, а цяпер от думай, чакай, чым кончыцца. Настрой быў цяпер зусім не такі, як да сустрэчы з Хадоськай, сапсаваны быў настрой. Яўхім ад гэтага неўзабаве нават стаў у зарасніку, задумаўся, ісці ці не ісці цяпер шукаць Ганну. Ужо як і не было нядаўняй нецярплівасці і лёгкасці, да ўсяго прыйшла неспакойная думка, кеп хоць не расплакалася,
етая слязліўка перад Ганнай. Яны ж як-ніяк прыяцелькі. Але, думаў, трывожыўся Яўхім нядоўга. Хадоська то адно, а Ганна зусім іншая. Што ж яму цяпер? І глядзець ні на кого не можна? Монахам стаць у маладыя свае гады? Ад таго, што нейкая дурніца прыліпла? І наогул, хіба это мужчынская справа? За дзеўку думаць. Сама прыдбала, сама няхай і думае, як збыць. Яўхім палез далей праз зараснік, азірнуўся, прыслухаўся. Дзе яна, нячэпная чарнушка? Ганна, убачыўшы яго, не здзівілася, не занепакоілася. Зірнула абыякава і зноў стала выглядваць, выбіраць маліны. Кусты былі цёмныя, густыя, яна разводзіла лісце, даставала ягаду за ягадай, клала ў жменю. Яўхім пастаяў, чуючы ў сабе недарэчную нясмеласць, падышоў да Ганны, сказаў лагодна: «Памагці можа? А мне і самой не трудно», — адказала яна, разумеючы яго няхітры подступ. Яна нават не зірнула на яго, як і раней выглядвала, выбірала маліны. Яўхім побач з ёй таксама пацягнуўся за ягадай. Усё-такі з памочнікам спарней? Гледзячы, які памочнік. А хіба паганы? Паспрабаваў ён пажартаваць. Добры, значыцца. Любіць ржаная каша сама сябе хваліць. А чаго і не пахваліць, калі другія не хваляць? Можа ж, є за што? Уга! Толькі і сказала яна з насмешкай. Яўхіму кінулася ў вочы пад парванай ніжэй пляча зрэбнай кофтай паска смуглай скуры, і горла перахапіла гарачая рэўнасць. «Дятлік твой, можа, лепей?» Ганна адказала спакойна: «Як для каго?» На загарэлай, аж чорнай шыі яе, пад зборам павязаных паркалёвай хустачкай чорных з бляскам валасоў, віўся лёгкі, дзіўна светлы пушок. «Ні да чаго ўсё е то», — прамовіў ён як мог весела, бесклапотна. «Што? Ні да чаго?» «Выдумляеш, сама не знаеш што. Всё адно не выкруцішся. Ад цябе, а? Ад мяне. Уга! Спужаў!» Ганна засмяялася, і смех гэты распаліў упартасць у ім. «А што ты такое асобае? Не дзеўка хіба? Дзеўка то дзеўка. Ды і куры, кажуць, не ўсе рабыя, не адзінакія. Не адзінакія, можа, і дзеўкі? Не ўсе ж, мабуць, як Хадоська». Яўхім ад нечаканасці аж анямеў. Знае уже. Чаму яна ўспомніла? Выказала эта слязліўка. Трэба было ўсё ж нешта рабіць, выбірацца з пасткі. Можа, яна гэта проста так, незнарок сказала. Можа, яна і не ведае ўсяго. «Хадоська, што?» — прамовіў ён насцярожана. «Хадоська, канешне, дзеўка непаганая, не супроць, толькі не да душы. Уже не да душы. А калі яна была да душы? Так толькі, што хілілася ка мне. А крыўдзіць шкода было. Не гнаў, няхай хіліцца, мне што?» Анна зірнула на яго, як бы хацела пабачыць, праўду ці няпраўду кажа, але не прамовіла ні слова, і Яўхім паспакайнеў, не знае. Колькі часу рвалі маліны моўчкі. Як і Ганна, ён набіраў поўную жменю, ссыпаў у гладышку, што стаяла каля яе ў траве. Яна не хваліла яго, не пярэчыла, як бы і не заўважала. Калі-нікалі было так, што рукі іх сутыкаліся, і хоць яна адразу ж адхіляла свае, як бы
дакрануўшыся да чагосьці непрыемнага. Яўхім чуў, як у ім горача, нецярпліва дрыжыць усярэдзіне, сохне ў горле. Яна была так блізка, такая завабная, такая жаданая нават у сваім абшматаным зрэб'і. Чым больш Яўхім кратком глядзеў на яе, тым больш сохла ў горле, цяжэй было зноў завязаць гаворку. Ты вот не такая, другая, выціснуў ён, стараючыся гаварыць як бы жартам. І што ў цябе такое, каб знаць? Чым ты мяне прысушыла? Відаць, што высах, адны шчэлепы. А хіба не? Ты, мабуть, у глішчынскай знахаркі зелля такое ўзяла? Ай, плетеш немаведама што. Я плету, сказала. Яўхім раптам абхапіў яе адной рукой за плечы, другой за шыю, неспадзеўкі горача зашаптаў: Ганна, Гануля. Ён хацеў прытуліць да сябе, але Ганна ўперлася яму локцем у грудзі. Ты чаго не то? Постой! Не, цяпер уже не абдурыш. Ён паспрабаваў усміхнуцца, але усмешка выйшла невясёлая, крывая. А нашто мне абдурваць? Яна паморшчылася, як ад болю. Не цісні, дыхнуць няма як. Чуеш? Все адно не пушчу. Дурны ты, гляджу я, прамовіла яна, цяжка дыхаючы. Ей-богу, так з выгляду галава не качана, а розуму, як у дзіцяці, пазычаць не стану, хопіць на мяне. Яна адразу ухапілася за яго словы. Малавато, не шкодзіла бы пазычыць, выраз да неба, а як да каторай дзеўкі падысці, не знаеш. Думаеш, сілай усё можна. А чаго ж, калі сіла є? Яўхім пацягнуўся пацалаваць яе, але яна адкінула галаву. Не дастаць. Чаго, чаго? З насмешкай, як старэйшая, прамовіла яна. То-то і відно, што розуму аж лішне. Як не цяжка было думаць Яўхіму, ён заўважыў, што гаворыць яна не таму, што ёй хочацца гаварыць гэта, што гэта насмешліва павучальнай гаворкай яе тоіцца незразумелая хітрасць, з панталыку збіць хоча, ці што. Ну, хопіць, позна вучыць. А не шкодзіла б, зноў падхапіла яна, укалола, бо, мабуть, другія не навучылі. Хочаш, навучу? Дарэмна стараешся, сказаў ён тонам пераможцы, які добра бачыць чужыя хітрыкі. Хочаш, скажу, як да мяне падступіцца? Да цябе? Хоць Яўхіму здалося, што і тут тоіцца нейкі разлік, словы гэтыя ўсё ж зацікавілі яго. Сказаць? Она паварухнулася, попрасіла. Ты пусці, а то так неёмка. І не думай, ну так што трэба, каб ты полюбіла? Што? Скажу. Яна цвёрда зірнула яму ў вочы. Адно. Доброта, по-доброму, кеп. А я думаў, чорт знае што, засмяяўся Яўхім. Ён моцнай сваёй далоняй прыціснуў да сябе яе галаву, хацеў пацалаваць. Людзі! Жахнулася яна, як бы кагосьці заўважыў. Але Яўхім не азірнуўся. Вучаны, не абдурыш. Ён сілком пацалаваў яе ў шчаку. Той жа момант Ганна так рванулася, што Яўхім ледзь утрымаў яе, але ўсё ж утрымаў. Бачачы, як пацямнеў ад натугі і злосці смуглы твар яе, ён з гордасцю ухмыльнуўся. Што? Паспрабавала падужацца? Пусці! Глянула яна на Яўхіма гарачымі, поўнымі нянавісці вачыма. Калі ён убачыў гэты яе позірку, яго раптам як бы паслабелі рукі. Можа, і праўда пусціць, можа, лепей по-добраму дзёй, але хто это ў куранях з добрых сапраўдных хлопцаў саступаў дзяўчатам, рабіў, як яны хочуць. Мужчына ёсць мужчына. Яўхім бачыў, як б'ецца часта-часта жылка ў яе на шыі, адчуваў плечы, грудзі, ўсё яе прухкае, дужае, жаданае цела, што столькі часу неадольна трывожыла, не давала ні ўдзень, ні ўночы спакою. Ён столькі трызніў аб гэтай хвіліне, і вось нарэшце Ганна не ў сне, а ў яве, у яго руках. Не, хай хоць што, ён не адпусціць яе, хай знае, што такое Яўхім, яго абдымкі другі раз, можа, будзе мякчэйшая, шанаваць больш стане. Ап'янелы ад яе блізкасці, Яўхім жыў цяпер нейкім дзікім шалам, дзікай радасцю сваёй сілы, улады
над здабычай сваёй. Пусці, плюну! Што яна магла яшчэ зрабіць? Чым заступіцца за сябе бяссільную перад ім? Бачачы, што ён, як і раней, не паслабляе рук, поўныя крыўды, злосці на сваю бездапаможнасць, на яго перавагу, Ганна з роспачу і нянавісцю плюнула яму ў твар, проста ў тхарыныя вочы. Яўхім, як бы яго ўдарылі, тузануўся. Гневна прахрыпеў: «Дак ты!» Са ўсёй сілы з ярасцю сагнуў яе ў стане, кінуў на траву. Яны ўпалі разам. Ганна, горача дыхаючы, задыхаючыся, спрабавала вырваць з яго абдымкаў рукі, упіралася як магла ў грудзі яму, збіраючы ўсю сваю сілу, білася адкінуць. Хто б мог падумаць, што яна такая дужая, гэтая ганарлівая чарнушка. Распалены злосцю і гарачай блізкасцю, Яўхім ледзь мог утрымаць яе. Ён усё больш шалеў ад яе блізкасці, ад барацьбы з ёю. Ужо ні аб чым не думаў, у галаве быў нейкі гарачы, важкі туман. Было толькі адно — тупое жаданне не даць ёй вырвацца, не выпусціць, адужаць. У шале барацьбы я сам не ведаў, як гэта здарылася. На момант узняў руку, каб выцерці вочы. Чаму тады захацелася зрабіць гэта, ён і потым зразумець не мог. Можа быць, што вочы туманіў туман, а можа, нават так пасма чуба ўпала на іх. Не мог прыпомніць. Усё было як у трызненні. Ды як тут успомніць, калі ў наступны момант здарылася такое, што ўраз забылася ўсё на свеце. І ён управіўся яшчэ заўважыць, як яна спрытна выхапіла руку з-пад яго, але апярэдзіць яе не змог. Не змог уцяміць нічога, як нос хруснуў. Ад болю аж зацяло дыханне. Боль сляпіў, ламаў пераносіцу, лоб, хапіўся рукамі, спалохана памацаў нос, думаў, пераламала. Не, нос быў цэлы, але ж боль, які ішоў, трывожна мацаючы твар, як бы шукаючы, Яўхім знайшоў над губамі штосьці ліпкае. Ішла кроў. Каб трохі твар пакалечыла б гадаўка, падумаў Яўхім, кідаючы на Ганну люты позірк. Яна была ўжо наводдаль, сядзела на ўколенцах, трымала напагатове сук. Глядзела насцярожана, непадступна, гатовая ўскочыць, адбівацца, гатовая на ўсё. Кофта ад пляча да грудзей была разадрана, і яна, перахапіўшы Яўхімаў позірк, прыклала да смуглай голай паскі руку. Ледзь толькі Яўхім рухнуўся, Ганна прыпаднялася, ўскінула сук. «Падыдзі толькі!» Яўхім абыякава сеў. «Трэба ты мне!» Ён не маніў. Яму і праўда не хацелася ўжо зноў пачынаць валтузню з ёю. Раптам прапала всякая цікавасць да Ганны. Як сабаку пятая нага, так ты мне трэба. Рукі ледзь не папераломваў, кныр паганы. Засляпіў вочы і лезе, жарабец дурны. Думае, ўсё яму можна. Захацелася? Дак пашукай кабылу, а ка мне не лезь. Яўхім, не гледзячы на яе, адчуў на сабе пагрозлівы позірк. Прамаўчаў. Кохту парваў усю. У сяло хоць не паказвайся. Каб трохі вока магла б выбіць. Магла б, не лезь. Чым яна ударыла? Прайшло ў Яўхімавай галаве. Сука ў яе не было, сук яна потым узяла. Локцем, мабуть. Ніколі не думаў, што так можна ударыць локцем. Як шворнем всё адно. Яўхім падняўся, стаў абтрэсваць зямлю, травінкі са штаноў, з рукавоў. Она таксама ўжо стаяла, як і раней, наводдаль, всё з тым жа сукам. Не лезь! Пагардліва скрывіўся Яўхім. За вярсту не падыходзь. Падумаеш,
Каралева. Каралева не каралева, а не лезь. Не я таких бачыў. Дык ідзі да етых, да лепшых. Чого ж лезеш? І пайду. По табе, думаешь, сохнуть буду? Чакай, дачакаешся. Можа, на том свеце. От і добра. Хоць раз штось разумнае сказаў. Еўхіма, здаецца, мала ўзрадавала гэтая пахвала. Ён кінуў абтрэсвацца, выцершы кроў з-пад носа, сказаў, злуючыся: ну от што вы такое, чарнушкі, што нос так дзярэце? Ну от што вы перад намі? Нішто, ноль, можна сказаць, галота дзіравая. Вот і ідзі да багатых. Можа, і знойдзеш каралеву, і пайду. Дазволу не папытаюся, у Глінішчы, у Юравічы пайду, куды захочу. Такога цвету па ўсяму свету і не такіх, як ты. Любая на багацце, як муха на агонь. Ідзі, выбірай, абы толькі ахвота была. Ганна не ўтрывала, падчапіла кпліва. Ахвота ж, здаецца, е? Еўхім прамаўчаў, як бы паказваючы, што на ўсякае глупства не хоча звяртаць увагі. І ўсё ж кончыць гаворку тым, што ён толькі што сказаў, здалося яму мала. Няхай не пасміхаецца, не думае, што ўзяла верх, што ён паддаўся ёй, адступаецца зусім. Захочу! Будзеш маёй. Всё адно не выкруцішся. Уга! Спужалася, засмяялася Ганна, але адразу ж змоўкла, заўважыўшы, як грозна зірнуў Еўхім. Глядзі! Папярэдзіў ён і пайшоў ад яе, важка топчучы траву. Пад вечар мачыха ўбегла ў гумно, задыханая, раскудлачаная, яшчэ з варот кінула ўзрушана: чуў? Чарнушка, што падмятаў ток, азірнуўся, спакойна запытаўся: што? Што? Пытаешся? Всё сяло гудзе, адзін ты не знаеш нічога, сядзіш тут, як сляпая сава. Ды што такое, скажы толкам. Што? А табе б самому знаць трэба. Ды мне расказаць. Не моя дачка, твоя, бацько. Глядзеў бы лепей, дак не пытаўся б. Ды можа ты сказаць па-людску ці не? Па-людску. Ой, божа ж, язык просто не паварочваецца. Мачыха ледь не залямантавала. Яўхім карчоў Ганну. Чаго пляцеш? Пляцеш? Кінь мятлу, ды выйдзі на вуліцу, паслухай. Хто дзе стаіць, каля плота, каля калодзежа, ва ўсіх толькі гаворкі, адзін ты, як цецярук. Чарнушка адразу спахмурнеў, згорбіўся. Калі ў лес па маліны хадзіла, паясніла мачыха, бачыў, якая прыйшла, кохта якая була. Чарнушка слухаў, як нямы, як у тумане. Узгадалася яму, які дзіўны выгляд быў у Ганны, калі вярнулася з лесу. Твар узрушаны, вочы неспакойныя, чамусьці адводзіла іх у бок, старалася трымацца асобна. Калі вязала сноп, рукі як бы не слухаліся, і звязала пагана, ён сказаў, як і перавязала. І кофта. Кофта была падраная, ён сам бачыў. Праўда, яна сказала, што за сук знянацку зачапілася, але хіба яна не магла зманіць? Горачко ж, гора! Залямантавала ціха, каб не чулі злыя людзі, чарнушчыха. Яна, аднак, тут жа перайшла на іншы рашучы лад. Але хай ён не радуецца, корч руды, хай не думае, што як ён багацей, то яму і ўсё можна. Мора яму па калено. Закаецца ён, жыць я не буду, у суд на яго, у тюрму яго, кныра рудога, у тюрму, ў Сібер. Ці мог, нарэшце, нібы ачнуўся, запытаў, дзе Ганна. Ганна пайшла па картоплю накапаць.
Чарнушка кінуў у куток мятлу, выйшаў з гумна, хутка, з неўласцівай яму паспешлівасцю рушыў на загуменне, так што мачыха ледзь управлялася за ім. Выйшаў за гумно, за пустую загуменную дарогу. Ён на другім баку агарода, каля самага жардзянага плота ў першым цёплым поцемку, убачыў дзве постаці, што корпаліся на бульбянішчы. Ганна была не адна, побач стаяла Хадоська, але Чарнушка быццам і не заўважыў яе. Всё адно на што хаваць, калі ўсе курані гавораць. Ды калі б было і так, што ў сяле ніхто не ведаў бы, Чарнушка, відаць, все роўна не спыніўся пад таго, што побач хтосьці чужы. Ён не мог чакаць ні хвіліны. Праўда, то грозна стаў перад дачкой, якая здзіўлена трымала корч бульбы. Пра што вы, тато? Пра што? Чарнушка неспадзявана абмяк, жаласна скрывіўся. Губы яго пакрыўджана бездапаможна задрыжалі. Пра што? Хацеў сказаць і не мог? Замест слова адно пачулася ў горле пакутнае бульканне. На падмогу прыйшла мачыха. Сяло ўсё кажа, што Яўхім Карчоў цябе сільнічаў. Бульбяны корч выпаў з Ганніных рук. Яна збянтэжана зірнула на Хадоську, якая раптам стала белая, як нежывая. Усе знаюць. Всё сяло кажа, праплыло ў галаве Ганны, сільнічаў, але як яна пабялела. Хадоська сільнічаў, кажуць. Няпраўда, плёткі ўсё. Ціха прамовіла Ганна. Бацька нібы не паверыў. Плёткі? Плёткі? Брэшуць? Бацькавы губы перасталі дрыжаць. Ён паспакайнеў. Ну, калі так... А кохту хто парваў? Не паверыла мачыха. Хто не парваў, толькі не было таго, брэшуць. Не было, значыць. Брахня, кажу. А можа, ты баішся, а? Не здавалася, як бы пашкадавала, што ўсё аказалася толькі плёткай мачыха. Мо ён пастрашыў, ты... То ты не бойся. Цяпер не тое, што колісь. Цяпер парушыў дзеўку. Дык жаніся, не адкручвайся, а не дык перададзім у суд. Так прыпаяць, што на том свеце каяцца будзе. Не было, кажу. Не было. От бо, што ж мне? Бажыцца трэба? Калі не было, то не было, адказаў прымірэнча з палёгкай бацька. Гэтыя словы больш адносіліся ўжо не да Ганны, а да мачыхі. Бацька канчаў прыкрую гаворку. От табе і ўсё сяло гаворыць. Мала што выдумаюць, калі язык засвярбіць. Хадзем. Ён пайшоў па сцежцы к гумну, ужо ціха, спакойна. Мачыха ж брыла без ахвоты, як бы не высветліўшы ўсяго. Пасля таго, як яны адышлі, Ганна і Хадоська трохі стаялі моўчкі. Ганна ўспамінала размову з бацькам, з мачыхай, не магла супакоіцца. Трэба ж, каб нагаварылі на яе такога. Сільнічаў. Ахвота ж людзям языкамі плясці. Хацеў, спрабаваў, ды мусіць, і цяпер нос свой мацае. І ўсё ж, хоць і не вінавата была, думаць, што ідзе паўзе па сяле такая слава, пра яе было крыўдна. Нібы гразёю, ні за што, ні пра што апэцкалі. Яна раптам заўважыла, што твар у Хадоські вельмі ўзрушаны, няшчасны, і ёй стала шкада канаплянкі. Не было нічога. Праўду сказала. А я думала, мо бацькі баішся, вінавата сказала Хадоська. Яна выціснула. А хто ж? Кохту парваў. Ён? Корч е ты. Такі чапляўся? Чапляўся. Толькі не дабіўся нічога. Чапляўся. Хадоська неспадзеўкі адвярнулася, закрыла твар далонямі, затрэслася. Ну, чаго? Чаго ты?
Ну, не было ж нічога, ей-богу, не было. Раўнуеш? О, дзівачка, не трэба ён мне. Падумаеш, добро якое, бяры яго сабе. Яна ўжо не ведала, што сказаць. Хадоська не слухала, аж заходзілася ад плачу. Са слязьмі яна раптам і пайшла ад Ганны. Не выбіраючы сцежкі, спатыкаючыся на бульбоўніку, пералезла цераз плот і ценем пасунулася па полі. Не трэба было мне вякнуць, што чапляўся ён, пашкадавала Ганна, з трывогай сочачы за яе постаццю. Абтрэсваючы зямлю, абабіраючы бульбіны з нітак карэнняў, яна думала то аб тым, якое недарэчнае гэта хадошчына кахання, то найбольш пра непрыемную плётку. Было ці не было, а гразь гэтай плёткі чула яна надоўга прыліпне, не хутка, і не ўсе павераць, што нічога не было, што Яўхім не дабіўся. Паспрабуй, дакажы, што няпраўда. Будуць гадка пасміхвацца, абзываць будуць, глядзець, як на пэцканую. Не сама запэцкалася, дык другія запэцкалі, а гразь всё ж на табе. І будзе з ёю, і не змыеш. Хто паверыць? Той паверыць. А хто не? Той не? І няхай не вераць, хто не хоча. Што яна? Ну, жыць не будзе, калі хто будзе думаць пагана. Што ёй жыць, не жыць ад дурной плёткі? Як людзі да яе, так і яна да іх. Добра, дык добра, а не, дак не. У яе свой гонар ёсць. Ганна ўзяла лазовую коробку, закінула за плечы і цвёрда пайшла сцежкай к загуменнай дарозе к гумну, к хаце. Так, бедаваць попусту яна не будзе гараваць без віны, не дурная, а людзі, як хто да яе, так і яна да іх. Сумная яна не будзе, не з такіх. Всё ж, як яна не хацела, трывога не пакідала яе, прымушала глядзець наперад з непакоем і аберажлівай насцярожанасцю. Ужо не так проста, як дагэтуль, нялёгка і не бесклапотна думалася пра тое, што вось раптам хто-небудзь сустрэнецца, як паглядзець на яе, як яна на яго. Раней пра гэта яна наогул не думала, а цяпер, падыходзячы к дарозе за гумнамі, нават прыцішла хаду, пачула, хтосьці едзе на кані. Зводдалек пазнала. Трэба ж так здарыцца, ехаў на гузе Васіль. Хвалюючыся, выйшла на дарогу, пачакала, пакуль не пад'едзе, сустрэчы з Васілём і чакала, і баялася, ведала, які раўнівы, асабліва да Яўхіма, і вось, звесіўшы босыя ногі, бялеючы адзежай, Васіль акурат ехаў. Чуў ці не чуў ён, а калі чуў, ці паверыў? Няўжо мог паверыць? Мог, раўнівы, недаверлівы. Прайшла ў галаве ў Ганны неспакойная думка, але другая адразу ж запярэчыла: не, не мог, не павінен верыць другім. Ёй адной верыць павінен. Калі не паверыць, не супакоіць яе ён, хто ж тады? Бачыла, што і ён ужо заўважыў яе, занепакоіўся, першы момант знянацку нават каня прыпыніў, потым строга штурхнуў каню ў бок нагою, панура, не гледзячы на яе, стаў набліжацца. Ганна насцярожылася, калі Васіль пад'ехаў. Ганна раптам убачыла, што ён не збіраецца спыняць каня. Гаварыць нават не хоча. Яна ступіла наперад, каню спыніла. Васіль, як і раней, не глядзеў на яе, маўчаў. Маўчала трохі яна, пакрыўджаная, абражаная. Чуў, сказала нарэшце з выклікам. Чуў. Знаеш, усё значыцца. Паверыў? Гавораць, дак штось є, дыму без агню не бывае. А є? Значыць, было ўсё. А можа, не? Ён не пытаўся.
Ён быў упэўнен, дык ты лепей знаеш, лепей, не лепей. Другія бачылі, сказалі, хто другія? Хто бачыў? А не ўсё адно? Хто бачыў, той бачыў. Ганна не знайшла, што і сказаць. Ад крыўды, ад злосці на яго ў грудях паліла, думкі блыталіся. Дак, можа, уже і не прыйдзеш? Сказала як бы з насмешкай. Ён трохі помаўчаў. А чаго хадзіць? Няхай другія цяпер ходзяць. Ён скрывіўся з крыўдай, заўважыла яна з гідлівасцю. Багацейка, карчыха, дурань! Канешне, дурны, все бедныя дурныя, корч разумны, разумнейшы. У 100, у 1000 разоў. О, то і круцілася ля яго. І дакруцілася, не твой клопат, не твоя бяда, мне, можа, ані гадкі, я, можа, і рада. Яна ўзрадавалася, калі ўбачыла, такі ўкалола, аж засоп важка ад крыўды, так яму і трэба. А то, гавораць, прамовіў ён, нібы спрачаючыся з некім, можа, не па сваёй ахвоце, можа, ён сілаю, Васіль хмыкнуў, сілаю. Па-добраму, па згодзе ўсё было, пацвердзіла яна, і раптам не вытрывала, сказала шчыра, з болем, з пагрозай. Я таго табе не забуду, припомню калі-небудзь. Яна адразу адвярнулася і пайшла з дарогі на гумнішча. Васілі не зірнуў, ткнуўшы босай ногой у бок гуза, падумаў са злосцю, бач, чаго грозіцца, не забуду. Пакрыўдзілася яшчэ, сама такое вытварыла, а яшчэ крыўдзіцца. Ён не заўважыў, як конь прайшоў за гуменную дарогу, як завярнуў на ўзболатак, успамінаў слова за словам яе гаворку, тое, што казаў зайчык Іван, зазірнуўшы к яму ў гумно. Не першы раз я то, даўно уже склешчыліся, толькі што не бачыў ніхто, яшчэ як у Юравічах сядзеў, пачалося. От хітрая, вспаміналіся зайчыкавы развагі. І з ім круцілася, і табе галаву дурыла. Думала, пэўне, як не той, дык я ты. Калі згадваў гэта, сэрца пякло крыўднае, брыдкае, а ён верыў ёй. Верыў усяму, што гаварыла, казала паганы корч, насміхалася нават, а сама тым часам меціла на карча, круціла з ім. Замуж не інакш сабіралася. Па-добраму, па згодзе ўсё было. Прыйшлі яму на згадку Ганніны словы, і ён аж плюнуў. І з ім, з Васілём, абдымалася ды цалавалася, і з другім таксама па-добраму, па згодзе, і яшчэ крыўдзіцца, яшчэ грозіцца. Сучка ты, сапраўдная сучка, нешта іншае. Спутаўшы гуза на куп'істым узболатку, Васіль махнуў аброццю на коня, адагнаў яго трохі, і ўжо звыклай хуткай хадою накіраваўся ў сяло, калі прыкрыць вярозы одум запыніў яго. Спяшацца сёння не было куды. Спяшаўся ён другія вечары да яе. Ён пастаяў, падумаў, што лепш было, каб у курані можна было і не ісці зусім, застацца тут на ўзболатку, накрыцца світай і заснуць, забыць пра ўсё на свеце. Ён панура павёў вачыма па знаёмых цёмных стрэхах, неспадзеўкі спыніў позірк на вострых абрысах дрэў з край сяла. То былі чарнушкавы грушы, і ўжо не гнеў, не злосць, а шкадаванне. Цёплы боль ляглі знянацку на душу, боль страты. Яна ўжо зусім не яго, яна чужая. Ён страціў яе. Ён адзін, зусім адзін.
Ну і няхай, як бы запярэчыў ён сабе, свайму шкадаванню, аб чым бедаваць. Хто яна мне такая? Пагуляў, пастаяў каля плота, і ўсё, мала з кім пастаяць можна. Дзевак у сяле вунь колькі. Всё адно ніякага толку не было пад гэтага стаяння. Не пара яна мне ўсё адно. Толькі і добра таго, што краса, а хіба з той красы жыць будзеш, пабагацееш? Аб чым гараваць? Захачу. Заўтра хоць з Верай Пракопавай загуляю. Не ёй, не Ганне раўня. Нешта прывязе ў хату, зямля каля цагельні, мо перападзе трохі. Так шкадаваць не было чаго, гэта Васіль ведаў, і ўсё ж гора страты, як не дзіўна, не прападала. І хоць дзяўчат многа было, і нават лепшае, не знікала адзінота, і было прыкра глядзець на цёмныя знаёмыя стрэхі, і не хацелася ісці ў сяло. І не пайшоў бы, але помніў. Там выглядае, чакае маці, дзед Дзяніс прыслухоўваецца, ці не чутны яго крокі. І Васіль невесела пацягнуўся к сялу. Стары глушак, затоены, надзьмуты, маўчаў праз усю вячэру. Толькі скончыўшы есці, памаліўшыся на абразы, кінуў на Яўхіма грозны позірк. Даўно шчэ будзе ето? Што? Па дзеўках. Доўго гайсаць будзеш? Хіба ўжо і падысці не можна? Падысці? Блізка вельмі падыходзіш, жарабец гуляшчы. Яўхім прамаўчаў на гэту абразу, каб не гнявіць старога, які больш за ўсё не цярпеў пярэчанняў. Але глушака маўчанне сына ўзлавала, здаецца, не менш. Стары аж прасіпеў ад злосці. Гайсаеш, пакуль не прынясе ў пялёнках байструка? На пацеху бацьку і матцы. У Яўхіма ўсярэдзіне пахаладзела, дазнаўся пра хадоську, не інакш. Выказаў хто-небудзь, ці сама, можа, расплакалася. Тоячы пільны позірк, чакаючы, што будзе далей, Яўхім прамовіў стрымана: «А вы не слухайце ўсяго. Мала хто чаго напляце, праўду кажуць», — абрэзаў яго стары глушак. «Сам знаю». Яго грубы тон, як з парабкам гаворыць, запаліў Яўхіма. «Так, можа, вы болей за мяне самога знаеце?» Глушак дзіўна з сутаргай каўтнуў, як бы хацеў і не мог пракаўтнуць штосьці. Аж маршчыністы сухі кадык напружыўся, грозна крыкнуў: «Жаню!» Яўхім пачуў, як у ім расце злая ўпартасць. «Можаце жаніць, толькі не крычыце, як на парабка. Зараз жа! Можна і зараз, мне ўсё адно. Я і сам думаў уже». Маці, якая, прыбіраючы пасля вячэры посуд, сачыла за іх гаворкай з трывогай, адразу ўзрадавана адгукнулася: «Пара! Дзякуй Богу, узяўся за розум». Было відаць, што ёй вельмі хочацца патушыць спрэчку. Пахваліўшы сына, яна тут жа лагодна падтрымала старога: «А то і праўда, дакуль слухаць бацьку гаворкі етыя, што Яўхім тое, ды Яўхім другое, думаць ды перажываць за цябе на старасці». Яна тут жа параіла: «Матруну Хвелькаву, Залешнікаў, прыдання скрыня поўная, карову даюць. Хвельчыха сама казала». «Пастой!» раскудахталася, спыніў яе глушак. Ён наставіў пранізлівыя тхарыныя вочы на Яўхіма. «Значыць, надумаў? Надумаў». Глушак быў ужо гатоў памірыцца з сынам, але Яўхім, як бы стараючыся ўхіліцца да часнага прымірэння, папярэдзіў: «Жанюся, толькі адно». «Што?» «Толькі кеп з тым, з кім хочу». Глушак насцярожыўся.
Дак, можа, і выбраў уже? Выбраў. Аге. У хаце стала вельмі ціха. Глушачыха каля прыпечка, Сцяпан за сталом глядзелі то на аднаго, то на другога. Цяпер такія парадкі, што слухаць бацькоў не трэба. Лішняе слухаць бацькоў. Каго ж выбраў? Бацькаў позірк чакаў, патрабаваў і разам з тым загадзя асуджаў. І Яўхім, хоць у думках гатоў быў да гэтай размовы, нечакана адчуў, што баіцца. Ён, аднак, адагнаў боязь, як рабіў звычайна, цяжкі вузел рассек адразу. Ганну. Якую? Чарнушкаву. Глушак не паверыў. Чарнушкаву? Яе. Глушак глянуў на сына, як на звар'яцелага. Рука сама сабой перахрысцілася на абразы. Яту! Глушак каўтнуў кадыком, хацеў знайсці слова, каб назваць яе як трэба, і не знайшоў, быццам не было такіх слоў. У цябе ще капылы? Запытаўся ў сына. Не згубіў. Па тым, як сказаў Яўхім, было відаць, што ён будзе цвёрда трымацца свайго. Ты доўга думаў? Доўга. Адну яе хачу. Адну яе? Глушак загарэўся, закіпеў. Разарыць захацеў, пусціць па свету з торбай. Тато. Хацеў супакоіць яго Яўхім, але старога Глушака гэта толькі ўзлавала. Па свету з торбай дранай. Дайце, людзі, скарыначку на старасці. Не кажыце, чаго не трэба. Маўчы! Указ знайшоўся. Рано указваць стаў, шчаня! Глушак так зірнуў, што Яўхім мімаволі прамаўчаў. Дажыў, выгадаваў, гадаваў, жадаў, дапамогі ждаў і выгадаваў, даждаўся. Злосць яго на Яўхіма змянілася здзіўленнем і крыўдай. Абкруціла. Узяла халадронку, абкруціла як, і рукі і ногі звязала. Бейбусу такому я сам выбраў. Яна ще й не знає. Не знає. Обкрутила, прибрала, ды не знає. Не знає. Ще, може, й не пойде. Не пойде? Даўно, пэўна, не спіць, глядзіць, калі на чужое добро ўсесці, толькі ж не дажджацца. Аддзяліце, калі хочаце, але адну яе. Ету крутёлку, зноў прорвала Глушака, ету пакідуху, к сабе ў хату, на сваё добро, блудніцу ету, яна не блудніца. Заступіўся за Ганну Яўхім. Сцяпан сказаў горача, непахісна. Яна бедная, праўда, але лепей за яе ў сяле няма. Няма, маўчы ты, смаркач! Уз'еўся Глушак ужо на Сцяпана. Не ўтыкай нос, куды не просяць. Бо вы, тато, ні за што нагаворваеце. Ні за што. Я ні за што. Чулі? Глушак паправіўся, кінуў позірк на старую. Чула? Ціхо ты, Халімонко, паспрабавала адно супакоіць жонка. Людзі пачуюць, і няхай чуюць. Няхай усе знаюць. Якія дзеці ў Глушака Халімона? Каго выгадаваў на сваім хлебе, на радасць сабе? Ніхто нічога не адказаў. І ад таго, што ўсе ўжо маўчалі і спрачацца не было з кім, стары таксама прыціх, але спакой, з якім сказаў ён апошнія словы, толькі лепш выдаваў цвёрдасць яго адказу Яўхіму. Аб'етай, кеп і не думаў. На ету дазволу майго бацькаваго не будзе. Раздзел 5. Маўклівая вайна ў Глушаковай хаце, якая пачалася з таго вечара, калі Яўхім аб'явіў,
што хоча жаніцца з Ганнаю, ішла без перамір'я некалькі тыдняў. Ні стары глушак, ні Яўхім, ніхто іншы не заводзілі больш спрэчак, але маўклівасць, якая цяпер заўсёды была ў хаце, нядобрая маўклівасць і упартыя цвёрдыя позіркі, якімі часам перакідваліся бацька і сыны, лепш за ўсё гаварылі аб непрымірымым размежаванні ў сям'і. Вайна, якую вялі глушакі, была вайной нерваў, вайной цярплівасці. І трэба сказаць, што абодва бакі, і Яўхім, якога горача падтрымліваў брат, і бацька вялі яе са ўсёй упартасцю, з усіх сіл верачы, што другі бок адумаецца нарэшце, здасца. Гэтая маўклівая упартасць ўсё ж найбольш адбівалася на маці, якая то схілялася да старога, то да дзяцей, хацела і не магла прымірыць іх, і часта плакала ўпотай. Здавалася, што міру ў хаце ніколі ўжо не будзе. Але неспадзявана упарты стары не вытрываў, скарыўся. Хай будзе па-твойму. Памаліўшыся, адышоўшы ад абразоў, сказаў ён Яўхіму: не мне, а табе жыць з ёю. Жонка, пачуўшы гэта, ўзрадавана павяла вачыма на сына, як бы хацела парадавацца разам з ім. Але Яўхім нават не варухнуўся. Як стаяў каля люстэрка, прычэсваючы чуб, так і застаўся стаяць. Маці перахрысцілася на абразы. Дзякуй Богу! Яна не наважылася сказаць больш ні слова і нават пайшла з посудам к печы нясмела, асцярожна, баялася лішнім словам, няўдалым рухам узлаваць затоенага старога. Чаго маўчыш? Кінуў глушак сыну. А чаго гаварыць? Я ж казаў уже, казаў. Глушак не ўтрываў, каб не папракнуць. Няма таго, кеп як у людзей. У хату дабро несці, дак з хаты. Нічога з хаты не пойдзе, не пойдзе. Пусці толькі адну галячку, дык адразу наляціць цэлая гайня, і не агледзішся, як расшматаюць усё, распетраць у мэнт. Не распетраць. Не мог узяць, як людзі, не хацеў ніяк супакоіцца бацька, каб з дабром якую. Слухаючы бацькавы скаргі і папрокі, Яўхім адчуваў, што бацька саступіў яму, здаўся зусім, што сіла і права цяпер на яго, Яўхімавым баку. Нараканні старога толькі больш выяўлялі яго слабасць. Разумеючы гэту сваю сілу, Яўхім тонам загаду перарваў старога. Хопіць уже. Лепей падумайце, каго за сватоў взяць. Праўда, нясмела, але ахвотна падтрымала Яўхіма маці. Сватоў гэтага дабра знойдзецца. А ўсё ж абы каго ўзяць. Не гонар. Возьмем не абы каго. За сватоў будуць Пракоп і Авдотця, сказаў бацька, як гавораць пра тое, што ўжо вырашана. І Яўхім адзначыў сам сабе, стары загадзя аб усім падумаў. А калі ў сваты? Запытаў Яўхім усё тым жа патрабавальным тонам. Не церпіцца дужа. Перахопяць, можа? Перахопяць, не перахопяць, адкладуваць не рацыя, а ўсё адно. Хоць у эту суботу. Стары надзеў шапку, злосна патупаў у кутку каля лаўкі, чагосьці шукаючы, не знайшоў, памкнуўся пайсці на двор, каля дзвярэй затрымаўся. Мо, так і трэба. Цяпер усё не па-людску. Выходзячы, ён моцна стукнуў дзвярыма. Ганна
убачыла глушакоў з агарода, на якім брала буракі. Як выпрасталася, трымаючы бурак у руцэ, так і засталася стаяць, не зводзячы здзіўленых вачэй з двара, хоць не пыталася, з аднаго позірку здагадалася, зразумела, чаго прыйшлі неспадзяваныя госці. Ды як жа было не зразумець? Глушакі ішлі ўдвух, бацька і сын, Яўхім красаваўся святочнай паддзёўкай, блішчаў прылізаным чубам, стары трымаўся так важна, што здалёк было відаць. Чалавек ідзе не па абы якой справе. І пры іх пануры, барадаты маўчун Пракоп і сарока Аўдоцця. Сваты, не інакш. Ганна бачыла, як на ганку сарока штосьці сказала старому глушаку, але той толькі кіўнуў, каб не затрымлівалася, заходзіла хутчэй, і яна, нагнаўшы на сябе выгляд чалавека бывалага і сур'ёзнага, можаце, маўляў, не сумнявацца, справу сваю ведаю, упэўнена падалася ў хату. За ёй увайшлі і іншыя. Здзіўленне прыходу глушакоў у сваты было для Ганны першы момант такое вялікае, што яна як бы забылася на ўсё. Не было нават заклапочанасці ці неспакою, але за гэтым яна заўважыла на вуліцы некалькі маладзіц, што мігам зляцеліся к яе хаце, паглядвалі на вокны, перагаворваліся ўражана, убачыла сябе як бы збоку пад чужымі позіркамі, і ёй стала неспакойна. Прыцягнуліся. Нешта трэба рабіць з гэтым, нешта сказаць. Трэба будзе ў хату ісці, паказацца, стаць перад імі, перад сватамі, перад старым карчом, перад Яўхімам. Стаяць, чакаць, што надумаюць бацька, мачыха, якую долю вызначаць ёй. Чым лепш даходзіў да Ганны сэнс таго, што звалілася на яе, тым трывожней станавілася на яе душы. Клопат здаваўся ўсё больш важкім, усё больш грозным. Яна не толькі не хацела гэтага неспадзяванага сватаўства, ёй цяпер было страшна падумаць пра замужжа з Яўхімам, якога яна пасля здарэння ў лесе, хоць ні за што не паказала б яму, дзіўна баялася. Яе асабліва трывожыла тое, што глушакі сваты былі не абы якія. Ім не так проста даць гарбуз, паказаць, як ісці туды, адкуль прыйшлі ні з чым. З карчамі ў куранях все лічыліся, і бацька, і мачыха таксама. Як жа адступіцца ад гэтых сватоў, ад бяды гэтай, каб бацька зразумеў, ухваліў яе, каб мачыха не асудзіла? Захопленая думкамі, трывогамі, узрушаная невядомасцю, якая прыйшла к ёй разам з карчамі, Ганна всё стаяла на агародзе, апусціўшы рукі з закасанымі рукавамі, не выпускаючы бурака. Яна ўбачыла, што з хаты выйшаў, ідзе да яе бацька, мімаволі азірнулася ў той бок, дзе жыў Васіль. На той час, здалося, забыла абразлівую спрэчку, гатова была дараваць усё такім любым. Пабачыла раптам бераг, ад якога адрывала, несла яе кудысьці злая плынь. Вечары з туманам на балоце, вільготны плот, нецярплівае цяпло яго абдымку, але на Васілёвым селішчы нікога не было. Бацька падышоў ціхі, разгублены, хвіліну маўчаў, не ведаў, як пачаць. Кінь буракі, ды прыбярыся. Сваты там. Ён не адразу дадаў: Корч, яго Яўхім. Ганна не адказала. Бацька паглядзеў на яе з любоўю, са шкадаваннем уздыхнуў. Сядзяць за сталом, цябе ждуць. Ён гаварыў так, што было чуваць, шкадуе яе і спачувае, але не ведае, што параіць, як памагчы. Ліха ж яго ведае, што прынясе дачцэ гэтае багацейскае сваяцтва, пра якое не думалася і не гадалася, як яно там будзе ў іх з карчоўскім хлопцам. На дабро, на шчасце ці на паганае?
Не хачу я, шчыра сказала Ганна. Баішся? Не хачу. Не хачу ісці. От приперлася яно, як бы сам сабе раздумліва прамовіў бацька, і каб хто другі, а то ж карчы. Ганна, якая заўсёды так добра чула бацькаў настрой, заўважыла, за клопатным роздумам пра яе таілася ў бацьку ганарліва задаволеная думка. Завіталі, кланяюцца, просяць, багацей. Ёсць, значыцца, і ў яго скарбы не горшыя за кублы карчовы. Так што ж рабіць? Нібы папрасіў парады ён. Што сказаць? То і скажыце, што думаю. Нязгодна, значыць. Але ён нават не крануўся ісці пераказваць яе словы сватам. Вялікі клопатны роздум па-ранейшаму панаваў у ім. А можа, яно і нічога? А? Можа, мы дарэмна то? Юхім хлопец такі, любая б за яго. Ён не так раіў ці казаў пра свае думкі, як пытаўся. Чарнушка ўбачыў, Ганна нязгодна, нецярпліва кінула позіркам на яго, зразумеў, што яна слухаць не хоча, і ўраз абарваў развагі, няёмка, як бы вінавацячыся, уздыхнуў. Эх, каб знаць, як яно потым бывае. Ганна нічога не сказала. Яна заўважыла. З хаты выбегла мачыха подбегам, рашуча рушыла да іх. Яшчэ зводдалі было відаць. Мачыха ўгневана. Ты што ж то? Кінуў гасцей, ні слыху, ні дыху. Зваць пайшоў, называецца. Яна перавяла дыханне, напала на Ганну. І ты, добрая, такіх сватоў чакаць застаўляеш? Можа, бегці трэба было насустрач? Бегці не бегці, а і строіць сябе няма чаго. Радавацца б трэба, а? Такое шчасце, уга, шчасце, шчасце. Першыя гаспадары на сяле. Няхай цяпер і пішуць, што галадранцы ўлада, няхай пішуць. А багацеі былі і будуць першыя. А мне што з таго? Першыя ці апошнія былі б да сэрца. Ха, да сэрца. Старцам жыць, з перцам есці захацела. Да ці еў хімне да сэрца, да ці еў кураня хоць адна, кеп не сохла па ім, чтоб не хацела, кеп да яе прыйшоў. Мабуть, такі е, а калі е, то дурная, бо ніхто другі не раўня яму. Ні ў алешніках няма такога, і ў глінішчах, нідзе. Пражывеш век, гора не паспытаеш, у малаце ды ў масле купацца будзеш. Ганна адчувала, як гарачы шэпт мачыхі гоніць бацькавы нерашучасці, сумненні. Старая добра ведала, што трэба рабіць цяпер. Ведала нават, што і як будзе заўтра. Ты от не любіш, калі я пра дзятліка кажу. Дак я і не буду. Толькі от скажу. Калі на тое выйдзе, калі ён і прывядзе сватоў, і ты пойдзеш за яго, все адно шчасця не бачыць табе не будзе яго. Вы ўсё наперад знаеце. Не будзем. От памянеш мае слова. І сама б знаць павінна, наступала мачыха, не перадыхаючы і не даючы запярэчыць Ганне. Што яму, беднаце горкай, трэба найперш? Красы, можа, тваёй, каб глядзець, як на ікону не раўнуючы? Вельмі рады будзеш красе, калі згаладаешся. Скрыню добрую. От і вся краса, якая трэба яму. І ўсё вы знаеце, сказала Ганна з пагардай, стараючыся не паддавацца ўгавору мачыхі, ведала, як многа ў яе словах праўды. А то, можа, не, адразу рынулася зноў наступ мачыха. Можа, не, мо па красе тваёй сохне. Чаго ж ён тады круціць пачаў? То ад двара нашага не адыходзіў, воч не спушчаў, а то і глядзець не глядзіць. За вярсту аббягае.
Мачыха заўважыла, як пры гэтых словах нядобра пацямнеў Ганнін твар. Дайшло такі ў самае сэрца трапіла. Спалохана, баючыся лішняе раззлаваць, перамяніла гаворку, прамовіла супакойліва: «Ну, добра, добра, не буду, калі не даспадобы. Пра нас, пра бацьку падумала б, як яму дажываць век у нішчымніцы. Не малады ўжо, не тыя часы, калі рабіць мог ні дня, ні ночы не чуючы. Пакосіць сена да паўдня, дак спіна крукам. Тыдзень потым стогне, сноп на вілы падыме, рукі, як галінкі сухія, дрыжаць. Скора ўжо і саўсім на печ ляжа. Хто скарынку падасць старому?» Бацька адгукнуўся з папрокам: «Ну, от завяла. Завяла, праўду кажу. І пра браціка, пра Хведьку не грэх падумаць. Усё ж такі не чужы табе, бацькава кроў родная. Дзяліць, калі што якое, прымак там ці хто прыстане, няма чаго. Зямелькі далонька, да і тая не табе казаць». Мачыха не дакончыла, губы яе горка скрывіліся. Ах, што гаварыць гэтай каменнай дзяўчыне, у якой ні шкадавання нікаму, ні нават клопату аб сабе. Яна адвярнулася, закрыла вочы ражком хусткі, худыя плечы яе задрыжалі. «Ну, от таго яшчэ не было», — паморшчыўся бацька, які трываць не мог слёз. Ён хмурна і лагодна крануў Ганну за локаць. «Хадзем уже, пакажыся». Ганна кінула бурак, выцерла рукі аб спадніцу. Яна потым багата разоў успамінала гэты момант. Успамінала з болем і шчымлівым шкадаваннем. Думала, балела душой, як багата бяды выпадае чалавеку за іншы адзін крок. І як чалавек робіць гэты крок пакорліва, нібы сляпы, не бачачы ўсяго, што будзе яму з гэтым крокам. Ступае на купіну і не чакае, не гадае, што яна не ўтрымае, дрыгава, разарвецца. І чалавека праглыне багна. Цвёрдасць. Ці ж у Ганны звычайна не было яе? Але якая тут цвёрдасць магла быць, калі не ведаеш, на што яна? Цвёрдасць тады гаворыць у чалавеку, калі ён ведае, што хоць нягода прымушае, нечага не трэба рабіць. Тады цвёрдасць дужэе і рве путы нягоды. А якая цвёрдасць магла быць, калі здавалася, што хоць усё і нядобра, але лепш не будзе, такое ўжо шчасце выпала. Ці ж не так было у яе, у Ганны тады? Ці ж была ў яе пэўная надзея, спадзяванне, якую трэба было б глядзець, за якую трэба было б трымацца, да якой ісці трэба было б наперакор усяму? Васіль? Дык ці ж не бачылася тады ёй, што ўсё з ім немоцнае і ненадзейнае, не толькі таму, што адвярнуўся, а і таму, што чула ж сама, сэрца само добра чула, не такую. Трэба яму, як яна, са скрыняй, з набыткам трэба. І сам ён, хіба ж не ведала лепш за мачыху? Іншую хацеў бы, не беспасажніцу. Праўду мачыха чула, самае важнае, самае трывожнае ўцэліла. А хіба ж усё іншае? Не за тое было, што так і трэба, што лёсам, Богам так пэўна прызначана. Хіба ж, праўда, не час было ад бацькавага хлеба адыходзіць? Хіба ж, праўда, лішне было пры бацьку падумаць? Мож, праўда, лягчэй будзе яму і Хведьку, калі яна да багатых пяройдзе. Не вельмі да душы ёй Яўхім, але хіба ж, праўда, не першы жаніх на сяле? Хіба ж якая другая, праўда, адмовілася б? Чаму было не паверыць векавечнай мудрасці? Стерпіцца, злюбіцца, мілым будзе? Всё ж бачыла, не любоўю у сям'і сходзяцца. Любоў
то ўцеха не бядняцкая і не жаноцкая. Кветка дзявочая, пустая любоў. Не да кветак, каму хлеба трэба. Смеласць, цвёрдасць свая, якія могуць быць смеласць, цвёрдасць, калі свет завязаны, калі хочаш, не хочаш, мусіш ісці, куды лёс вядзе, калі не ведаеш, куды падацца. Тады смеласці, цвёрдасці хапіла, каб спыніць пустое думанне, жалкаванне з годнасцю, дзе мы з ганарлівасцю заўсёднай пайсці насустрач долі. Можа, багата што з гэтага думалася потым так для сваёй уцехі, для таго, каб не так балела душа, але ва ўсіх гэтых думках было і багата праўды. Можа, нават усё тое было праўдай, горкай, супярэчлівай. Думання многа было потым. Тады ж, калі нападала мачыха, калі бацька прытоена спадзяваўся на яе ўдачу, думалася Ганне цяжка, цьмяна. Больш за ўсё вастрэй, важчэй чулася непазбежнасць лёсу, няўхільнасць таго, што надышло. Век ведала, што краса дзявочая, не бровы, не вочы, не рукі, умельства ў працы, што не дзеўка чалавека сабе выбірае, а чалавек яе, што доля дзеўкі маўчаць, чакаць, слухацца бацькоў. Як няўхільны закон жыцця ведала, спрадвеку так заведзена ў людзей, воля бацькоў для дзеўкі Божая воля. Так было са ўсімі, так будзе і з ёй, і няма чаго рвацца. Трэба слухацца іх, бацькоў і Бога. І яна слухалася, не бедавала, не пярэчыла, ішла побач іх паслухмяна. Так было заведзена, так рабілі ўсе. Была турбота пра тое, каб не спаткнуцца ў чым-небудзь на агледзінах, усё зрабіць так, як трэба, не паказаць сябе недарэкаю. Праходзячы паўз хату к ганку, Ганна заўважыла, як за шыбаю мільганулі цікаўныя вострыя вочкі сарокі, і турбота гэта ўзяла яе мацней. Яна ўзышла на ганак прухка, ганарліва трымаючы галаву, так, як ішла заўсёды, калі ведала, што за ёй сочаць падсцярожлівыя вочы. У сенцах мачыха заікнулася ёй, каб памыла рукі, прыбралася, але адразу ж змоўкла, сустрэўшы позірк, які нібы гаварыў: «Сама ведаю, што трэба. Прынясіце спадніцу, которая ў клетку, кохтух вабрычную, чаравікі і хвартух белы». Ганна прамовіла гэта так стрымана і так строга, што мачыха пачула сябе быццам не мачыхаю, а малодшаю сястрой. «Добра, добра, зараз, а ты хіба ў каморку?» Ганна не сказала нічога. Взяла конаўку, лінула з яе на рукі, і мачыха заспяшалася ў хату. Бацька стаяў увесь час моўчкі, назіраў за Ганнай, так як бы траціў яе назаўсёды. Глядзеў і не мог наглядзецца. Калі яна, пераадзеўшыся ў каморцы, выйшла ў чырвонай сацінавай кофце, што пералівалася агнём на яе плячах, на грудях, у белым фартуху, высока зашнураваных хромавых чаравіках, у якіх хадзіла нябожчыца маці, калі Чарнушка ўбачыў яе прыбраную, стройную, дужую, чарнабровую красуню, сумны твар яго мімаволі асвятліўся захапленнем. Рыхтуючыся развітвацца, страціць, ён нібы ўпершыню убачыў яе ва ўсім харастве, і захапленне і гордасць за яе на момант запоўнілі яго душу, выгналі все іншыя пачуцці. Як макаў цвет, чыстая матка, падумаў ён радасна. Губы яго раптам таргануліся болем, вочы заморгалі. Ён успомніў нябожчыцу, маладую іх сустрэчу, незабыўны да скону вішаннік.
Чарнушка абняў дачку і квола хліпнуўшы сказаў: «Дай Божа табе». Услед за ім расчулена хліпнула мачыха, шмарганула носам: «Ідзі, чакаюць». Ледзь яны ўвайшлі ў хату, сарока ўскочыла, закруцілася, засакатала. «А, прыйшла гуска! Даждаўся гусачок малады, час залаты!» Круціў галоўкай, гусачку выглядаў, баяцца пачаў, няма і няма, а яна от паявілася, хата засвяцілася. «Не ждали», — сказала мачыха. «Ганнашка акурат буракі брала». Сарока абышла, абгледзела, абмацала вочкамі Ганну з усіх бакоў, падалася к сталу, за якім сядзелі Яўхім, стары глушак і чорны, зарослы, як лясун, Пракоп. Не ждалі, значыць, не зналі, не гадалі, з якога боку гусачок прыйдзе па гуску-дружку, з якога боку прыплыве шчасце, багацце. А яно от! Не з-за поля далёкага, не з-за лесу высокага, са свайго сяла прыйшоў малады хлапец, добры купец. Сарока, сыплючы словамі, страляла вочкамі то на аднаго, то на другога, а найчасцей на старога глушака, як бы чакала ўхвалы свайму красамоўству, свайму спрыту. Але глушак, здавалася, не чуў і не бачыў яе. Маўклівы, затоены стары корч праз акуляры з вяровачкай, зачэпленай за вуха, замест дужкі, важка разглядваў Ганну. Ганне ад яго ўпартага незразумелага позірку было няёмка. «Ваш тавар, наш купец!» — прабурчаў Пракоп, абводзячы панурымі вачыма з-пад чорна навіслых броў пірог і пляшку, якія ўжо былі на стале. «Купец, усім купцам купец, самы малады, чуб залаты, добра поўныя клеці, лепшы на ўсім свеце». «Купца не ганім», — сказаў бацька, — «толькі дзеўка гадамі яшчэ не ў пары, пагуляць бы яшчэ трэба». Што з той гульбы? Ад гульбы конь псуецца, так і дзеўка. 18 гадкоў усяго. Самы час, самы лепшы квас, а то пераспее, закісне, стане ўсім ненавісна, стане як тая макуха, будзе векавуха. Шкадаваць будзе бацьку, матку клясці, што не далі замуж пайсці. Жаніх бы які! Што ўродай, што славай, што красой, што справай. Наша таксама, дзякуй Богу, уступіўся за Ганну бацька. І старанная, і разумная, і слухмяная, адразу падтрымала яго мачыха. І з твару другую такую пашукаць. Хай хоць хто скажа, нічым не абдзяліў Божа. А Яўхім, хіба сказаць, не першы хлопец на ўсе курані? І да ўсяго дастатак, пойдзе каторая, не нахваліцца на долю і паесць і пап'е ў волю. Наша, канешне, небагатая, адгукнуўся быў бацька, але мачыха не дала яму дагаварыць, кінулася сама ў наступ. Небагатая, затое з рукамі. Лішнім ротам не будзе. Як каторая з поўнай скрыняй, і зварыць, і спячэ, і сарочку чалавеку пашые, і свінча, і дзіця дагледзіць. Вішчаць ад голаду не будуць. Дай Бог, бо ў наша купца добра без канца. І свіні, і парасяты, і авечкі, і ягняты, і гумно, і клець, абы паспець. Чаго тут мянціць попусту? Уступіў стары глушак нецярпліва, скрыпуча. Знаем усё, і мы, і яны недалёкія. Адным словам, пірог бярэце? Стары павёў акулярамі на мачыху, на бацьку. Ганны не запытаўся. Мачыха памаўчала для прыліку троху, як бы разважаючы. Ды мы што ж? Мы не супроціў, калі яна ўжо на тое. Ганначко, пакланіся ўжо сватам, вазьмі пірага. Назаўтра, у нядзелю, былі змовены. Глушакі, дзядзькі, цёткі глушакоў
пілі ў цеснай чарнушкавай хаце самагонку, елі так управна, што наганялі на мачыху страх, бязладна і голасна гаманілі, за шыбамі вокон, плюшчачы насы, ціснуліся дзеці, туліліся цікаўныя дарослыя. Ганна раз-пораз азіралася на іх. Ёй было не ў ахвоту гэтае, здавалася, доўгае гулянне. Яна мімаволі чакала, калі ўсё гэта скончыцца, увесь гэты невясёлы цягучы тлум. Калі ў хаце нарэшце стала цішэй і шырэй, засталіся толькі сваты і бацькі, пачалі дамаўляцца, цераз які час гуляць вяселля. Ганнін бацька казаў не спяшацца, прасіў адкласці тыдні на 2-3, а сваты глушакоў даводзілі, што адклад не ідзе ў лад. Дабіваліся, каб зрабіць вяселле адразу ў наступную нядзелю. Стары глушак пры гэтым амаль увесь час маўчаў, ён таксама быў за тое, каб не спяшацца асабліва, але нічым не паказваў чарнушкам сваю волю. Гуляць вяселле не адкладваючы, настойваў Яўхім. Слухаючы спрэчкі, назіраючы за ўсім збоку, Ганна бачыла, што стары глушак з затоенай злараднасцю здагадваецца, чаму яе бацька просіць адкласці. Добра, давядзецца папяцца бедняку, каб назбіраць, наладаваць усяго, што трэба да вяселля. Дамовіліся гуляць праз 2 тыдні. У той момант, калі ўсе згодна замоўклі, мачыха дала знак Ганне, і тая дастала са скрыні ручнік, падала сватам, глушаку старому і Яўхіму. Выпіўшы на развітанне, сваты і глушакі з галосным гоманам сталі выбірацца з хаты. Расчырванелая, з п'янай усмешкай сарока, якую вадзіла з боку ў бок у варотах, зачапілася плячом за слуп, прарэзліва заверашчала: «Ой, п'яная, дай хілюся, іду дадому, дай баюся». Калі сваты падаліся па вуліцы, а бацька пашаргаў у хату, мачыха сказала Ганне, якая стаяла на ганку: «І табе б спаць пара, уставаць скора». «Устану». Амаль адразу пасля таго, як дзверы за мачыхай зачыніліся, святло в акенцы згасла. У хаце стала зусім ціха. Ціха было і на вуліцы, але ў цемры віхляўся п'яны сарочын голас: «Іду дадому, дай баюся, паганага мужа маю, будзе біці, добра знаю». Спеў неўзабаве сціх. Цяпер ляжала ў куранях вялікая халодная цішыня. Усё навокал было знаёмае і звычайнае. Даверліва шапацелі грушы, дрымотна чарнелі на могілках купы вербаў і акацый, шарэў ледзь відна ў цемры туман на балоце, ад туману, ад балота павявала зябкай тарфянай сырасцю. Але Ганна раптам убачыла ўсё гэта нанова, такім дарагім, якім не было дасюль ніколі. Грудзі напоўніў жаль, неспадзяваны і палючы. Шкада было і груш, і сырога павеву з балота, усяго, з чым жыла ўвесь час, як бы і не зважаючы. Васіль, Васіль! Уварвалася, пранізала ўсю яе неяк асабліва да болю дарагое, у горле аж зашчымела ад горнасці. Кончылася. Не суджано, значыцца. Бувай. Бывайце грушы шапаткія, вербы ціхія, маладыя вольныя вечары. Не прыйсці ўжо больш да вас, як было, не стаяць да ранку. Кончылася воля дзявочая, спатканне, мілаванне, развітанне. Ганна, расчуленая наплывам жалю аб страчаным, ледзь не заплакала. З вялікім намаганнем стрымала сябе, паспрабавала супакоіць.
Што шкадаваць попусту, што з воза ўпала, тое прапала. У яго цяпер свая дарога. У мяне свая. У мяне Яўхім. Яшчэ 2 тыдні, а там яна ўвойдзе ў Яўхімаву хату. Любіць яго, слухацца, служыць яму. Што ж, доля жаночая такая. Як у людзей, так і ў яе. Не вечна ж гуляць, выгульвацца. Адно страшыць. Як са старым, са свякрухай жыць давядзецца. Шкадаваць будуць, ці есці. Калі б можна было знаць загадзя, каб не гадаць, не трывожыцца дарэмна. А Яўхім, што ж? Не сама выбірала, яе выбіралі. Ды і сам ён, бачыла ж, не думаў аб гэтым. Шукаў якуюсьці другую, а яго прыцягнула, прыбіла да яе хаты. Што ж, можа, лёсам гэта прызначана? Богам? І няхай не даспадобы ён, мусіць, неяк жывуцца. Любіць жа ён, што не кажы. І яна сцерпіцца, злюбіцца. Ганна неспадзеўкі здрыганулася. Паўз плот хтосьці ішоў. Тоячыся, стрымліваючы хваляванне, яна пачакала, пасачыла. Стаў там, дзе яны калісьці стаялі з Васілём. Хвіліну чарнеў нерухома, ёй здалося, глядзіць у яе бок, бачыць яе. Яна чула, як часта шалёна б'ецца сэрца. Васіль, што рабіць? Выйсці, пагаварыць, памірыцца? Сказаць, што даруе яму? Ён згарачана гаварыў тады, сам шкадуе. Выйсці апошні раз. Выйсці? Замоўленай? Чужой? Другому аддадзенай? Не, не. Што з воза ўпала, тое прапала, не яго цяпер, нявольная, каб сустракацца, грэх. І што ім з таго прымірэння? Пасля змовін і развітання? Што ім? Развіталіся ўжо, можна лічыць, чужыя. Ён пастаяў моўчкі. Мусіць, усё ж не пабачыў, як прывід паплёўся назад. У той вечар, калі ў чарнушкаў былі змовіны, у хаце Дятлаў было ціха і журботна, нібы пасля пахавання нябожчыка. Сынку, сынку, як жа цяпер? Не вытрывала, сказала маці з другого канца стала, за якім Васіль вячэраў. Як было тым часам, так і будзе, разважліва адгукнуўся дзед Дзяніс. У хаце гусцеў змрок. Дзеда, які сядзеў на палацях каля печы, ўжо амаль не было відаць. Матчын твар таксама ледзь шарэў. Каб і хацеў, Васіль не змог бы убачыць на ім нічога. І ўсё ж па тым, як перагаворваліся яны, як раз-пораз маці ўздыхала, чуў, што і іх вельмі цягне яго бяда. Але ад іх спачування не толькі не было палёгкі, а яшчэ горш паліла жальба. Хоць нарабіўся, згаладаўся, не чуў ні стому, ні смаку ў вячэры, хацелася адно хутчэй перабыць абавязак і выйсці. Багацей, тым часам ведама, прамовіў дзед Дзяніс у цішыні. Нагаварылі на яе ўсё тое, што дамогся Яўхім, як бы падумала маці. Казала я, не такая яна, чтоб дапусціць, не было нічога, бо каб дамогся, не пайшоў бы кланяцца в сваты да бяднячкі. Васіль стараўся не слухаць. Не хацеў нічога чуць пра Ганну. Кожнае слово пра яе кранала, вярэдзіла штосьці вельмі чулае ў ім, вельмі балючае. Ледзь стрымліваўся. І ахвота ж гаварыць пра яе, калі ўсё ні да чаго. Не дапусціла, не дамогся, як бы і сам ён не знае. Такая нявестка была б, уздыхнула маць. Лепшае, здаецца, каб цэлы свет абгледзеў, не знайшоў бы.
Ну, хопіць, ну, чаго тут? Васіль кінуў лыжку, ускочыў. От, бо не хапало шчэ. І праўда, Алена, хлопцу і так маркотно. Васіль не даслухаў дзедавых слоў, выбег на ганак. Але стаяць на ганку на двары, дзе сама цішыня вечара, змрок напаміналі Ганну, цяпло спатканняў было яшчэ горш. Каб не сумаваць, адагнаць палючую жальбу, ён стаў тупаць па двары, выдумляць справы, зайшоў у хлеў, якім без каня, што яшчэ пасвіўся на зболатку, было нудна і пуста, кінуў куток сена, падаўся ў павець, перавесіў з кручка на кручок дугу, стаў корпацца з калёсамі, рабіў, аднак, усё як у сне, усё было нецікавае, у галаву неадчэпна лезлі, пяклі душу згадкі, думкі, развагі, усё пра адно, пра Ганну, пра змовіны. Багацей, ведамо, успаміналіся яму словы дзеда пра Еўхіма, і думкі крыўдна згаджаліся, дадавалі. Дзеўкі кажная на багацце хіліцца, думае, што дзе багацце, там лёгка будзе жыць, думае, як корч багаты, дак і ўсё прыпяваючы, думае, жыць будзе. Аге, спрачаўся Васіль у думках так, нібы Ганна была перад ім. Вельмі надзейся, дужа ты ў карчоў разжывешся. Пажывеш з імі, пабачыш, што за карчы такія. Якое шчасце сабе выбрала. Смяяцца весела ўмела, плакаць навучышся. Паплачаш горка, як нагаруешся. А што нагаруешся, дак нагаруешся. Я то загадзя сказаць можна. Дабра не чакай, усе карчы такія. Але як ні чарніў карчоўня, першы раз ужо расла, гарэла ў ім, пераплеценая са злосцю, важкая зайздрасць. Усюды першыя. Всё лепшае ім, багацей. Ну і няхай з карчом яна, няхай карчоўская будзе, стараўся супакоіцца Васіль. Усё адно яна мне не пара. Толькі і дабра таго, што як прытуліся, бывало, сэрца соладко ные і гатоў на ўсё забыцца. А хіба ж, будучы сам-насам цвярозы, не думаў я, што не пара яна? Што толку з яе мало? Хіба ж не думаў, што лепей бы да багацейшай якой? Толькі сілы, як падарвацца не было, як прываражыла, як бы зеллем апаіла якім, а цяпер от само павярнулася як трэба. Нібы Бог памагці захацеў. Само зрабілася як трэба, дзякуваць Богу. Всё, чым ён жыў гэты вечар, было поўна супярэчнасці. Думкі перабівалі адна адну, спрачаліся, жаданні таксама змяніліся непаслядоўна, супярэчліва, учынкі не хацелі слухацца разваг. У той самы час, калі ён ужо амаль пераканаў сябе, што шкадаваць аб Ганне няма чаго, што трэба толькі дзякаваць Богу за тое, што так разумна зрабілася, Васіль, сам не ведаючы чаму і як, забрыў к чарнушкаваму селішчу, к таму плоту, дзе столькі вечароў і начэй стаяў, мілаваўся з Ганнай. Як не гнаў, не адыходзіла неадольная заваблівая надзея, а можа, яна там чакае. Але яе не было. Ля знаёмага плота, здалося, было так пуста і так сумна, што крыўда і гора ў момант затапілі ўсе развагі. Ён аж разгубіўся ад наплыву гэтых бязлітасных, пякучых, бясконцых і бязмерных крыўды і гора. Іх ён і панёс сабою ад плота, той сцежкаю, якой столькі разоў насіў радасць. Ніколі яшчэ не чуў ён сябе такім няшчасным. Ні тады, калі раўнаваў Ганну да Еўхіма, ні тады, калі паверыў у плётку пра яе. Тады ён мог ненавідзець яе, пагарджаць ёю. Цяпер было яму толькі шкадаваць. Цяпер яго
пякла няплётка. У яго не было нават надзеі, што ўсё гэта няпраўда. Змовіны былі. Яна чужая. Усё кончана. Калі наплыў гора апаў, прыціх, ён, як бы шукаючы прасветлены, стараючыся стаць мацней на зямлі, пачаў думаць аб дарагім, запаветным. Не ўсё яшчэ кончана. Всё яшчэ будзе. Пачакайце, прыйдзе час, пабачыце, хто такі ён, дзяцел Васіль. Пабачыце, усе пабачыце, будзе гэта. Будзе яго пара, ён узнімецца, пабачыце. Гумно снапамі наб'е, кароў завядзе, не адну, 3, 5. Стаенніка завядзе, такога, што корч пазелянее ад злосці. Толькі перадзел зрабілі, каб зямлі, которая ля цагельні, тады ўсе пабачаць Васіля, і яна, Ганна, пабачыць. Але добры строй гэтых думак зноў і зноў рваўся. Раўнівая памяць калола, пякла. Карчова нявеста, змовіны адгулялі, вяселле скора. Ці хадзіў, ці стаяў каля ганка, ці ляжаў у хаце, злыя думкі, не зважаючы ні на што, лезлі ў душу, тачылі. Жонка будзе, Карчова жонка.